Так, ну что ж, усім прывітаннічкі. Привіт, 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 привіт. Так, ну что ж, усім прывітаннічкі. Гук ёсць, гэта не можа мяне не радаваць. Толькі бачу, што пакуль што бот не долучыўся да чату. Мабыць. Вось ён долучыўся, значыць, чат павінен працаваць. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Ці няма якіх-небудзь праблемаў з сувяззю. На жаль, свае траблы з інетам я так і не вырашыў. Хаця ўсё спрабую гэта зрабіць. На жаль, людзі, якія гэтым інтэрнэтам займаюцца, гэта нейкія ебанутыя снобы, якім цяжка лішні раз выдаць якую-небудзь падказку, вымагаюць нейкую хуйню ад мяне, каб я ім пісаў на пошту, нейкія скрыны дасылаў бясконца, замест таго, каб проста прыехаць і самім усё зрабіць. Ну, карацей, праблемкі павінны быць сёння так ці іначай сецівам, і пішыце, калі сапраўды будзем падаць, то бок мы просто будзем да гэтага гатовымі. Вось усім прывітанне. Эй! Спадзяюся, вы так жа сумавалі па мне, як і я па вам, па вас. То бок ніяк. Давайте пораскидываем спасылачку. Пачынаем стрым. Так, сюди. Так. Ну, ось так. Так, секунду. Так. Спасылку пораскидал. Пораскидал спасылку. Так. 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 Пішыце, наколькі добра мяне чуваць. Пішыце. Усім прывітанне, вітаю вас на нашым традыцыйным вячэрнім стрыме. Задавайце свае пытанні, прапануйце тэмы для абмеркавання. Чат — гэта аснова стрыму, я на яго буду абапірацца увесь час, то бок чытаць вашыя паведамленнічкі. З чаго б нам сёння пачаць нашу размову? Ну, першая, хіба што падзея, якая заслугоўвае нашай увагі і якой прысвечана назва стрыму, гэта смерць Александра Міленкевіча. Учора гэта, наколькі я ведаю, адбылося. Міленкевіча не стала. Я сам, шчыра кажучы, ніколі асабліва не цікавіўся асобай Міленкевіча. Ён для мяне быў шэраговым апазіцыянерам, які просто на працягу 30 год адыгрываў ролю такой апазіцыі лузера, выцягваў людзей на электаральныя кампаніі, калі гэта не мела ніякага сэнсу у краіне без выбараў, выцягваў людзей на вуліцы, на ўсялякія мітынгі, маршы,
калі гэта спрычынялася толькі да таго, што людзей заатрымлівалі, яны гублялі свае перспектывы, сваю будучыню, асабліва маладыя людзі. То бок я ўспрымаў Міленкевіча заўсёды менавіта ў такім святле. І, шчыра кажучы, да гэтай пары, у прынцыпе, яго такім чынам успрымаю, але варта падкрэсліць, што Міленкевіч зрабіў у сваім жыцці адну вельмі істотную рэч, важную для беларусаў, карысную для беларусаў і для мяне ў прыватнасці. А менавіта быў адным з тых людзей, якія заклалі праграму імя Кастуся Каліноўскага ў Польшчы. Праграму, якая дазваляе людзям, для якіх атрыманне адукацыі ў Беларусі зрабілася немагчымым, атрымаць гэтую адукацыю ў Польшчы. І я, як удзельнік гэтай праграмы, як яе бенефіцыент, не магу не дзякаваць Міленкевічу за тое, што ён зрабіў. Вядома, гэта была праца цэлай каманды людзей. Міленкевіч не быў адзіным падпісантам гэтай умовы пра стварэнне праграмы Каліноўскага, але належную, не ведаю, павагу, гонар яму трэба за гэта аддаць, безумоўна. У адрозненні ад шматлікіх іншых правакатараў па тыпу Статкевіча, Міленкевіч сапраўды спрычыніўся да таго, каб маладыя людзі маглі б, страціўшы ўсё ў Беларусе, страціўшы або у такім лагаднейшым выпадку магчымасць атрымліваць адукацыю, а у цяжэйшых, у прынцыпе, свабоду, ён спрычыніўся да такой магчымасці для маладых людзей, беларусаў, мець будучыню на захадзе, атрымаць адукацыю, развівацца у рамках свабоднай Еўрапейскай рэспублікі. Таму што калі б гэтыя людзі проста засталіся ў Беларусі, ніякай карысці гэта не дало б. Я разумею, што людзі па тыпу Олега Фрэна сказалі б, што трэба заставацца ў такіх выпадках і змагацца да канца, ствараць нейкую падпольную дзейнасць, расклейваць лістоўкі. Але мы-то з вами разумеем, што вольнай новай Беларусі будучыні не адбудзецца яшчэ прыкладна гадоў 50, а то і больш. І застаючыся ў Беларусі, вы проста марнуеце сваё жыццё на бздуры абсалютныя, на глупоты, на дурноты і нават не клейноты і не цноты. Вы просто підармоти. Таму так. Міленкевіч заслугоўвае нашай сёння ўвагі. Я, дарэчы, паглядзеў перад стрымом палову ягонага інтэрв'ю на канале «Жыццё Маліна» і пераканаўся ў чарговы раз, што так, сапраўды, Міленкевіч гэта палітык не маёй каманды, не маёй дружыны. Занадта шмат пра еўрапейскай наіўнасці, пра украінскай наіўнасці, нават пра расійскай наіўнасці, вера ў нейкую дэмакратыю ў Расіі, будучыні, што калі Пуціна не стане, то і Лукашэнкі таксама не стане, таму што замест Пуціна прыйдзе нейкі дэмакратычны лідар і не падтрымае Лукашэнку, што для мяне асабіста поўная лухта, бо, па-першае, няма ніякіх гарантыяў таго, што пасля Пуціна прэзідэнтам уражцы зробіцца будь-які свабодалюбівы чалавек, хутчэй наадварот. Гэта будзе чалавек, які аб'явіць усяму свету рэканкісту тыпу Гіркіна, тыпу Дугіна. Не кажу менавіта, што Дугіна самога, таму што гэта ўжо дзед, і ён сам па сабе арганізацыйнымі здольнасцямі не валодае. Але якія-небудзь дугінцы спакойна могуць заняць гэтае месца. Проста на фоне крыўды, на фоне адчування нейкай несправядлівасці ў свой бок. Так, я разумею, што гэта гучыць дзіўна, але менавіта так яны сябе адчуваюць увесь час.
нават пачынаючы войны са сваімі суседзямі. Занадта шмат наіўнасці ў бок апазіцыі наогул і Ціханаўскай у прыватнасці. Але так ці іначай, гэта не найгоршы выпадак. То бок гэта чалавек, які быў чыноўнікам у Беларусі ў 90-х, спрычыніўся да таго, каб вярнуць некаторыя гістарычныя славутасці ў гародню, да таго, каб перайменаваць частку савецкіх вуліц у нармальныя назвы. І гэта, у прынцыпе, неблагі даробак чалавека, які, можна сказаць, нават не спрычыніўся да пабудовы лукашызму, у адрозненні ад тых жа латушак, азаровых і гэтак далей. Я разумею, што частцы маёй аўдыторыі зусім гэта ўсё не цікава. Гэтыя ўнутраныя беларускія варушнякі, унутраныя беларускія прэтэнзіі і крыўды і страчаныя амбіцыі. Але мне похуй. То бок, я лічу, што пра гэта варта было сказаць на пачатку трансляцыі. Што Міленкевіч гэта чалавек, які заслугоўвае на добрую памяць. То бок пазітыўнага, стрыманага такога пазітыўнага стаўлення ад нас ён цалкам заслугоўвае. Ён не быў мраззю, не быў прадажным падонкам. Так, чалавекам з майго пункту гледжання не шыбка разумным, у агульнапалітычным сэнсе гэтага слова. Нават у такім некаторым практычным сэнсе. То бок чалавек, які не разумеў, як можна змагацца з дыктатурай, і што гэта немагчыма рабіць праз выбары, праз нейкія легальныя. Нават не то, што легальныя, праз нейкія масава паказныя рухі. Так ці іначай. Міленкевічу светлая памяць. Давайте пачцім ягоную памяць літарамі F у чаце. Вось. F. Маргінес усё яшчэ дыхае. Дыхаю зноў так. А ты па мне сумаваў? Не. Не ведаю, ці гэта тут падыходзіць, але я памятаю цытату Віннічэнка: «Руская дэмакратыя заканчваецца там, дзе пачынаецца Украіна». Гэта больш не стрымы, не канал украінскага копіуму. Праблема не ў тым, што расійскія лібералы яны рвуцца на пытанне Украіны. Я, магчыма, кагосьці здзіўлю, але пытанне, чый Крым, яно не вызначае вашае месца на палітычных каардынатах. Праблема ў тым, што русня яна сама сябе хуярыць. І гэта выклікае ў іх адсутнасць пачування сваё-чужое, гэта выклікае ў іх нянавісць да саміх сябе і закамплексаванасць, якую яны вымяшчаюць у тым ліку на сваіх суседзях. Праблема галоўная ў гэтым. І яшчэ праблемка такая ёсць, што іх, 140 мільёнаў ебанатаў. Але пытанне Украіны тут далёка не на першым месцы. Так. Пішыце якія-небудзь свае пытаннішкі, прапануйце тэмы для абмеркавання. Я вось не памятаю, што у нас там з відосамі. У нас відосаў няма. У нас толькі першая чарга. То бок першая чарга актуальная, там відосы пра тое, наколькі важна жанчыне паказваць свае ціцкі у сеціве. І калі вы не хочаце гэта глядзець, то я прапаную вам замовіць што-небудзь па другой чарзе. Або заскіпаць проста ўсё гэтае гаўно
і мы пойдзем, напрыклад, у канфу. Ёсць такі варыянт. Ёсць такі варыянт. Донатаў я не бачу. Донатаў пакуль што не было. А, дарэчы, яшчэ з важных аб'яваў. Заўтра я буду удзельнічаць у стрыме на канале Смоуш. Ён павінен адбыцца. Гэта будзе супольная катка у Warhammer 40К. Усіх запрашаю. 16 по Варшаве. Это атрымліваецца 17 по беларускім і украінскім часе. Ну, я маю на ўвазе нават у сцэнары прыходу свабоднай расійскай дэмакратыі, які шанец таго, што яны не захочуць пакінуць Беларусь як плацдарм. Так, у гэтым сэнсе маеш рацыю, сапраўды. Просто, ну, зноў ж такі, я казаў-то пра Лукашенко, а не пра Беларусь як незалежную краіну. Трошки трэба гэта абмяжоўваць. Я разумею, што сучасная Беларусь, она акурат успрымаецца як прыватная ўласнасць Лукашэнкі, але я казаў пра іншае, я казаў пра тое, што... Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Цудоўна. Донат. Донат. Вахаёб заданаціў 12 злотых. І піша: «Дароў, як ты там, добра жывеш? За каго заўтра будзеш гуляць у Вахе? А якая улюбёная раса і чаму? А ў нас толку катаў? Ну і ахвяраванне на дагляд відэа Смаўжа. Ёб твою мать, давай зараз закіну адразу. Колькі гэта у эўрыках? 2,79. Дзякуй табе за донат, Вахаёб. Ты неверагодны. Вось табе сэрцайка. Ты круты. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі. Ну, відос Смаўжа па-першай, як бы, вось у гэтым праблемка ёсць невялікая. Таму што спачатку прыйдзецца даглядзець відос пра жаночыя ціцкі. І не тое, каб я меў нешта супраць жаночых ціцек, але кантэкст там трошкі іншы. Это не проста жаночыя ціцкі, гэта жаночыя ціцкі, якія заяўляюць пра сваю палітычную волю. Так. Бля, відос пачаўся, выбачаюся. Трэба наушнік проста усунуць, каб чуць, што адбываецца ў прынцыпе на стрыме. Так, што ў нас тут заставалася? 45,59, замоўлена было ўжо 28,18. То бок гэта пакідае нам 51, 41. — 17 хвілінаў 41 секунду. А тут... Так, фактычна гэта пакрыты ўвесь відос ужо, то бок тут 2,83 плюс 2,79 там было, по-моему. Так, 2,79. Два 79, так, проблемка. Вот. Гэта так, гэта з пераплатам, але на другую чаргу гэта ўсё яшчэ не цягне. На жаль, таму прыйдзецца глядзець па першай. Дзе гэты відос? Так, так. Для другой чаргі трошкі не хапае, там літаральна пару далярчыкаў, ну, три далярчыкі недзе так. Карацей, палічыце самі. Дарэчы, хто новы на стрыме, у нас спасылка на чэргі знаходзіцца ў апісанні. І там можаце паглядзець, палічыць.
То бок зараз замоўлена 56 хвілінаў і колькі гэта секунд за 20 грошай атрымліваецца 20 гэта як 1/5, то бок 60 на 5 12 секунд 56-12 замоўлена. Вось. Дзякуй, занес. А наконт пытанняў, ну, жыву добра, так, не скаржуся. За каго заўтра будзеш гуляць у Васе, не ведаю. Я досыць вялікую частку ў дзяцінстве, калі гуляў у Ваху, правёў за кампаніяй імперскай гвардыі. Але не тое, каб я навучыўся гуляць імперскай гвардыі. Просто мне заўсёды падабалася, што я гуляю за людзей, а не за нейкіх зялёных ці сініх пачвараў. І тым больш за дэманаў. Таму, магчыма, буду гуляць за яе, магчыма, за нешта іншае. Апошнія нашыя каткі ў Дыскордзе скончваліся тым, што я пры любых раскладах праёбваў. І я планую гэтым жа заняцца заўтра на супольнай трансляцыі. Я не думаю, што ува мне адродзіцца нейкі дух вахаёба рэзка. Так. Што там яшчэ было? Настолку катаў, у настолку не катаў, не. Я занадта малады для такіх рэчаў. І у мяне ёсць прыватнае жыццё, зацікаўленасці, хобі, таму настолкі гэта, ну, асабліва, калі мы гаворым пра Вархаммер, гэта не наш шлях. Ахвяраванне на дагляд відэа я закінуў. Так, то бок, у прынцыпе, на ўсё адказаў. Так, прыходзьце заўтра, яшчэ раз паўтаруся, на стрым Смаўжа. Наогул, падтрымайце Смаўжа, у яго апошнім часам назіраецца некаторая прасадка па аўдыторыі, а ягоны контент абсалютна заслугоўвае на гэта, на вашу падтрымку. Я маю на увазе, не на прасадку. Зайдзіце, паглядзіце якія-небудзь ягоныя новыя відосікі. А можна і старыя паглядзець. Так. Давайте пакуль паставім гэтае самае відэа з першай чаргі, таму што я гляджу чат неактыўны сёння. Прыйдзецца чакаць, або пакуль хто-небудзь прыйдзе яго падняць, або блядь, проста глядзець відэа і чакаць данатаў ад вас. 10 чалавек на стрыме ўжо, усім прывітання. Дзе яно тут у мяне? Ну вось. Контент. Спадарства шаноўнае. Вы гэтага менавіта і хацелі. Вы гэтага і хацелі, таму што вы не замовілі нічога іншага. Акрамя як Смаўжа па першай. Я, дарэчы, пазней зраблю яшчэ адну важную аб'яву, хаця, магчыма, яе варта ўжо зараз даць. Я хачу трошкі пашырыць сваю дзейнасць у Тэлеграме, а менавіта я заўважыў апошнім часам, што ў мяне не хапае сілаў, часу, проста матэрыялу для таго, каб пастаянна посціць у свой паблік у Тэлезе. А гэта нібыта трэба рабіць пастаянна. Таму што часамі апыняецца так, што аўдыторыя ў Тэлеграме, яна мае большы патэнцыял да росту, чым на Ютубе.
Таму што нягледзячы на тое, што ў тэлеграме фактычна адсутнічае сама ўнутраная тэлеграмаўская сістэма распаўсюду контенту, а людзі проста робяць рэпосты, і гэта вельмі зручна рабіць, і шмат людзей потым падпісваецца на твой канал, калі ты проста запусціш адзін годны допіс, які разыдзецца. І гэта збірае больш людзей, чым такі вось стрым, які я падрубаю, і ў выніку которага на канал падпісваецца досыць невялікая колькасць людзей. І я вырашыў сапраўды пашырыць свае ўладанні, просто свой канал, ягоны посцінг тым, што я аб'яўляю набор, я дам яшчэ пра гэта абвестку на самім канале, набор у адміны і модары. Што гэта павінна быць такое? То бок я хачу сфармаваць каманду адмінаў, якая будзе рэгулярна посціць нешта ў канал. Гэта павінен быць пераважна арыгінальны постынг, а не рэпосты. Гэта павінна быць проста нешта цікавае. То бок калі вы малады чалавек, які хоча ўвайсці ў медыйку, але не ведае, з чаго пачаць і не хоча весці канал на 3 асобы, хочацца нейкай пачатковай аўдыторыі, якую я магу вам даць, прадставіць проста для вашай творчасці, будь то тэкставы фармат, будь то відэафармат, будь то мемны фармат. Калі вы проста хочаце нешта посціць, калі ў вас ёсць нейкія займальныя цікавыя ідэі, калі вы даўно хацелі пра нешта цікавае пісаць, але не маглі сабе дазволіць гэта, не ведаю, распіярыць неяк, каб у вас была, як я ўжо сказаў, нейкая базавая аўдыторыя, просто што заўгодна гэта можа быць. Гэта можа быць палітыка, гэта можа быць навука, культура, філасофія, просто мемы, нейкі забаўляльны контент. Галоўнае, каб гэта было цікава, галоўнае, каб гэта людзей патэнцыйна магло прывабіць на канал. То бок калі у вас такія ёсць амбіцыі, можаце зрабіцца адмінам майго тэлеграм-каналу. То бок патрабаванні я ўжо назваў. А што вы атрымаеце ўзамен? Вы атрымаеце магчымасць піяру на тую аўдыторыю, якая ў мяне маецца, магчымасць мець нейкую аўдыторыю для вашай творчасці, якую я таксама вам прадстаўляю, сваю невялічкую, але досыць згуртаваную супольнасць. І разам з тым, у далёкай перспектыве новай Беларусі будучыні, фактычна я гатовы цалкам аддаваць вам любыя грошы з любых там рэклямаў, дамоўленасцяў гэтак далей, якія тычацца менавіта тэлеграм-каналу. Але гэта безумоўна не перспектыва бліжэйшых, не тое, што месяцаў, нават год, а то і дзесяцігоддзяў. Таму разлічваць я магу толькі на авантурыстаў, на людзей ініцыятыўных. Пішыце мне на гэты конт. Я адкрыю асабоўку, я проста закрыў яе на канале сваім. Я яе зрабіў платнай, потому што мне пісаў адзін даўбаёб, проста спаміў сваёй хуйнёй у асабістыя паведамленні. Я вырашыў за 77 зорачак зрабіць доступу ў дырэкт, але вось зараз я раблю бясплатныя прамыя паведамленні да сябе. Пішыце на канал, не пішыце мне, калі ласка, у асабістыя паведамленні. Я не хачу, каб моя асабоўка была засраная вашымі аплікацыямі. Просто напішыце мне, распавядзіце пра сябе трошки, пра што вы хочаце пісаць. І мы з вами стэлефануемся, абмяркуем, або ў тэкставым фармаце вырашым усе пытанні, створым адпаведную суполку, і я вам дам адмінку пасля гэтага. Калі сапраўды гэта мяне зацікавіць.
патрабаванняў знаходзіцца ў РБ і быць агентам КДБ. Мне абсалютна похуй. Будьце хоць агентамі КДБ, хоць агентамі ФСБ. Гэта абсалютна ніяк не перашкаджае весці канал. Кто умер? Памёр Александр Міленкевич. У назве стрыму, блядь, напісана, хто памёр. Я разумею, складана як бы чытаць літары, яны яшчэ вялікія, то бок вялікія літары іх чытаць складаней, яны вялікія, то бок трэба, блядь, вочы шырэй адчыняць, магчыма, каб іх пабачыць, але там напісана. Прышпіл, так. То бок любы від творчасці, мемы, малюнкі, блядь. Я просто хачу, каб канал зрабіўся такім асяроддзям, у якім людзі маглі б захраснуць, ведаеце, застыгнуць, там, застацца і просто за кошт падпіскі на адзін мой канал знаходзіцца ў нейкім дыскурсе умоўным. Вось першыя аплікацыі ўжо паступаюць, вельмі хутка разыходзяцца пасады, проста як гарачыя камувікі. Але я сур'ёзна цалкам, то бок канал патрабуе пашырэння. Я яшчэ напишу пра гэта на канал, але я палічу, што вы павінны быць першымі, хто пра гэта даведаецца. Ці я ўсё на гэты конт сказаў, нібыта так. Так. Яшчэ з навінаў, калі далей абмяркоўваць, я ўсё ж такі спадзяюся на тое, што чат ажыве сёння і пачне кідаць свае прапановы для гутаркі. Я павінен зрабіць апдейт наконт навіны, якую я абмяркоўваў на папярэдняй трансляцыі, а менавіта наконт сітуацыі вакол Джастаса Уолкера, якога спачатку была інфа аб тым, што ягоную сям'ю дэпартуюць з Расіі ў ЗША, таму што яны не грамадзяне РФ у адрозненне ад Джастаса. Але нядаўна высветлілася, што сітуацыю замялі і ягоную сям'ю больш не дэпартуюць, ёй будуць выдаваць грамадзянства, таму як бы можна сказаць, абышлося у выпадку Джастаса. Не тое, каб я гэтаму бязмерна неяк цешыўся, але я проста палічыў, што варта гэта агучыць, таму што я даў вялікі спіч на папярэдняй трансляцыі наконт таго, што гэта павінна быць навіна пад нашай пільнай увагай, бо такія прыклады скасавання, адмены кансерватыўных дзеячоў у Расійскай Федэрацыі павінны проста шырока распаўсюджвацца на захадзе дзеля антырасійскай прапаганды, якая дакажа, што Расійская Федэрацыя гэта не хрысціянскі белы этнастэйт. Але расійская ўлада паходу вырашыла паступіць мудро і па выніку пакінуць Джастаса і ягоную сям'ю у сваіх межах. Магчыма, яны такім чынам хочуць проста пазбавіць яго магчымасцяў выехаць адразу за мяжу, і яго проста арыштуюць рана ці позна у РФ. То бок такім чынам яму проста далі намёк на тое, што лепей яму ўсё ж такі не заставацца у Расійскай Федэрацыі. А магчыма, сапраўды уключыліся мазгі у расійскай прапаганды, і яны не аддалі гэтую перамогу нам. Джастас застаецца ў Расіі. Джастас застаецца са сваёй сям'ёй.
Вось. Мне, дарэчы, трэба, па ідэі, адкрыць стрым, які я закрываў па просьбе дзеда дызайна. Я яшчэ яму напишу, каб удакладніць гэты момант. Памятаеце, быў у нас такі стрымчык на 9 гадзінаў. Вельмі круты. Вельмі ўсім падабаўся, але яго прыйшлося закрыць, таму што ў дзеда дызайна былі пэўныя праблемы з казахстанскай дзяржавай, а цяпер ён выехаў у Чэхію, аб чым я даведаўся на ягоных стрымах, якіх ужо было пара штук з Чэхіі. І я думаю, што ўжо можна адкрываць, можна глядзець. Нічога, хутка справу вырашыць які-небудзь залётны СВОшнік. Магчыма. Не перастаем пільна сачыць за Джастасам і трымаць кулачкі за тое, што Рашка яго выпісціць, тым самым насеручыць сабе ў штаны. Нічога, хутка, гэта я чытаў. Ура, легенда. Так. Што за праблемы? Прыйдзі на стрым дзеда дызайна, даведайся. Там былі праблемы з пераследам яго з боку казахстанскіх уладаў за ўдзел у нейкім крынжовым мітынгу. Ну, нават не мітынгу, а нейкай правакацыі антыватнай у Казахстане, у Алматы. Але я падрабязнасцяў ўжо так добра не памятаю у дэталях. Лепей запытаю самога дызайна. У яго, дарэчы, стрым там быў сёння, пакуль я рыхтаваўся, бачыў. Магчыма, ён да гэтай пары стрыміць. У яго новы канал, дарэчы, на Кіку. Не ведаю, навошта ён яго стварыў, але ён ёсць. І тут застаўся запіс стрыму сённяшняга. Можаце зайсці паглядзець. Я там толькі фрагмент бачыў, але чаму б і не. Там праходка па Чэхіі, то бок IRL стрым, IRL фармат. Я глядзеў і тупа пазнаваў вуліцы Кракава, таму што Чэхія выглядае літаральна як Польшча. Ну, прынамсі, у тых рэгіёнах, у тых раёнах Прагі, па якіх шпацырыў дызайн. Ёпціць, так, там вельмі цікавая гісторыя. Але нават гэтая гісторыя дызайна, яна мне ў чарговы раз прадэманстравала, што беларуская рэпрэсіўная сістэма, яна унікальная. То бок дызайну ўдавалася, хавацца ад ментоў бясконца, потым з імі ісці на кантакт і ўсё роўна не сесці, а потым узяць і выехаць у Чэхію. З чаго я раблю выснову, што казахстанскія сілавыя структуры гэта проста васянскае гаўно. Ні ў якае параўнанне не ідзе з нашымі базаванымі гігачэдамі-губазікамі, якія цябе ўзялі проста на наступны дзень. Знайшлі б цябе, дзе б ты не хаваўся. І ўжо асабліва, калі б ты вёў публічную дзейнасць. Тыпу, вёў бы стрымы, проста цябе б вылечылі па IP і накрылі. Проста на прамой трансляцыі ж гэта і адбылося. Я ўжо не кажу пра магчымасць нейкіх адносна масавых мерапрыемстваў і правакацый у бок ватнай публікі Алматы. Гэта проста скончылася б пасадкай на некалькі год у беларускай сістэме. У казахстанскай не. Хаця, безумоўна, гэта таксама непрыемна. Я рады за дзеда дызайна, што яму ўдалося гэтыя перашкоды пераадолець і апынуцца ў вольнай краіне Еўропы. Прычым у правільнай вольнай краіне Еўропы, у Чэхіі. Гэта як пераехаць у Польшчу, толькі лепей.
Вось, ну гэта ўсё з мяне, хіба што з таго, што канкрэтна я хацеў з вами абгаварыць. На стрыме 13 чалавек мне паказвае, усім прывітанне. Замаўляйце свае відэа, прапануйце свае тэмы для абмеркавання ў чаце, задавайце пытанні па палітыцы, па навуцы, па неўрабіялогіі. Дарэчы, я запрасіў на стрым Ваўкалака, ён пакуль што мне не адказаў. Яшчэ я запрасіў Гену на стрым, пакуль што ён заняты, ён не можа пакуль што прыйсці, але мы дамовіліся скантачыцца ў верасні праз месяц, то бок я яшчэ раз яму напишу, і магчыма тады будзе магчымасць зладзіць нейкі калап. Гэта наконт навінаў нашых гасцявых стрымоў. А яшчэ я планую зрабіць усё ж такі нарэшце зрабіць мазгінез у пятніцу. Я вось нядаўна проста сваім сябрам на шпацыры распавядаў пра біхевіярызм, то бок пра тэму гэтай лекцыі, і я зразумеў, што ў прынцыпе я гатовы пра гэта піздзець. Нават без асаблівай падрыхтоўкі, то бок проста па памяці, так бы мовіць. Я вось зараз праглядаю сваю прэзентацыю, якую я на гэты конт падрыхтаваў. І яна амаль цалкам ужо гатовая да лекцыі. Нейкія рэшткі засталося пададаваць, нейкія дэталі, абагульніць гэта ўсё ў сваёй галаве неяк упарадкаваць дадаткова. Але ў прынцыпе я думаю, што ў пятніцу мы з вами сустрэнемся для таго, каб абмеркаваць вялікі і жахлівы біхевіярызм. Ці сапраўды гэта зброя левых, ці сапраўды ён так добра кладзецца на энвайранменталізм левых, ці сапраўды біхевіярысты лічылі, што паводзіны чалавека фармуюцца выключна ягоным асяроддзем, і наколькі гэтыя канцэпцыі, гэтыя даследчыя праграмы актуальныя сёння. Таму каму цікава паслухаць пра неўрабіялагічныя справы, пра мазгі, пра псіхалогію, неўрабіялогію, прыходзьце ў пятніцу на стрым сюды вось на Ютубе. Будзе цікава. Я сам шмат для сябе новага адкрыў, пакуль рыхтаваўся да гэтай лекцыі. Так, ну а зараз давайте будзем тады пераходзіць да прагляду відэа. Паколькі ніхто нічога не замовіў, мы глядзім відосы з першай чаргі. Дарэчы, давайте глянем, ці няма чаго-небудзь на нашых банках. На банках 0. Таксама ёсць толькі грошы на асабістых рахунках нашых паважаных патронаў. Дарэчы, усім патронам маім таксама дзякуй. Патрыку, Александры, Дмітрыю Наскаўцу і Піле. Усім дзякуй за вашыя падпіскі. Вы неверагодныя. На вас трымаецца мой канал, на вашай рэгулярнай падтрымцы. Вось. Дарэчы, яшчэ наконт бенефітаў для адмінаў майго каналу, я думаю, варта вас будзе пададаваць у наш прыватны чат у Тэлеграме, дзе сядзяць донатары, сядзяць нашыя конферсы. Я вас туды закіну таксама, як у знак падзякі, то бок за бясплатна. Таму што іншым чынам патрапіць у наш прыватны чат можна або праз падпіску на Патрыёне, або прыйшоўшы на трансляцыю, пагаварыўшы, зладзіўшы нейкі цікавы контент.
біхевіарызм, а ты мазгі рэзаў, сынок. Ну, насамрэч так, прыходзілася. Нават у руках іх трымаў. У руках трымаў, ведаю, што ўсе мазгі аднолькавыя, як і саскі ў людзей. Як і ўсе эпізоды Наруто, дзе саскі. По-моему, один з персонажаў, не ведаю, я ніколі не глядзеў Наруто. Але саскі гучыць так, быццам бы гэта імя павінна прагучаць у анімэ, а менавіта ў Наруто. Таму што Наруто гэта круто. Наруто это круто. Давайте. Вы мяне абраклі на гэты лёс. Не скардзіцеся на тое, што контент хуйня, таму што зараз мы будем глядзець з вами відэо с каналу «Женщины тяжелого поведения». Называется «Голая правда. Почему в сети ненавидят женщин? О хейте, осуждении и публичности». Лина Цапова. Мы паглядзелі першыя амаль 6 хвілінаў і ўжо выпалі ў асадак. Я спадзяюся, астатнія 55-54 пройдуць так же охуительно. Погнали. Хули. Нащупать новые пути. Вот мне, например, в принципе, нужно очень много думать, очень много страдать, очень много лежать. И из-за того, что у нас Мне таксама. разные... Ніхто не разумее, як гэта быць неуладкаваным на працу 25-гадовым хлопцам, які жыве з мамай. Темпоритм и... то есть мы Яму по-разному... прыходзіцца цэлымі днямі скроллить рилсы у Инстаграме. Мы выстраиваем свою активность, то да, выглядит из серии, с чего бы ты вдруг поехала с подружками куда-то, с чего бы ты вдруг начала вести подкаст, с чего бы ты вдруг... То есть где тот момент, который нужно выждать. И, наверное, этого обычно и ожидают. И слово «вдова» ты его так как будто бы легко используешь. Ну, а что мне остается? Ну, то есть ты не делаешь так в конце. Нет. Как мы будем сейчас эту фразу, мне кажется, использовать постоянно. Что мне обосраться теперь? Ну, Мне умереть, что ли, тоже? Ну, убей меня! Ну, вернуться в Беларусь, может быть. Ну было б насамрэч менавіта ў пляне шоу, у аспекце шоу, гэта было б цікава, калі б гэта прама зараз на відосе адбылося. Простите, если это неуместно. Это уже неуместно. Не-не-не, На тут этом нормально. моменте Тут можно нормально. Не-не, тут останавливаться. нормально. Но вопрос Лене. Мои Как уши. вы воспринимаете свое тело и его фотографии после смерти мужа? Важное пытанне. Хотелось ли все снести? И еще одно в тему, это несколько вопросов. Изменилось ли отношение к своему телу, организму после утраты близкого? Я только не поняла из этого вопроса снести что? Ну, фотографии, видимо, все удалить. Никиты, мои, Я так наши. понимаю, что твои. Свое тело и его фотографии. Я тоже сначала подумала, что нет. Ну, Я так понимаю, окей. что у тебя есть такое сексуальное позиционирование, Ага. ты снимаешься Фотографии. обнаженной, а тут пора скорбить и срочно все скрыть. Не хотелось. Я поняла, Спасибо, что- спасибо. Это У нас ответ. много вопросов, мы можем идти дальше, да. Так, И концовка. отношение к своему Отношение к организму, телу. телу. Вот. Я, наверное, отвечу на вторую часть этого вопроса, потому что там мне есть что сказать. Отношение к телу поменялось очень сильно, причем не сразу. Первое время мне казалось, что я сильно постарела, что у меня 600 седых волос, что я просто бабка. Ну, это как бы реакция на стресс, потому что такого сильного стресса у меня не было никогда в жизни, что как бы... Я нагадваю, гэта замовілі глядзець за грошы. То бок мне заплацілі за тое, каб я гэта глядзеў. Нелогично. Гэта мне нагадвае, як ежу сармату замаўлялі відосы з нейкага каналу. Я не памятаю, як ён называўся, там была нейкая жыруха, такая свінушка руснявая. І яму замаўлялі відосы з ёй проста каб патроліць. І зараз у прамым эфіры мяне троляць. Спяшыце бачыць. Фу, блядь. Я не могла 2 месяца смотреть на свое отражение в зеркале, потому что видела пустые глаза, и мне было страшно. Мне казалось, что из меня вытащили всю вообще жизнь, что это просто какое-то дно, и я вот смотрю
в бездну. И я просто отводила взгляд от зеркала, не делала селфи, не снимала вообще ничего на телефон, потому что, а нахуй такое запоминать. Вот. Спустя время я пошла, кстати, с твоей сестрой на первую в своей жизни после смерти мужа шопинг с Лизой. И я стояла в примерочной, знаете, этот свет, когда у тебя видно все, волосы там, где их нет, целлюлит. Осуждаю Зару, осуждаю. Ну, это не Зара было, но тем не менее, мало магазинов, где нормальный свет в примерочной. В общем, я смотрю на свои ноги, меряю какую-то мини-юбку кожаную, и моя автоматическая первая мысль была: целлюлит. Кто из вас? Какой-то, что это такое? Вообще нужно вернуться на спорт. Тим 4025. Познаешь себе? Я там на тот момент 3 месяца не была в зале. А потом стою и думаю: соберись, пожалуйста. Мне захотелось дать себе леща какого-то, потому что это тело продолжало меня, не знаю, носить, Кормить. выстаивать, отстаивать, генерировало там какие-то... Метаболизм продолжал как-то происходить в тот момент, когда я Невероятно. лежала на полу, уезжала со всех посиделок в слезах, проживала панические атаки, не хотела жить и думала про суицид. И вот мы здесь. Поэтому у меня появилось больше уважения к своему телу, меньше вот этой строгости какой-то, меньше вот этого взгляда из разряда тут похудеть, тут урезать, тут подкачать, тут мы хотим быть более стройными, не знаю, тонкими, звонкими. Сейчас я такая: мы выстояли, мы выжили. Ну, это ценный опыт, но хотелось бы, чтобы к нему приходили, понимаешь, Другим люди путем. другим путем, да. У нас есть третий вопрос. Спасибо вам, добрая женщина, за него, потому что он немножечко снимает ответственность, наконец-то. Серьезность сбивает. Вопрос для Лины. Во-первых, хочу выразить ей свое восхищение. Когда я смотрю ее сторис или посты, я каждый раз думаю: боже, какая она сильная, улыбается, светится, как яркое солнышко. Возвращаемся к началу. Не настоящего этого. Вот к тому, что кому-то это прям отзывается. Ее хочется обнять. Так вот, Лина, и дальше очень необычный поворот. Скажи, пожалуйста, как ты пришла в фотографию? Спасибо вам большое. Ну, наверное... А ведь они искренне верят, что говорят о чем-то, что сколько-нибудь... Ой, блядь. А ведь они искренне верят, что говорят о чем-то хоть сколько-нибудь серьезным. У тебя вельми дзіўныя знаки прыпынку. Таму я спачатку меў складанасці з тым, каб гэта прачытаць. Ну так. Асабліва вось гэтая гендерная экспертка злева, таму што яна нават докторскую нейкую піша па сваіх сацыялагічных справах. Может быть, это имелось в виду в текущей этапе жизни. Там нет уточнения. У гэтай суполцы вось яна суперсамка Ментусова. І яна тут самая аўтарытэтная феміністка і бады-позитивщица. Там нет уточнения, пришла ли ты... Маргинес, а ты чувствовал когда-нибудь женское тепло? Ну, коли мать кормила титей и так. Что за хуйня на экране? И что за шоу по правым боце? Ну, хуйня на экране — это я и мой чат. Усім прывітанне. Витебский Маргинес. Владимир по сумяшчальніцтве. А шоу на правым боце — это свингер-пати. Типу, узяли просто видос с порнхабу, выразали все моменты з еблей и залили на YouTube. И мы это глядим. Вернулась как модель, или пришла? Или как фотограф, или пришла, или начала... И в какую? Уточнения нет, поэтому отвечаю на вопрос, как он есть. Я думаю, что именно фотографирование, В принципе, мне кажется. Ну, я так считала. Этот вопрос. Это типу один з тых відосаў порно-актрысы про анальны секс. Вось, гэта яно. Мы гэта глядим. Буду отвечать так. Одно только грае душу мне, что беларусіяна стаў бы глядзець гэтае відэа за бясплатна. А я, прынамсі, грошы атрымаў. Хоць і не той, каб вялікія, але хоць нешта. Мне показалось. Вось вы гэта глядзіце ўсе бясплатна. Вось што мяне пужае найбольш. Я помню самое яркое такое флешбэк. Это мое детство. Мне около 5 лет. Мы живем в доме.
А что думаешь о состоянии Мелстроя сегодня? Как думаешь, сколько еще он протянет в таком темпе? Я нихуя не ведаю про стан Мелстроя, и мне абсолютно похуй на Мелстроя. Верыце ці не, я, блядь, ніколі не разумеў мемаў пра ёбанага, блядь, Мелстроя. Ён не то, што не заслужыў сваёй папулярнасці, яго павінны былі закэнселіць пасля першых стрымоў, блядь, дзе ён пиздзіць людзей і выстаўляе іх на холад да смерці. Просто нейкая, блядь, паталогія расейская. Нягледзячы на тое, што ён нібыта беларус. Пайшоў нахуй. Не, ну, калі сур'ёзна, я рандомна заляцеў, хто гэтыя людзі, ды што яны абмяркоўваюць. Абмяркоўваюць, наколькі правільна выкладаць свае ціцкі ў сеціва. І што калі ты асуджаеш жанчыну за неўздымкі публічныя, ты ненавидишь жанчын. Видос называется «Голая правда. Почему в сети ненавидят женщин?» О хейте, осуждении и публичности. А вось гэтая жанчына на відэа, гэта жонка Мелказёрова. Почему так? Где твое человеческое? Калі мы ўваходзім у першую чаргу, ўсё чалавечае, яно губляецца аўтаматычна. Не обессудь. Самый известный человек Беларуси, лицо нации. Так. Я таксама лічу, што Лукашенко гэта твар беларускай нацыі. Ой, блядь. Частном, и я нахожу у родителей в вот этих секциях, не знаю, как правильно это называлось, стеллажах. Сервант. Ну, типа того, да. На нижних полках такие большие альбомы, они были как коробки, я не знаю, материалы. Усе людзі ў кадры, дарэчы, лічаць сябе беларусамі. Таксама для спраўкі. Я открываю, и там... Ведаеце, нават Мелстрой больш пасуе на гэтую пасаду, на гэты статус беларуса. Шчыра кажучы. Очень много. Выкладывать сиськи морально правильно, только если они красивые. А я лечу, что морально правильно только жрать говно. Пленочные фотографии, черно-белый, цветной, пленки самой. Мне кажется, фоточка... Я либертарыянец, дарэчы. 6 зенитов. І мяне прынялі ў наступ. У моладзевы наступ. Я цяпер прадстаўнік па працы з моладдзю і добрым в образе парты у медиа. И так далее. И я помню, что я все детство, пока мы жили в этом доме, возилась с этими маленькими карточками. То бок я цяпер буду працаваць на тое, каб яшчэ больш людзей зразумела, што моладзевы наступ — гэта будучыня новай Беларусі. Читала, находила какие-то подписи, прибегала к маме, показывала фотографии каких-то красивых юных девиц. И спрашивала, а кто это? А что это? И мама мне отвечала. Жонка Мелказёрова онліфаншчыца, блядь, добранак нахуй. І выклада туды контент яшчэ пры яго жыцці. Блядь. Ці я ебануўся, ды пачуў штосьці не так. Усё так ты пачуў, я просто здзіўлены, што ты пра гэта не чуў. Не прынялі ў наступ Фрэна, так, я буду помсціць. Наступ — это моя молодость, я буду помстить. Ну, это папа фотографировал. Вот, и это такое самое яркое, мне кажется, воспоминание с детства, связанное с... Сіські ў яе, дарэчы, нармальныя, я бачыў тыя фоткі, вось. Але... гэта не змяняе справы асабліва. Пленочные фотографии. А потом я училась в университете, где у нас... То бок, ну, сюрпрыз, голыя фоткі жанчын у сеціве, яны існуюць, каб на іх драчыць, а не для таго, каб на іх глядзець і атрымліваць нейкае эстэтычнае задавальненне. Была фотография. Ну, дрочны матэрыял з яе, ў прынцыпе, добры. Но на таком очень выдраченном, серьезном уровне. Блять, просто нахуй. Узгадали про Соника, вось и оно. Скучном, я бы сказала, академическом. А потом я решила просто just for fun это делать. И вот мы здесь. Мы так само тут.
вы все очень красивы. Под какому псевдонимом можно найти ее груди? Ну, яе зовут Лина Цапова. Больше ничего не скажу. Ощущаете себя красивыми всегда? Вопрос. Ну, нет, конечно. Нет. Нет. Абсолютно. No. Я сейчас себя ощущаю как... Не ведаю, не люблю азиаток. А не трэба любіць азіятак, каб драшыць на азіятак. Гэта не так працуе. Бегемотика. Потому что... Ну, красивый. Красивая бегемотика. То бок, ну, жанчына як драчыльны матэрыял і жанчына як чалавек, з якім патэнцыйна можна стварыць сям'ю, гэта абсалютна дзве розныя рэчы. Абсалютна. Как из Мадагаскара. Тое, на што мужчына дрочыць у сеціве, гэта не тое, блядь, з чым ён хацеў бы завесці нейкія сур'ёзныя асабістыя рамантычныя стасункі. Который такая Игривая. Люблю большие. По-моему, тут не до конца выразали моменты с сексом. Спадзяюся, YouTube мяне не забаніць. Люблю бомбастых. Ощущаете себя красивым? Давайте так, вы считаете себя красивыми вообще? У сэнсе нават для дрожкі не ўстае на азіятак. Ну, гэта добрыя прадахранителі. Насамрэч. Ну, вообще неплохо. А, ты загуглил? Ну, вот я и кажу, неблага так, неблага. Честно, давайте без этого. Без лирики. Да. Хорошо. Ощущаем себя красивым, другое дело. Тым больш, калі правільна святло выставіць, яна нават не падаецца такой чарнявай. Ощущаем себя привлекательными всегда. Это другое. Обаятельными. Привлекательными вот эти 3 дня после желанными, после да? месячных, вот эти вот 3 это, дня, вот которые это всё. первые... Это только неделя. Кого неделя? Это у вас неделя. Один день Неделя. в моей жизни. Ладно, месяц. один, хорошо. Не всегда, в общем. Ответ не всегда. Можем дальше. Я нават не пачуў, што там было запытанне, похуй. Хейтеры. Их много. Что самое ужасное вы получали в комментариях про свою внешность? Да, кстати, это был У-ля-ля. вопрос про тебя, да, и его несколько раз перезадавали. Вот видите, у меня тут шрам есть. Ты подралась? У меня, кстати, тоже такой шрам. У меня тоже есть. Танцуйте. В общем, самый главный дебильный комментарий, который я запомнила, я тогда еще жила в Минске, это было незадолго после операции, я сидела, фотография в сторис, где я сижу вот так. Он был такой же, более розовый, цвета моей юбки. И девочка какая-то ответила мне на сторис, ошиблась. Знаете, вот этот вайб крысинга, когда ты отвечаешь, но оно приходит не подружке, а тому, на чью сторис ты отвечал. И там было: даже у нее локти, как куриная жопа. Ио. Я не хочу вас расстраивать, они у всех как куриная жопа. Нет. Они просто такие. Ну. А я думала, ты сейчас скажешь, что... Ты влепила какому-то хейтеру Ну, было с бы, локтя. вот это было бы Класс. Да, я возьму на заметку, но нет, к сожалению. И, про грудь очень много комментариев. Подожди, давай сразу. Я прям помню этот вопрос. Мы его зададим прямо здесь. Это контекст. Ну. Был вопрос про изменения во внешности. Как понять, что пора Делать грудь? подтягивать грудь? Красота Или- груди. Как понять, что красиво, а когда идти на Я подтяжку? поясню, Хто гэта замовіў? Гэта замовіў Патрык. почему задают Гэта просто троллинг мяне і вас адначасова. этот вопрос тебе, а не нам. А мне нравится. Ну ладно. Можешь, блядь, яшчэ прыярытэт падняць, заданаціць дадаткова. Што думаеш наконт тэйка мужикоў, якія маюць стасункі з онліфаншчамі, што насамрэч касловы гэта не яны, а чэліксы, якія плацяць грошы ёй за фота сісек, якіх яны ніколі не датыкнуцца ў той час. У той час што? У той час, як муж лутае кэш ды пярдоліць яе. Ёсць пэўная градацыя каслоўнасці, так скажем. То бок, безумоўна, людзі, якія плоцяць грошы за тое, каб глядзець на жаночыя ціскі, гэта не проста касловы, гэта гоі, якія, я не ведаю, як да гэтай пары не вымерлі як асобная праслойка папуляцыі. І яшчэ больш дзіўна, адкуль у такіх людзей у прынцыпе ўзяліся грошы, каб марнаваць іх на цічкі.
Магчыма, яны спадзяюцца і хутчэй за ўсё я просто перакананы ў тым, што значная частка гэтых людзей, атрымаўшы вось гэтую платную падпіску, маючы магчымасць прамога кантакту з бабай, якой яны данацяць, яны абсалютна перакананыя ў тым, што зараз яны заданацяць гэтай бабе і перакваліфікуюцца з сімпа у тыпу патэнцыйны аб'ект рамантычнай зацікаўленасці з боку жанчыны. То бок яны літаральна думаюць, што яны такім чынам могуць жанчыну да сябе прывабіць сваімі данатамі. Так, гэта пиздец яшчэ больше, чым калі ў цябе жонка онліфаншчыца. Просто, само паняцце каслоўнасці, яно ляжыць у плашчыні культуры таго, як мы просто ставімся да не нейкіх там, скажем, эканамічных пытанняў, палітычных пытанняў. Гэта менавіта што традыцыя. І вось у нашай усходнееўрапейскай традыцыі, калі ты зарабляеш на тым, што паказваеш ціцкі, гэта лічыцца нізкім і не ведаю, брудным. Гэта лічыцца кантэнтам на ўзроўні з парнаграфіяй, а парнаграфічны контент, хто б што не казаў, гэта контент, на якім, напрыклад, вы калі заходзіце на порносайты, вы бачыце, што рэкляма там абсалютна ебанутая, рэклямуецца усялякія казінычы, блядь, рэклямуюцца рэчы тыпу букмекераў, рэклямуецца усялякі скам, дзе людзей літаральна наёбваюць, таму што порносайты яны не могуць існаваць па-іншаму, таму што гэта контент, які агулам у грамадстве не толькі ва ўсходняй Еўропе, агулам па Еўропе, у ЗША. Магчыма, заходняя Еўропа, яна выключэнне ў гэтым шэрагу, таму што гэта абсалютна дэгенератыўная цывілізацыя на сённяшні дзень. Але у нашых кансерватыўных, традыцыяналістычных грамадствах гэта ўспрымаецца як непадабаючая дзейнасць, як дзейнасць, якую трэба асудзіць. Неяк так. То бок гэта проста такі паттерн. Іначай, а можна было б сказаць, вось твая жонка, яна працуе прастытуткай, і што? І пердоляць яе ў задніцу іншыя мужыкі. Чаму цябе гэта кранае, калі ўсе гэтыя мужыкі пры гэтым праверыліся на венералагічнае захворванне? Калі гэта абсалютна бяспечна. Калі твая жонка там праходзіць рэгулярныя медыцынскія аналізы, даследавання. Зноў ж такі можна было б сказаць, а што такога благога ў тым, каб быць касловым? І яшчэ глыбей апусціцца. У самай глыбіні гэтага пытання ты знойдзеш сваё стаўленне проста да нейкіх базавых рэчаў, базавых табу у рамантычных стасунках, якія немагчыма абгрунтаваць неяк рацыянальна. Табе проста або гэта падабаецца, або не. Вось камусьці падабаецца, што іхнія жонкі выстаўляюць ціцкі на паказ, а камусьці не. І большасці, як я ўжо сказаў, у нашых еўрапейскіх, амерыканскіх грамадствах гэта акурат не падабаецца. Вось так чалавечая прырода працуе. Прынамсі, у рамках нашых папуляцыяў, нашых расаў. Можна забаніць гэтага чалавека, якога з... Гэта што за дом 2 ў фармаце падкаст? Не, гэта проста сярэдняя размова тупых жанчын. Так яна выглядае. Не ў тым сэнсе, што ўсе жанчыны тупыя, а ў тым сэнсе, што ўсе тупыя жанчыны вось такія, як на відэа. Спадарства, падкіньце 3 бікса, каб узняць якасны контент вышэй. Вітаначкі ўсім слімачкі. Так, падымайце відос маўжа, каб не глядзець парашу на экране.
Боже, их гумор, як той мем, прикинь, если бы у горчицы появился разум, то это был бы злодей, против которого сражался бы человек-мандарин. Ну, гэта тыповы гумар тупых жанчын. Не хапае толькі яшчэ пра 99% кавы, не хапае пра якую-небудзь офісную хуету, таму што тупыя жанчыны заўсёды працуюць у нейкай офіснай хуеце, таму што гэта акурат для іх ідэальнае серадовішча. Не хапае вось гэтых мемаў, якія прынята звязваць у сеціве з міленіяламі, хаця насамрэч гэта не міленіяльскія беспасрэдна мемы, гэта мемы тупых офісных жанчын. Западная цивилизация сегодня исключительно дегенеративная, восточная цивилизация тупо топ. Усходняя ты маешь на увазе якую? Потому что усходних цивилизаций у іх ну, як мінімум 2, калі лічыць цивилизацию усходняй Европы за асобную, а я менавіта так і лічу. Ну не, пярдоліць і драчыць на фоткі гэта ўсё ж такі розныя рэчы. А чаму? А чаму? Якая там розніца? Зноў ж такі, калі гэта абсалютна бяспечна з усімі медыцынскімі перадасцярогамі. Чаму цябе гэта так клапоціць? Або каб твоя жонка працавала ў стрыпусе, там показвала ціскі і вярцелася вакол металічнай бібы. Або садзілася камусьці на каленкі. Што ў гэтым такога-то? Дзе мы ставім гэтую мяжу, дзе падобныя працы ўспрымаюцца як немаральныя? Потому что у нас нет этой экспертизы пока. Я не знаю, мне не нравится формулировка этого вопроса как изначально. Все, скипнем. Можем скипнуть? Не, все ок, я отвечу. Не можем. На жаль, не можам скіпнуць. Падыму ўзровень дыскусіі на гэтым стрыме, як Маргінэ ставіцца да сацыябіялогіі і адаптацыянізма. Нядаўна некалькі азнаёміўся з гэтай дысцыплінай і дыскусіяй вакол яе. І здзівіўся, як могуць левакі прыгнятаць кірункі, якія не сыходзяцца з іхнімі поглядамі. Адзіную адэкватную крытыку гэтых кірункаў, якую я бачыў, была у Этоляга Панова. Я так разумею, сацыябіялогія гэта раздзел сацыялогіі, які спрабуе тлумачыць сацыяльныя феномены праз біялагічны фундамент нейкі. То бок гэта як якая-небудзь неўрапсіхалогія, там неўралінгвістыка, таксама і сацыябіялогія. Вось адаптацыянізм, я не до конца разумею, што ты маеш на увазе пад ім. Раскрый, калі ласка. Таму што, я так разумею, гэта нейкая тэорыя, якая прадугледжвае, што сацыяльныя феномены, зноў ж такі, яны праходзяць праз некаторы натуральны адбор, так жа, як гэта адбываецца ў выпадку біялагічнай эвалюцыі. І, уласна кажучы, карысныя практыкі застаюцца, а некарысныя сыходзяць. І мы шукаем, чаму менавіта тыя практыкі, якія існуюць у грамадствах зараз, чым яны карысныя? Чым яны карысныя ў рамках тых умоваў, да якіх яны адаптаваліся? Наколькі я разумею, ты маеш на ўвазе гэта. Ну, у кантэксце сацыябіялогіі павінна так быць. Іначай раскрый гэта падрабязней. Да тлумачэння біялагічнымі нейкімі фундаментальнымі працэсамі і аспектамі сацыяльных феноменаў стаўлюся асцярожна, але прыхільна, таму што іншага тлумачэння быць не можа. Збольшага. Неяк так. То бок я лічу, што гэта мы будзем абмяркоўваць часткова на стрыме ў пятніцу пра біхевіарызм, які, я спадзяюся, ўсё ж такі адбудзецца. Я лічу, што паводзіны чалавека, тое, як ён праходзіць навучанне, ў прынцыпе,
якую дарогу такую памяці, якую дарогу навучання ён праходзіць, вызначаецца ў значнай ступені проста ягонай біялагічнай канструкцыяй, ягоным біялагічным імпульсам. То бок усё тое, чаму чалавек навучаецца на працягу жыцця, яна не запаўняе нейкі вакуум у ягоных практыках, у ягоным розуме, у ягоным інтэлекце, не ведаю, у ягонай душы, калі так больш падабаецца, свядомасці. Яны проста мадыфікуюць ужо гатовыя паттерны паводзінаў, якія ў чалавека закладзены ад самага пачатку. І мы гэта бачым і на прыкладзе інтэлекту, і на прыкладзе мовы, якая насамрэч, як мы будзем гэта абмяркоўваць на стрыме ў пятніцу, якая здольнасць да якой у чалавека ёсць проста ад прыроды, і чалавек не вучыцца мове на аснове асацыяцыі і падмацавання. У чалавека мова гэта проста як Хомскі у сваіх працах паказваў неаднаразова, чалавечая рэч такая, ведаеце, якая знаходзіць нават генетычнае аснаванне у выглядзе там якога-небудзь гену FOX2P, які звязаны з фармаваннем сінапсаў у нашых мазгах, і адсутнасць гэтага гену яна прыводзіць да моўнай дысфункцыі, як, напрыклад, пры сіндроме Вільямса. І гэта мы бачым таксама ў аспекце сэнсарнай біялогіі, то бок таго, як мы ўспрымаем свет навокал, як працуе наша зрокавая сістэма, як працуе наша слыхавая сістэма, сістэма іншых пачуццяў, там, нюху, смаку, дотыку і гэтак далей. А ўсе гэтыя сэнсарныя сістэмы працуюць як дабудова ўжо гатовага свету, гатовай нейкай мапы, таму што нават у дадзены момант ты, калі глядзіш мой стрым, ты не глядзіш мой стрым цалкам. Ты бачыш нейкі адзін пункт, у які ты ў гэты момант утарапіўся сваімі вачыма, на які ты звярнуў сваю увагу. Так, твае вочы могуць хутка хадзіць па экране, але ў кожны асобны момант у поле твайго зроку знаходзіцца каля 15 градусаў ад усяго, што ты бачыш. Тым не менш, ты не бачыш проста адну кропку. У цябе ёсць пачуццё аб'ёмнасці, у цябе ёсць пачуццё таго, што вакол цябе існуе цэлы свет. І гэты свет, ён дабудоўваецца ў тваіх мазгах далёка не заўсёды на аснове таго, што ты пабачыў, а хутчэй на аснове таго, што твае мазгі прадказваюць, што павінна знаходзіцца вакол цябе. Так працуюць, напрыклад, прынамсі, такім чынам можна патлумачыць дыслексію. То бок, калі ты чытаеш тэкст на экране, бачыш адно нейкае слово, потым разумееш, што яно не пасуе да кантэксту, перачытваеш яго і разумееш, што ты неправільна яго прачытаў з самага пачатку. І з самага пачатку ты яго бачыў іншым словам, насамрэч. І ты зразумеў, што гэта было нейкае іншае слово, неправільна прачытанае табой, толькі калі яно выпала з кантэксту, калі ты не змог у галаве збудаваць нейкі асэнсаваны сказ, уключаючы гэтае слово. Ты проста дабудаваў сваё прадказанне наконт гэтага сказу, і як ён павінен быў скончыцца, і як ён скончыцца не павінен быў. Тое ж самае мы бачым на прыкладзе зрокавай сістэмы ў іншым аспекце. У аспекце таго, што хаця гэта, мабыць, ужо іншая справа. Я так падумаў, што як бы гэта звязаць-то? Значная частка інфармацыі, якую мы атрымліваем з асяроддзя, яна нават не даходзіць да нашай свядомасці, груба кажучы. Мы нават не ведаем пра тое, што яна існуе. Я кажу зараз не пра тое, што чалавек, напрыклад, не ўспрымае інфрачырвоны спектр святла ці якія-небудзь частоты гукаў,
чалавечы арганізм, ён займаецца, чалавечы мозг займаецца селекцыяй інфармацыі. І ён займаецца гэтым досыць спецыфічна. Такім чынам, што, напрыклад, праводзіліся эксперыменты з людзьмі, якія былі абсалютна сляпыя, не бачылі нічога навокал, і праводзіліся з імі эксперыменты, праводзіліся такія людзі па калідоры, Просто іх прасілі прайсці па калідоры, у якім у розных месцах былі усталяваныя розныя прадметы, то бок перашкоды, якія павінны былі устаць на іхнім шляху. Але нейкім чынам, нават не карыстаючыся вобмацкам, то бок не дакранаючыся гэтых прадметаў, сляпыя людзі былі здольныя прайсці праз калідор, ніводнага разу не зачапіўшыся за гэтыя прадметы, якія ляжалі на іхным шляху. Такім чынам мы можам сцвердзіць, што значная частка інфы, яна ў прынцыпе не робіцца часткай нашага усвядомленага нейкага актыўнага досведу навучання. Гэта проста нейкая сістэма падкоркавых і ствалавых структураў, якая гэтым займаецца ўсім, сама па сабе. Таму што гэта проста прыроджаныя патэрны нашых паводзінаў. Мы проста такімі нарадзіліся. Так, у шматлікіх рылсах у інстаграме вы можете пачуць, што інстынктаў у чалавека не існуе. Гэта ўсё пиздёж. Насамрэч, у той дэфініцыі, якая звычайна прыпісваецца інстынктам, то бок фіксаваныя, нязменныя, неперарывальныя патэрны паводзінаў, яны не сустракаюцца нават у інсектаў і іншых суставаногіх, якім звычайна гэтыя самыя інстынкты прыпісваюцца. Такім чынам, як бы сама дэфініцыя губляе сэнс. Мы не можам назваць інстынктамі проста нейкія абсалютна фіксаваныя паводзіны, таму што такіх паводзінаў у прыродзе ў прынцыпе не існуе, не толькі ў людзей, але наогул у жывёлаў. Таму пад інстынктамі нам трэба разумець нешта іншае, нейкія патэрны, так ці іначай фіксаваныя, то бок агульнае, гэта як агульныя правілы. Ведаеце, як мова яна працуе так, што на аснове абмежаванай колькасці правілаў ты можаш фармуляваць неабмежаваную колькасць выказванняў. Также працуе, в прынцыпе, і нашыя паводзіны. На аснове абмежаванага нейкага біялагічнага субстрату мы здольныя выконваць неабмежаваную колькасць паводзінаў. Амаль што неабмежаваную. Гэта не ў выпадку мовы, канешне, так працуе, але амаль што неабмежаваную колькасць паводзінаў. Гэта не азначае, што гэтых самых біялагічных абмежаваных правілаў, па якіх мы ўсе з вамі працуем, не існуе. Гэта вялікая памылка, яна амаль што лінгвістычная памылка, таму што мы дапускаем, што тэрміны, якімі мы аперуем, маюць хоць нейкае дачыненне да рэальнасці, калі гэта не так, як у выпадку з інстынктамі. І або мы адмаўляемся ў прынцыпе ад гэтага тэрміну, або мы надаем яму нейкі іншы сэнс. І я вось за таго, каб надаваць іншы сэнс. Адаптацыянізм, ён не толькі пра чалавека, ён, дарэчы, прымяняецца і да іншых біялагічных відаў. Сутнасць адаптацыянізма ў тым, што большасць прыкметаў у арганізме з'яўляецца адаптацыяй і адобрана натуральным адборам, ігнаруючы пры гэтым нейтральную эвалюцыю. Так, мы з табой пра гэта ўжо гутарылі на папярэдніх стрымах, я ўжо казаў, што сапраўды гэта пытанне дызайну эксперыменту. Так, у эвалюцыйнай біялогіі магчыма паставіць эксперымент, гэта ніхто не перашкаджае, нішто не замінае гэта зрабіць. Вядома, мы не пабачым у такім эксперыменце змены тыпу пераходу паміж тыпамі ці там нават класамі арганізмаў, але прынамсі некаторыя змены на мікраўзроўні мы можам адсачыць і прааналізаваць іхнюю адаптацыйную значнасць. І гэта проста пытанне дызайну эксперымента. Дызайну эксперымента, дзякуючы которому мы праверым, ці з'яўляецца тая ці іншая рыса адаптацыйнай. Сапраўды, мы маем схільнасць прыпісваць наяўныя нейкія рысы у чалавечых паводзінах. У прынцыпе, усе рысы жывых арганізмаў сучасныя. Мы маем нейкую такую 19-стагодзенскую
19-вечную, не ведаю, як гэта правільна сказаць, тэндэнцыю такую наіўную прыпісваць усім гэтым рысам адаптацыйную функцыю, таму што ну яны ж засталіся ў сучаснасці, значыць яны мелі нейкае функцыянальнае значэнне у той момант, калі магчыма яны просто не перашкаджалі. Эвалюцыя яна не заўсёды павінна ідэальна дастасавацца да навакольных умоваў. Задача эвалюцыйнага працэсу гэта захаваць адны гены, якія здолелі адаптавацца адносна неяк больш, чым тыя гены, якія не адаптаваліся. І гэта адбываецца аўтаматычна. То бок, зноў ж такі кажу пра задачу зараз як пра спрашчэнне дзеля такіх педагагічных мэтаў, каб гэта было прасцей патлумачыць. Нам дастаткова, каб адны гены былі проста трошкі лепей, а іншыя трошкі горш за тыя, што лепей. І ўсё, нам не абавязкова даводзіць нашы арганізмы да нейкага ідэальнага стану. Я ўжо не кажу пра тое, што любы жывы арганізм гэта кампраміс паміж ягонымі генамі. Адзінкай натуральнага адбору з'яўляецца ген, і арганізм гэта проста такі носьбіт генаў. І гены гэтыя розныя, у генаў розныя інтарэсы, але вось яны ствараюць спецыяльна такі умоўны кампраміс паміж сабой, каб можна было супольна перайсці ў наступнае пакаленне. І добрыя наборы гэтых генаў праходзяць, хуёвыя не праходзяць у наступнае пакаленне. Таму таксама і камунікацыя паміж генамі гэта таксама частка іхняй эвалюцыйнай стратэгіі. Ёсць гены, якія проста паразітуюць, якія нічога не робяць і нікому не перашкаджаюць. І такія гены яны прыводзяць да фармавання рысаў, якія зноў ж такі нікому не перашкаджаюць, але і не абавязкова маюць адаптацыйнае значэнне. Яны проста ёсць. Гэта ў значнай ступені нагадвае мне спрэчку наконт эвалюцыйнай значнасці гомасексуалізму, што паколькі гомасексуалізм захаваўся да сённяшніх дзён, гэта азначае, што ён мае нейкае функцыянальнае значэнне. І нягледзячы на тое, што сапраўды можна такія функцыянальныя значэнні шукаць у гомасексуалізме, я абсалютна не супраць, сама пастаноўка пытання, якое з'яўляецца фундаментам нашых даследаванняў, яно памылковае. Не любая рыса, якая захавалася па сённяшні дзень, мае адаптацыйнае менавіта значэнне. Магчыма, яна мае нават антыадаптацыйнае значэнне, але праз нейкія унікальныя камунікацыйныя здольнасці генаў, якія за гэтую рысу адказваюць, яна прымудрылася захавацца праз пакаленне. Я зараз кажу не ў кантэксце гомасексуалізму, зноў ж такі, гомасексуалізм быў узяты як прыклад таго, як часамі неправільна пастаўленае даследчае пытанне вядзе да фармавання неправільнага дызайну эксперыментаў, калі мы будзем шукаць проста сапраўды, якое функцыянальнае значэнне меў гомасексуалізм, замест таго, каб разабрацца ў прынцыпе, ці ён гэтае значэнне меў. Ну вось, неяк так. Привет, ты как себя чувствуешь? Последний стрим закончился не очень у тебя. Не тильтуй, легче относись к таким высказываниям, не все такие долбоебы. Если пропадешь из интернета, будет грустно. Я тильтанул, але так, ведаеш, на кароткі перыяд. У сэнсе стрыму ў панядзелак не было не па гэтай прычыне, калі што. Проста апошнім часам з'яўляліся пастаянна нейкія бытавыя праблемы, і яны заўсёды прыпадалі неяк на панядзелкі. Таму панядзелкі выпадалі. Я спрабую кампенсаваць адсутнасць гэтых трансляцыяў. Ну вось, напрыклад, заўтра будзе стрым на канале Смаўжа. Будзем рубіцца ўвагу. Я разумею, што долбаёбаў гэтых не тое, каб нават большасць, але яны самыя крыклівыя, блядь. Як Олег Френ.
Вы, дарэчы, ведалі, што на канферэнцыю Новай Беларусі пусцілі Олега ебаць яго ў сраку Фрэна і не пусцілі Сергея Пятрухіна. Гэта просто, блядь, просто удумайцеся ў гэтую хуйню. Не упусцілі, блядь, Сергея Пятрухіна, аднаго з самых папулярных палітычных блогераў на сённяшні дзень. Хай бы ён там каму як не падабаўся, не падабаўся, ягоны ўдзел у гэтай канферэнцыі палічылі неабавязковым, а Олега Фрэна запусцілі без праблемаў. І ён хадзіў там са сваімі шаўронамі, блядь, БКшнымі, у спартыўных штанах з 3 палоскамі адідаснымі. Я просто ў шоку. З інтэрнэту я ліваць не планую. Я буду апошнім гэтым фронтам, апошнім такім полымем для вас, для людзей, якія яшчэ трымаюць надзею сваю у будучыні беларускага народу. То бок я такі, ведаеце, я чалавек у значнай ступені, які сышоў у лес у медыйным сэнсе. І нас такіх будзе рабіцца ўсё больш. То бок людзей, якія свядома абіраюць весці медыйную сваю дзейнасць на беларускай мове, пры тым, што гэтая самая дзейнасць ніколі не нясе ім ніякіх сур'ёзных бенефітаў. Так, мне прыемна атрымліваць ад вас грошы, але я абсалютна свядомы таго, што моя дзейнасць у далёкай перспектыве хутчэй за ўсё не мае ніякай будучыні ў сэнсе фінансавага забеспячэння медыйнага. Я просто збіраю, так бы мовіць, людзей, якія без майго контенту, яны даўно згубілі б надзею ў прынцыпе на тое, што нешта адэкватнае можа паўстаць у беларускім серадовішчы. Мне здаецца, гэта моя, у тым ліку, функцыя, як бы гэта пафасна не гучала, моя функцыя ў беларускім інтэрнэце паказаць, што яшчэ не ўсё страчана. Людзям, якія так жа, як я, на момант 23-га, ці які гэта быў год, хутчэй 24-25 гадоў, калі мой канал стварыўся і пачынаў развівацца, якія так жа, як я, абсалютна расчараваліся абсалютна ва ўсім. У палітыцы беларускай, у жыцці ў Беларусі, у беларусах, расчараваліся у саміх сабе, расчараваліся, не ведаю, проста ў сваіх жыццёвых арыентырах. І вось гэтых расчараваных людзей я збіраю, каб зразумець, што у нас такіх расчараваных як бы шмат. І магчыма, адносна шмат, то бок на такі стрым набярэцца. Вось колькі нас зараз глядзіць чалавек? 15. Вось на стрым 15 чалавек такіх расчараваных набярэцца, якія праз свой вось гэты нігілізм у дачыненні да беларусаў, магчыма, праз некаторы шлях адмаўлення знойдуць калісьці зноў арыентыры, якія удыхнуць новае жыццё у тое, што мы называем беларускай справай. І ў тым ліку мой канал, ён з'явіўся адказам на маю расчараванасць ва ўсім гэтым. Не было б майго каналу, мне здаецца, я б ужо даўно адышоў ад усіх беларускіх справаў. Магчыма, спрабаваў сябе знайсці на польскім медыйным рынку. А магчыма, проста б кукаваў ІРЛ, займаўся б нечым іншым сваім маленькім лакальным. Прынамсі, я так бачу пафас свайго каналу. Так. У чалавека ёсць, дарэчы, прынамсі, адзін інстынкт, які укладываецца ў класычнае этылагічнае значэнне. Гэта інстынкт навучання мовы. А якім чынам ён укладаецца туды?
Не, у класычнае разуменне інстынкту не ўкладаецца, таму што чалавека трэба ўсё ж такі вучыць мове. Чалавек не прайшоўшы крытычны этап узаемадзеяння з наваколлем са сваімі бацькамі і аднагодкамі, проста з нейкім соцыумам, ён мове ніколі не навучыцца. Ці гэта сапраўды трэба агучваць? Калі дзіцяці з самага нараджэння заперці ў камеры, ніякай мове яно не навучыцца. Асабліва, калі вось у гэтыя самыя крытычныя перыяды, калі адбываецца моўны выбух у дзяцей 4-5 год, ён не атрымаў гэтага досведу камунікацыі. Таму не, класычнае гэта калі ў нас ёсць якая-небудзь аса ебаная, якая адкладае свае яйкі ў вусені, і гэта адбываецца абсалютна аўтаматычна, нават калі вусень лялечны, там эксперыментальны які-небудзь, ці калі мы забіраем гэтага вусеня, як-небудзь змяняем ягонае палажэнне, там забіраем гэтыя яйкі. Цыкл гэтых паводзінаў ён працягнецца. Вось гэта класычнае разуменне таго, што фіксавана паводзіны, калі яны запусціліся, яны будуць цягнуцца да канца, нягледзячы на знешнія абставіны, плюс да гэтага непатрэбнае ўзаемадзеянне са сваімі суродзічамі. Вось гэта класычнае разуменне інстынкту. Мова сюды не падпадае, то бок мова гэта акурат інстынкт у такім больш ліберальным значэнні гэтага слова, якое мае сэнс. Проста мае нейкую рэпрэзентацыю ў біялагічным свеце. Зноў ж такі, а хтосьці мог бы сказаць, што гэта не інстынкт, гэта безумоўны рэфлекс. Зноў ж такі, не зусім правільна, таму што безумоўны рэфлекс, ён прадугледжвае адлюстраванне. Всё роўна рэфлекс, ён ад слова reflection, то бок адлюстраванне таго, што арганізм ён адказвае на знешнія стымулы. І што гэтым тлумачыцца ягоныя паводзіны. Але сам па сабе арганізм, ён з'яўляецца актыўным актарам у паводзінах. Ён сам можа іх генераваць. Не заўсёды ён проста з'яўляецца такім правадніком паміж стымулам і рэакцыі. Але я не хачу проста гэтую тэму максімальна зараз развіваць, таму што ў нас гэтаму будзе прысвечаны пятнічны стрым. Усе прыходзьце туды размаўляць пра біхевіярызм, пра прыроджанае і набытае. Вось. Сёння давайте пра штосьці іншае. Не хочу спойлерыць. А што здарылася на апошнім стрыму? Ну, паглядзі ў запісе канцоўку. Ну, у Олега травма, видно же, что ему нужна помощь. Не ведаю. По-моему, он просто сам по себе таки. У Олега взорвалась жопа, и потом он взорвал жопу всем остальным. Так, замазал говном. Забрызгал. Френда убоёб, во что здарылася, за мат ссоры. Так. Ты по-белорусски говоришь или на украинском? Гэта у мяне расейская такая. Так, я бачыў толькі тыктокі Фрэна, дзе ён адказвае на нейкія пытанні ў форме з крыжамі. Вось трымаю ў галаве, што гэтую форму з крыжамі ён носіць разам з абібасамі на сваіх тонкіх нагах. Маргінес узяў на сябе вялікую місію, цаніце. Калі сур'ёзна маеш рацыю, твой канал дапамог не адчуваць сябе самотным сярод беларусікаў у эміграцыі. Ну вось. Вітаю, прывітанне рэаліты. Прынамсі, я так свой канал бачу. Можаце лічыць гэта пафасам, можаце лічыць, што я занадта шмат на сябе бяру, але я не бяру на сябе ніхуя. Я проста вяшчаю. Я просто... Вось я літаральна вам агучваю тыя ж самыя думкі, якія я ІРЛ выказваю людзям навокал сябе.
Я просто жыву і здымаю сябе на камеру. Таму што я па жыцці займаюся піздаболяй. І гэта крута. Асабліва, калі вакол гэтай піздаболі пачынаюць збірацца цікавыя людзі. І, ў прынцыпе, людзі. Спасибо, што есть. Так. Фрэндаўбаёб гэта тыпу не было зразумела ад пачатку. Я думаў, яго ад пачатку па рофлу звалі. Не... Ён не проста даўбаёб, ён мудак. У гэтым праблема. То бок, ён не проста дурачок, ён мразь. Вось. То бок, калі б у Олега Фрэна была палітычная ўлада, гэта быў бы самы, блядь, крывавы рэжым у гісторыі Беларусі. Без жартаў. Абсалютна. Што ён там сказаў такога, што аж звыш чалавека маянеза вывелі, аж цікава. Паглядзі стрым папярэдні. Проста канцовачку. Олег наўпрост разумова адсталы. Я ў гэтай пачвары спрабаваў спытаць за яго выказвання аб падзеях у Вільні 1991 рока, на што ён мне нават так і не мог адказаць. Паўтаруся, я да тупых людзей стаўлюся, ў прынцыпе, нармальна. Хуёва, калі тупыя людзі яшчэ і мразоты. Вось як у выпадку Олега Фрэна. Вось. Зноў ж такі, каму цікава, глядзіце мінулы стрым, ягоную канцоўку. Ну так я не пра тое, што чалавек у будучыні пасля 5-6 гадоў жыцця не вывучыць аніякую мову. Чалавек у дзяцінстве проста ўпітвае мову нават без узаемадзеяння з іншымі людзьмі, проста слухаючы бацькоў. Слуханне бацькоў гэта ўжо ўзаемадзеянне з іншымі людзьмі. Гэта не класычнае разуменне інстынкту. Класычнае разуменне інстынкту гэта, напрыклад, калі б з птушкамі гэта не заўсёды так працуе. Птушкі ўсё ж такі слухаюць спевы і складана сабе ўявіць, каб, хіба што ў эксперыментальных умовах птушку можна пасадзіць у якую-небудзь клетку у самоце, дзе яна не будзе чуць спеваў іншых птушак, але ў такім выпадку хутчэй варта было б задумацца, ці мы праводзім даследаванне па ўплыве спеваў суродзічаў гэтай птушкі на яе паводзіны, ці ўплыву ізаляцыі, сацыяльнай ізаляцыі. Хіба што мы залепім проста рты, блядь, усім іншым птушкам, што, гучыць насамрэч проста жахліва. Павыразаць ім іхнія гэтыя трахеі спецыфічныя. У іх жа няма галасавых звязак, у іх проста нейкая гэтая херня ў трахеі працуе такім чынам, што выдаюцца гукі. Не, класычнае разуменне гэта вось ёсць які-небудзь танец пчалы, і яна гэтаму танцу не вучыцца. Мурашкі якія-небудзь там. Ім часта нават не трэба вучыцца, каб выконваць некаторыя патэрны дзеянняў. Хаця, зноў ж такі, паўтаруся, сучаснае разуменне іхніх паводзінаў уключае тыя самыя мадыфікацыі. Тое, што яны ўсё ж такі так ці іначай здольныя свае інстынкты мадыфікаваць на працягу жыцця. Але гаворка ішла пра класычнае разуменне інстынкту. Олег Фрэн гэта літаральна Лукашенко, проста які топіць за БКА. Ну так, камуніст. Коммунист, який называет себя антикоммунистом. Я вижу его просто, что он ребенок, и все. Он даже ответил на это что-то типа «А ты взрослый?» Ну так только дети отвечают. Блять, Фрэн сказал, что ягоны падыход літаральна, что бабы яшчэ панараджаюць. Ён літаральна гэта сказаў, ён літаральна ў гэтым прызнаўся, блять. Просто паслухайце папярэдні стрым. Справа нават не ў тым, што ён інфантыл, ён проста людажэр ебаны.
Бля, я нават зараз адыйду, каб паглядзець, што там было на апоўнім стриме. Погляди. Короче, аниме зло, особенно аниме про коммунистов, вы после этого будете таким же ебанутым, как Олег. Тупо топ-10 аниме Betrayals. Так. Хотел зрабіць сябе твист на пінакаладу. Набыў бядронцы вяршкі кокосавыя ў слоіку металічным. Такая гаўніда без смаку, не набывайце. Доплаціце лепей і набудьце нармальныя вяршкі паўваткі. Ну, кокосавыя вяршкі гучыць як нейкая веганская дрысталава, шчыра кажучы. То бок гэта вяршкі ў тым жа сэнсе, у якім кокосавае, там пшанічнае, соевое молоко, гэта молоко. Вядома, лепей піць сапраўдную малочку. Я з фрэнам знаёмы з жыцці і скажу на асабістым досведзе, што ён перманентна такі і ніколі не змяняецца. Паглядзіце злую Таню, каб стацца такім жа, як і фрэн. Не, такім трэба нарадзіцца. Як казаў Лукашенко, прэзідэнтам трэба нарадзіцца. У што я таксама не іранічна, дарэчы, веру. Так, ладно, так тема сисек открыта в видосе или нет? Ну вот тему титик ты можешь открыть сам для себе, калі загуглишь просто вось спадарыню на экране и поглядишь. Усё ёсць у адкрытым доступе. Але у гэтым відэа порно-фрагменты были выразаны. Я не понимаю просто, в принципе, зачем... В смысле, как понять, как вам с этим живется? Если вас что-то не устраивает, идите и подтягивайте. Если вас все устраивает, нахуя вообще этот вопрос нужен? Ну, объективно, я не понимаю. Мне экспертиза, но я понимаю, что, наверное, если у вас, типа, есть возможность вдруг потом рожать детей... Ну, у меня есть. Задавайте пытанне. Мы обсуждали тему с репродуктологом, не у всех она есть. Типа, если у вас еще есть планы на детей каких-то, или, то, наверное, лучше потом уже как бы отстреляться. Ну, я для себя решила, что если, когда я рожу детей, желательно пачкой одного-второго, то потом я что-нибудь себе подтяну, возможно. Ну, как бы, мне кажется, что просто пересмотрели порно, и все думают, что там все очень классно, все стоит, как в овуляцию, все надутое. Я ведаю, по-моему, висячие титьки — это самое охуенное, что придумала эволюция. Вот это адаптация, блять, мне подобаецца. Висячие титяны. То бок не такие прямо вушы спаніелі, але трошки висячие. Каб яны яшчэ у розныя бакі разыходзіліся, як вочы Дарашэнкі. І тады рэальна хуяка падымаецца просто да столі дасягае. Кокосовые вяршкі ў коктейлі набываюцца для смаку кокоса збольшага. Можна замяняць, канешне, згушчонкай з дадаткам кокоса, але тэкстура пасля не такая вяршковая і няма пенкі. Ну, для пенкі я б прапанаваў выкарыстоўваць касцяковічскія камавікі, але, на жаль, доступ да іх пакуль што закрыты за жалезным занавесам беларускім. Спадзяюся, у канцы відэа прыйдзе фрэн і пачне ўсіх іх маркетаваць у сраку за дзядоў з быка. Блять, Олег Фрэн — гэта той тып людзей, які, калі б пабачыў расстрэл на свае ўласныя вочы, ён бы знепрытомніў, як гэты Гімлер, здаецца, калі ў Менску пабачыў расстрэлы габрэяў, страціў прытомнасць. По-мойму, гэта быў Гімлер. Калі памыляюся, напишите ў чаце. Бля, там реально не хватает 5-го человека Олега, он бы им показал им место, так, показал бы им свой висячы. Плюсую на кон сисек, вось, шарыш. Асабліва, калі цицькі без ліфону, яны яшчэ вісяць. Гэта адвал пизды. Ну, пожалуйста. То бок просто, ну, форма жаночай грудзі, яна на нейкім інстынктыўным узроўні выклікае узбуджэнне сексуальнае у мужчыны. Просто тое, як вось яна звісае, не ведаю. Гэта просто так ёсць. А вось гэта круглыя ціскі, гэта ўжо нешта нездаровае. Гэта азначае, што перад табой або транс, або цёлка без ціцек, або яна гэтыя ціцкі накачала, блядь.
якім-небудзь камавіком, блядь, ебаным силиконовым. Пластилиновые титьки такие. А калі титька звисае трошки, ты разумеешь, гэта натуральное все. Натуральное можно просто взять, присмоктаться, молочко, блядь, посмоктать з гэтай титишки. Ну, голую и в спортзал, где люди... Блядь, а что за мем с камавіком? Адкуль гэта пайшло? Блядь. Чал, табе ўсё трэба тлумачыць. Вось глядзі мае стрымы. Просто глядзі іх. Мне, дарэчы, трэба будзе стварыць спецыяльны плейліст на канале, у які я закіну ўсе стрымы, на якіх прысутнічаў Олег Фрэн. І тады, магчыма, вы зразумееце. То бок, калі іх паглядзець просто адзін за другім. І так, правильно пишут, читай про камавікі на канале Наступ Фрэна. Подписывайтесь все на Наступ Фрэна. Бля, в Ксюши такие сиськи. Якой Ксюша? А как ты объяснишь, что в порнухе огромные круглые сисяндры? Ну, як бы... У порнухе яшчэ сам по себе гук вырашае. Але я, напрыклад, таксама не люблю вось гэтыя круглыя, блядь, силиконовые титяндры. Стараюсь обыходзіць боком. Ну, а частка людей просто латентные гомосексуалисты. Таму им падабаюцца такие мужицкие титьки, у которых як бы 90% титьки гэта просто мышца, на якой гэтая титька расце. Бабы дорага плацяць, каб цыцкі силиконовыя рабілі так, каб яны трохі подвисали и выглядали натуральней. Вот. Ксюшенька, она постоянно говорит, что у нее огромные груди молочные. А яны не абавязкова павінны быць аграменныя, яны просто павінны мець жаночую форму. Разумееш? Люди моются в душе. Агромністыя титьки гэта таксама может быть проблемой. Смотрите. Ну, асабіста для мяне. Хотя... Просто, ведаеце, калі твае титьки агромністыя, ім складаней трымаць форму. І ім прасцей зрабіцца вушамі спаніеля. Ёсць такое адчуванне. Как выглядят реальные женщины. И мужчины, у которых тоже есть грудь, и она висит. Фрэн неіранічна паважай Райх за тое, што, маўляў, існавала палітыка таго, што ў першую чаргу секс маюць атрымаць эсэсаўцы. Літаральна яго словы. Ну, просто нейкі закамплексаваны мудак. Сиськи висят у мужиков, блядь. У некаторых так, у некаторых мужикоў цицькі яны большыя за жаночыя. Я лічу, што гэты смех іхні пра... як сказаць-то... прадыктаваны іхняй зайздрасцю. А то ты много грудей видел. Блять, чал, у эпоху интернета нескладана бачыць шмат грудей. Ёсць такая штука, порнуха, блять, нюцы, ведаеш, азнаёмся калі-небудзь, магчыма, адкрыеш для сябе новый свет. Не верю, можешь пиздеть сколько хочешь, но ты только в мужской бане видел висячие сиськи. Так, в мужчинской бане и у интернете. Давай дальше. Ну, дарэчы, вы літаральна можете просто по вуліцы прайсціся і, улічваючы сучасную моду, як бы, вы сустрэнеце на вуліцы дахуя жанчын, якія ходзяць у нейкай цішотцы без ліфону, без станіку. І, блядь, вы побачыце, як выглядае натуральная вісячая грудь. Просто літаральна форму будзе яшчэ, блядь, сасок нахуй выпіраць, як пеніс. Таму што жанчыны, яны пазбаўляюцца станікаў паступова. Ёсць такая тэндэнцыя. І не тое, каб яна толькі зараз пачалася. Да в интернете тебя пиздят, в реале все иначе. Ну ладно. Я спадзяюся, у реале у жанчыны ёсць пенис. Хватит, ты как маньяк сексуальный.
Адкуль ты ведаеш, што я не маньяк сексуальны? Магчыма, я маньяк, але не сексуальны. Все. Нет. А магчыма, я сексуальны, але не маньяк пры гэтым. Был ли комментарий или ситуация в сети, которые Лину действительно задели? Мабыць, у мяне самога ціські вісяць, адкуль вы ведаеце? Мне кажется, что-то было после подкаста в «Полчаса кардио», куда мы пришли с Никитой. Какое-то говнецо полилось, но благо у Никиты была супер закалка и супер вообще какая-то броня. Мое восхищение, на что я посмотрела и такая, ну ладно, если ему то и мне будет. Меня, кстати, когда меняют... Блин, мне трэба высмаркацца схадзіць. Пасядзіце пакуль, пачакайце трошки. Зараз прыйду. Слухайте, я так подумал, у нас же был видос на канале «Наш хлопчик» с подборкой хайлайтов Пазняка. Мабуть, мне пачаць ставить Пазняка у перабілках спецыяльна. Чаму б і не? Чаму б і не? Спадзяюся, там не будзе праблем з аўтарскім правам праз музыку. Вот, паслухайце, пакуль мяне не будзе. Нацыянальная ідэя сфармулявана і мае дэфініцыю як табліца множання. Это як двойчы два. Таму што яна мае пад сабой вялікую гісторыю. І гэта гісторыя сведчыць, што калі утвараецца нацыя, і калі яна змагаецца за сваё існаванне, за сваю незалежнасць, бо нацыі асабліва утвараліся і пачаліся тады, калі была вясна народаў і калі руйнаваліся імперіі. І вось тады ўсё гэта было сфармулявана. Ось, такім чынам, нацыянальная ідэя — гэта ідэя народа, аснаваная на яго тэрыторыі, на яго мове, на яго культуры, традыцыях, тэрыторыі, якая мае перад сабой задачу стварэння нацыянальнай дзяржавы. Вось гэта і ёсць нацыянальная ідэя. І калі нацыянальная дзяржава ствараецца, гэта значыць, што перамагла нацыянальная ідэя. І тады, калі існуе нацыянальная дзяржава, гэтая ідэя нацыянальная прадаўжае існаваць. Тады нацыя стараецца пабудаваць сваё жыццё, зыходзячы з сваёй нацыянальнай агульнасці, сваіх задач палітычных, эканамічных, культурных, але гэта ўжо тады, калі дасягнуты вышэйшы ўзровень, калі ёсць нацыянальная дзяржава. Так вот, калі коротка, нацыянальная ідэя — гэта ідэя народа, заснаваная на яго традыцыях, мове, культуры, тэрыторыі, і якая мае на мэце стварэнне нацыянальнай дзяржавы. Вось гэта дэфініцыя. І людзі, якія розным чынам выступаюць супраць нацыянальнай ідэі, за імі стаіць, скажем, каланіяльная палітыка, допустим, ці нейкая другая палітыка, якая ім не падабаецца дзеянне некаторых, скажем, палітычных сіл. Яны проста пачынаюць муціць ваду. Вот якая тут нацыянальная ідэя, вот сёння, вот заўтра, а якая была ў Ірландыі, якая ў Швейцарыі, якая то... Это ўсё з разлікам на людзей маладукаваных. Робіцца такая вот бадзяга, як у народзе кажуць. А на самай справе нацыянальная ідэя мае дастаткова дакладную дэфініцыю, дакладную, мае гістарычнае месца і мае гістарычны вопыт. Ён агульны, практычна ва ўсіх еўрапейскіх краін, але мае свае асаблівасці. Калі казаць пра нацыю,
Яшчэ на пачатку мінулага стагоддзя беларусы думалі, беларусы мы ці ўсё ж такі тутэйшыя. От з намі як у гэтай, калі паглядзець так, як вы зараз гаварылі? Значыць, усякую яву разглядаць у развіцці. А з'яву, звязаную з грамадствам, трэба разглядаць у гісторыі. Інакш проста немагчыма. Тому што нацыя – гэта з'ява гістарычная. Так вот, у Беларусі трэба разглядаць ад пачатку. А пачатак, это, як не парадаксальна, гэта свайго роду быў і канец. Нам трэба зрабіць якую-небудзь летнюю версію гэтай падборкі, таму што музыка яна не вельмі адпавядае пары году і таму, што адбываецца на вуліцы. Трэба, але я гэтым займацца не стану. Давайте лепей вы. Тэкс. Ну што ж, працягваем прагляд. Прывіт, што скажаш новага? Прывітанне, Пітмастер Бім, рады цябе бачыць. Што скажу новага? Новага ўжо шмат чаго сёння сказаў. Паглядзі ў запісе. Або пазадавай якія-небудзь свае пытанні. Вось, а пакуль што мы глядзім відэа. Ой, эсрэны, норм цыцкія. Я не бачыў цыцкія эсрэны. Магу толькі уяўляць іх сабе. Павінны быць нармальныя такія бок. У прынцыпе, ён такі хлопец у целе. Да-да, высморкаться помечтал о сиськах висячих и сразу убегать. Так, я пошел комовики давить. Там какие-то гадости про меня писали в интернетах. Я ни на что не обижалась никогда, потому что я постила свои... Блин, яна выглядае як моя клясная карацей, гэтая нахуй настаўніца ў школе, якая у нас была до 9 классы, просто 1 у 1. Уки для оценки на разных платформах с 13 лет. Что меня может вообще? Это некий такі, ведаеце, людзі, яны ўсе дзеляцца так ці іначай на тыпажы. Мяне падводзіць тое, што я не вельмі глыбока разбіраюся ў антрапалогіі, іначай я мог бы, думаю, нават іх ахарактарызаваць. Скалань этих людей. Да, ну правда. Потому что людей можно вельмі лёгка тыпалогізаваць, потому что, я думаю, не один я спотыкаўся ў сваім жыцці з тым, што ідзеш па вуліцы, бачыш нейкіх, там, не ведаю, сваіх аднагрупнікаў і разумееш, што ты такіх людзей падобных ужо сустракаў. Гэта як і ў сэнсе характару, і ў сэнсе знешнасці. Людзі, яны дзеляцца, яны не ўсе аднолькавыя, але яны дзеляцца на тыпы. Та пытання всі старі, калі каляба з франкотыком. Я, дарэчы, думаў, магчыма, калі не атрымаецца з нейкім іншым калаб заладзіць, магчыма, яму напісаць. Але, наколькі я разумею, франкотык ён ніхуя не стрыміць. То бок гэта чарговая такая, патухшая зорка інтэрнэту, якую выводзіць на стрым, гэта мінус гледачы, мінус аўдыторыя, мінус усё нахуй. Плюс ён яшчэ прыйдзе, будзе апраўдоўваць валынскую разню, нахуй нам яно трэба, правільна. Таму што ўсе аргументы, якія я мог пачуць, я ўжо пачуў, мяне не цікава, далей у гэтай тэме капашыцца. Хіба што з нейкімі сапраўды медыйнымі людзьмі, а франкотык ён ніхуя не медыйны. С 13 лет была общительной, ого, круто. Так. Был момент один, который меня триггерил, когда мне писали, что я похожа на Наташу Королеву. Я думала, Наташу Орейро. Тебя это расстроило?
Ну, меня Это не расстраивало похоже. это, потому что, ну, блин, ну, камон, какая Наташа Королева? Ну, красиво. Ну, женщина она тоже. Ну, они реально перепутали с Арейра. Ну, как бы, очевидно. Блять, нема подобенства. Мариночка, Посмотри. а тебя-то Мне полощет каждое утро меня полощет. Ну, я уже... Да. Базовый минимум. Да вырабатывается иммунитет просто. Нет. Нет, Расстраиваешься? нет, я блокирую. Все. Молодец, класс. Больше Нет, нет. Ну, гэта правильно, да рэчы. Хейтараў трэба блікаваць заўсёды. Базыч на зв'язок выйшаў. Так, я чуў пра Базыча. Я быў на адным з ягоных стрымоў. Рады за яго, што жывы, здаровы. Але, на жаль, ён каментароў ніякіх не дае па сітуацыі. А было б цікава паслухаць. Базыч, дарэчы, у нас Базыч таксама ёсць у прыватным чаце. Долучайтеся. Как относишься к типам по типу белорусияна, диссидент и белорусский жаунер в контексте темы белорусских коллаборационистов? Насколько в вашем змагарском лагере такие типы вообще почитаются? Я не асабліва прыпісваю сябе да нейкага змагарскага лагеру. Наконт беларускіх калабарацыяністаў усё вельмі проста. У выпадках, калі яны здзяйснялі нейкія задакументаваныя злачынствы, мы павінны іх асуджаць. У выпадках, калі не, мы павінны зразумець іх у тых абставінах акупацыйных, у якіх яны апынуліся. І некаторых з гэтых людзей нават прызнаць часткай нашага нацыянальнага міту, такіх людзей, як Францішак Аляхновіч, ці людзей, якія стваралі беларускую незалежніцкую партыю і змагаліся ў тым ліку супраць немцаў. Агулам мне не вельмі падабаецца, што пад беларускімі калабарацыяністамі успрымаюцца менавіта беларусы, якія пайшлі на супрацу з немцамі. Магчыма, ты меў на ўвазе не гэта, магчыма, ты меў на ўвазе ў тым ліку, што савецкія чырвонаармейцы беларускія гэта былі калабаранты. Ну вось, па-мойму, калабарацыя з немцамі, яна была больш легітымнай, чым з саветамі. Прынамсі, для людзей, якія жылі ва ўсходняй Беларусі, якія адчулі на сабе ціск савецкага рэжыму, у якіх пазабівалі сваякоў, павысылалі іх у Сібір, якіх раскулачылі, усё пазабіралі, прывязалі да калхозаў і сказалі смактаць: працуй, гой. Не, ну, калі мы ўжо займаемся гэтым навешваннем цэтлікаў, то давайте навешваць на ўсіх: калабарацыяністы нямецкія, калабарацыяністы савецкія. Дрэнна быць калабарацыяністам, але ў беларусаў проста не было дзяржавы сваёй. У гэтым праблема. То бок, тым жа палякам нашмат прасцей было не быць калабарантамі, улічваючы іхні досвед міжваеннай дзяржавы другой Рэчы Паспалітай, якая дазволіла ім сфармаваць нейкую больш-менш надзейную сетку падполля. А у беларусаў нічога падобнага не было. Беларусы маглі толькі далучацца да розных дзяржаўных праектаў, а паколькі беларусы знаходзіліся ў розныя перыяды ў складзе розных дзяржаваў, яны маглі быць адданымі, быць лаяльнымі або проста выкарыстоўваць розныя дзяржавы ў розных сітуацыях у сваіх інтарэсах. А наконт беларусіяна, дысідэнта, беларускага жаўнера можаш у іх параспытваць пра іхняе меркаванне. Але там колаба не вийде, скоріше за все. З Базілевичем? Не ведаю. Ну, похоже.
Не похоже. Относимся. Я думаю, коментарі публічно на ту тему йому не варто задавати. Ну, так, ён ж застаўся ва Ўкраіне, наколькі мне вядома. А значыць, ён не можа проста фізычна нічога на гэтую тэму піздануць, каб не сесці на вядомую шкляную ёмкасць. Як думаеш, чого білоруси так швидко втратили ідентичність? По-моему, мне гэтае пытанне калісьці ўжо задавалі, і я адказваў так же, як і адкажу зараз, з чаго ты ўзяў, што ў беларусаў у прынцыпе калісьці была ідэнтычнасць, каб яе страчваць. Гэта вялікае дапушчэнне. Чого її так швидко вимили? Ну, таму што яе не было. У гэтым праблема. Нормально, что они, белорусияне, диссидент, жаўнер, романтизуют фашиков. Беларусіяна, дисидент і жаўнер займаюцца рознымі рэчамі ў інтэрнэце. То бок дисидент, ён мудак, нават без таго, што ён там кагосьці романтызуе. Беларусіяна, ён больш накіраваў сваю дзейнасць на тое, каб калабаранты з немцамі яны ўспрымаліся, ну, прынамсі, на тым жа ўзроўні, як калабаранты з саветамі. Гэта ягонае меркаванне, якое ён выказваў у тым ліку на маіх трансляцыях. А беларускі жаўнер, я за ім асабліва не сачу, я не ведаю, чым ён займаецца. З таго, што я бачыў на ягоным канале, гэта збольшага проста нейкія гістарычныя звесткі, фотаздымкі, дакументалістыка. Ну і калі камусьці падабаецца такая эстэтыка, што ў гэтым дрэнна гэта. І я папрашу не ўжываць савецкі цэтлік фашыкі ў дачыненні да немцаў і нямецкіх калабарацыяністаў, якія былі нацыстамі, а значыць нацыянал-сацыялістамі. То бок напалову былі такімі ж сацыялістамі, як і саўкі. Што стараліся вымываць з палітычнага дыскурсу ў Савецкім Саюзе. І таму той же самы Васіль Быкаў пісаў у сваіх кніжках у тым жа Сотнікаве пра нямецкіх фашысцкіх захопнікаў, а не пра нацыстаў. Таму што ў Савецкім Саюзе было не прынята вылучаць нейкі асобны нацызм нямецкі. Таму што, ну, адразу паўстае пытанне, што такое нацызм. І апыняецца, што нацызм гэта скарачэнне ад нацыянал-сацыялізм. І тут ужо робіцца зусім няёмка для савецкіх палітрукоў і ідэолягаў. Я хочу, чтобы с Линой у тебя был стрим, и там вы обсудили форму половых органов и инстинкты тоже. Я думаю, яна ніколі ў жыцці не пагодзіцца на такі фармат. Я думаю, яе фармат гэта выключна такая студыйная хуйня з мікрафонамі па $1 мільён і студыяй за столькі ж, блядь, аренду. Я галоўны романтызатор дадзенай тэматыкі. Окей. А в общем этом вашем эфире ты же не блокируешь сама? Блокирую. А, у тебя есть такая функция? Да. Я не могу заблокировать своего соведущего, но, к счастью, он редко опускается до комментариев моей внешности. Но я прекратила. Але яна памятае ўсе выпадкі, калі ён пракаментаваў нейкім чынам яе знешнасць, і ён за ўсе гэтыя выпадкі адкажа, калі прыйдзе час рэвалюцыі. Я реально слушала, я прислушалась к обратной связи, я пыталась понять критические комментарии, одеться так, одеться иначе. Я поняла, что я никогда не удовлетворю людей в интернете, абсолютно, никогда. Не, гэта правильно. Трэба просто адразу баніць даўбаёбаў, якія прыходзяць на твае трансляцыі, ніхуя табе не плоцяць грошай, і лічыць, што ты павінен перад імі скакаць, блядь, як клоун, нахуй. Просто не ведаю, жонгляваць шарыкамі, нахуй. Набирать воду ў рот і шчокі, блядь, надуваць, не ведаю, скакаць праз вогненныя кольцы, і ўсё гэта за бясплатна. Яшчэ пры гэтым выглядаць добра, гук добры зрабіць, падрубіць студыю, блядь, нахуй, усялякія гэтыя мікшеры
Ну, тое, што любяць у нас у шоу беларускіх незалежных панабраць грошай з грантамі і потым пусціць іх на нейкую студыйную хуйню. І потым праекты праз гэта зачыняюцца, бо ў іх грошы скончваюцца. Адразу трэба даўбаёбаў усялякіх саўкоў, якія не разумеюць стасункі рыначныя, якія не разумеюць, што каб атрымаць добры контент, трэба за яго заплаціць, а іх трэба баніць пермачом вось з першых жа словаў. І ты такім чынам толькі палепшыш сваю сітуацыю, таму што людзі, якія будуць прыходзіць у твой чат, яны будуць бачыць, што тут сядзяць людзі, якія могуць там сфармуляваць хаця б сказ, каб яго можна было прачытаць з разуменнем, адказаць на яго нешта. То бок, у прынцыпе, утульны чат, у мяне утульны чат. Мяне перыядычна просяць там пакінуць фрыкаў, не баніць па тыпу бабкі з нікнеймам «Наша возьме», якая сядзела тут некалькі апошніх трансляцыяў. Але гэта людзі проста спецыяльна ў такіх лабараторных цеплічных умовах просяць пакінуць аднаго фрыка, каб над ім сістэматычна смяяцца. Гэта іншае. А вось калі ў цябе ўвесь чат, гэта проста нейкія бедныя підарасы, блядь, мудакі з прэтэнзіямі, то трэба іх баніць. І ты ад гэтага толькі набудзеш. Таму што ў такі чат пісаць нармальным людзям ніколі не захочацца. Поэтому я просто начала их блокировать. Моя жизнь никогда не была такой прекрасной. Никогда. The same situation. Я просто помню, как бы Это база. Прошла публикация на «Комсомольской правде» о том, как я вышла замуж, чихнула, что-то еще. И после этого не существует никого, кто бы мог мне сказать что-то более ужасное, чем «Комсомольская правда». Поэтому едем дальше. Кто чаще хейтит, мужчины или женщины? Все, но мне кажется, что у меня просто статистика аккаунта такая, что там больше мужчин, поэтому я думаю, мужчины все-таки. Ну, в общем, мужчины, которые пишут такие хейтерские комментарии женской внешности, задумайтесь. Ведаеце, як казаў Гоблін, грамотна падпушчаны ідыёт забаўляе публіку. Вось я кіруюся гэтай фразай. Может быть, давно. У сваёй мадэрацыі і стрымерскай творчасці. Ну, пора уже от этих женщин Мужчины, как-то... которые пишут комментарии, идите на работу. Реально, займитесь чем-нибудь. Как вы научились справляться с хейтом? Да, Никак ответили, да. Никак, все. Заблокировали. Правильно работать, блядь. Хто мне будзе данаціць? Вось сёння у гэтым месяцы пройшло не катастрафічна мало донатаў, пры тым, што прайшла амаль палова. І я закликаю вас, працуйте, гои! Едем дальше. Это будет реально похоже сегодня на пресс-конференцию, потому что мы решили впервые показать гостю, которую будем записывать, и получили шквал вопросов. Да, поэтому начинается, как это называется, когда вопрос-ответ? Брифинг. Блиц, скорость. Ask.fm. Мы вернулись к истокам. Ask.fm. Боже, как хорошо. Когда была молодая, были еще анонимные мнения ВКонтакте. Ask.fm я уже не застала. Когда была молодая. У нас разница год. Ну о чем Не ты? год. Ask.fm гэта, по-моему, была спецыяльная соцсетка для жанчын, дзе яны шукалі сабе мужчынскай увагі, дзе усялякія сімпы маглі ім напісаць пытанні, і яны адказвалі. Прычым рэальна, блядь, у любой там нейкай бамжацкай патаскухі заўсёды была цэлая старонка, і нават некалькі старонак запоўненыя пытаннямі ад іхніх сімпоў, ад людзей, якія на іх драчылі. Была такая з'ява, я яшчэ памятаю. Ладно, почему? Калі мы пра адзін і той же сайт кажам, я не ўпэўнены, але, по-моему, ён так называўся. Как вам кажется, женская сексуальность до сих пор вызывает столько агрессии? У кого? Маргинес, что думаешь о снятии яблока? Мне больше груши подобаются. Какой нахуй Ask.fm, им всем плюс 40, они ебанулись. Ты не разумеешь, яны маладыя, гэта маладая Беларусь, моладзевы контент. Там не уточняется. Я упэўнены, што яны свой грант атрымалі хутчэй за ўсё пад нешта такое, тыпу моладзевы контент, кавай.
другим, я не Ну, знаю. я так понимаю, что это как раз вот эти. Прогрессивненько, молодевенько, стыльненько. І маладыя людзі на экране, усім з которых, блядь, 35+, як бы ўжо даўным-даўно. Эти заводные ребята, которые... Заводные апельсины. Которым не нравится, что Которым вы- не дают таких Которым красивых женщин. не дают, и они с помощью вот этих крючков, хейта и уловок пытаются Привлечь приблизиться внимание. и почувствовать свою какую-то, не знаю... Хоть какой-то отклик получить Да, от богини. да. Ну, подождите, а если это женщина, она пишет, ну, что-то голожопое в Инстаграме. Очень хочется ей Почему самой быть такая голожопой. юбка короткая? Ей самой хоть Так. А калі людзі пішуць, блядь, нахуй паляк у чарговы раз пабіў украінца на вуліцы за тое, што ён размаўляў па-украінску. Яны гэта пішуць таму, што яны самі хацелі пабіць украінца. Калі людзі пра вар'ятаў, якія ходзяць па вуліцы і гарлапаняць і сруць, блядь, у сметніцу, кажуць, што яны ебанутыя і такіх людзей не павінна быць на вуліцы, ім таксама зайздросцяць і хочуць быць як яны. То бок любая крытыка, у прынцыпе, да любой асобы у медыа гэта патаемная зайздрасць. Таму што яны таксама хочуць так. Ці я правільна зразумеў пасыл. А як жа ў шлюх падгарае срака ад таго, што іх называюць шлюхамі? Зайздрасць. хочется быть голожопой, просто это недоступная функция для человека с Ой, табу. не знаю, мне писали недавно комментарий под рилсом с анонсом нашего подкаста, кстати, да, приходите 26 мая на полчаса карте. Почему не голожопая? Нет, наоборот, написали, онлифанщица дали слово, она будет вести подкаст. И вы за это еще и заплатите, более того, да. А, вы за это заплатите? Сукины дети. На страшном суде, твари. Так же, как и на моем OnlyFans когда-то. Второе... Ну тут няма чаго дадаць, сапраўды, людзі, якія плоцяць за гэта грошы, вы гоі, вы заслугоўваеце такое. То бок гэтыя жанчыны ўсе яны існуюць і вядуць сваю медыйную дзейнасць выключна за кошт таго, што знаходзіцца дадатковая колькасць мужикоў, тупых, блядь, і з нізкай самаацэнкай, якія гатовыя за гэта плаціць. Вы самі ў гэтым вінаватыя. А яны робяць усё абсалютна правільна. Яны правільна смокчуць з вас грошы, правільна на вас зарабляюць. Таму што калі яны на вас не заробяць, то заробяць хто-небудзь іншы. Лепей хай дома, чым з кім-небудзь на вуліцы за гаражамі, як то кажуць. Міленіяльскі юмор, божа, дай мне сіл. Я вот завідую ім. Но я таксама хацеў бы такія сабе калготачкі. У меня всегда вопрос. Я вось просто ў дзіцячым садку хадзіў у калготках, і я сумую па тым часе. Хачу і зараз так хадзіць. Вы негодуете или... А гэта асуджаецца ў патрыархальным грамадстве. Мне не даюць волі. Обещайтесь, в чем как бы тут... Там надо на смайлик в конце надо смотреть, чтобы понять. А я не знаю. Там про OnlyFans у нас вот целый блок. Да, там вообще. огромный блок. Ну, я не сомневался, что у вас целый блок, блять, про один только OnlyFans. Давайте же приступим. О, давайте. Давайте. Как раз, что для тебя значит слово «достоинство»? Достоинство. О! О, достоинство, блядь. Ебать. Гэта вось ведаеце, як рэакцыя ў людзей была на слово лапідарны ад пазняка, вось прыкладна падобнае. То бок ужо састарэлае слово, не адпавядаючы сучасным умовам. Можно обсудить... Настя, подводка, Топ. Как раз! Тут вопрос про то, как общество клеймит женщин за то, что они не прячут свое тело. А должны? Нет, конечно. Господи, мне просто горит жопа прямо здесь. Я недавно начала смотреть сериал у Марго «Проблемы с деньгами». Офигенный. О, да, Там про кстати.
Бля. Замовьте что-нибудь по другой чарзе, блядь, как вы заебали, нахуй. Я не хочу это глядеть, это просто нахуй минус интеллект, дебаф, блядь. Я буду целый тыдень ходить тупым, нахуй, как после лоботомии, блядь. Колготки на взрослых есть, зимой имба. Ну, я боюсь асуджэння з боку патрыархаў гэтага патрыархальнага патрыархату. Вітаю, Мазыч, прывітанне. Заданаць, калі ласка, по другой чарзе на что-нибудь. Мать-одиночку, которая от ребенка, который отказывается отец, и она начинает вести свой... Бля, сериал про тёлку, которая родила от учителя и стала OnlyFans моделью, чтобы деньги зарабатывать. Ай, пизда, блядь. Ну, я по назве уже ўсё зразумеў, то бок чалавек, які пачаў глядзець, называў, блядь, пачаў глядзець сериал з назвай Марго Робі, блядь, патрабуецца новы дзелдак. Ён ужо так. Ён страчаны. OnlyFans, потому что она, ну, как бы, она... Вообще там такая ситуация, что она студентка, он ее профессор в универе, и родители заплатили за ее обучение, и, короче, она от него рожает, он говорит, не хочу тебя знать, и вообще вали из этого универа, видеть тебя здесь не хочу. Ну и как бы на работу ее никто не берет, потому что у нее грудной ребенок на руках, и она заводит страничку в OnlyFans. И в какой-то момент об этом узнает ее мама, и там вот такой разговор, там, где твое достоинство и бла-бла-бла. То есть почему вообще, откуда такие установки, да, что когда женщина как-то распоряжается своим телом, как хочет, то это значит, что у нее нет достоинства. Я думаю, что достоинство не имеет ничего общего с голой жопой. Извините, пожалуйста. Абсолютно ничего. Начало вопроса повтори, пожалуйста. Все это. Да, это так и есть, да, что типа что для тебя... Жиза, девочки, ставим плюс. Так, девочки в чате ставим плюс. Достоинство. Покажите, кольки у вас. В контексте работы, если, ну, работа имеется, видимо, OnlyFans. Можно я похейчу, нет, в этот момент Славку Комиссаренко нашего чехвощу? Потому что для меня достоинство было бы не хейтить публично женщину, которую ты выбрал себе в партнерши, которая работала на OnlyFans, обсудить ситуацию... Вебкам, да. Окей. Так, а вось сказаць яму аб гэтым перад пачаткам стасункаў, гэта вось не трэба было зрабіць, так, то бок дастойныя паводзіны, гэта паводзіны, у якіх ты хлусіш свайму мужу, не дагаворваеш яму, а потым ён, блядь, даведваецца аб гэтым з сеціва, у яго заканамерна гарыць срака, і ты кажаш, блядь, ну, а гэта, у прынцыпе, не твоя справа, нахуй, чым я займалася да таго, як увайшла з табою стасункі. Блядь, так, мабыць, гэта прынцыповае, нахуй, для мяне пытанне, каб моя цёлка не была онліфаншчыцай, нахуй. Ну і для камісарынкі, відавочна, таксама гэта было прынцыпова. Ён даведаўся пра гэта, і ўсё, блядь. Срака паляцела на луну. Я яго магу зразумець. Мазач, я не прапаную абмяркоўваць гэтую тэму, але Хврэн тады не сказаў нічога экстрэмальнага ці абразлівага. Ягоны пункт гледжання, які мае права на існаванне. Дарма тут у чаце пішуць, якая ён мразіна і ўсё такое, гэта проста гон. А можна якія-небудзь аргументы? То бок, ну... Ты на папярэднім стрыме мне пісаў, я не спрабую цябе пераканаць. Цяпер ты прыйшоў і мяне пераконваеш, блядь, што насамрэч Фрэн не сказаў нічога гідкага. А ён сказаў...
Я, магчыма, неясна выразіўся. Для мяне людзі, для якіх чалавечае жыццё не мае каштоўнасці, якія гатовыя распараджацца чужымі жыццямі на карысць сваіх нейкіх ебанутых амбіцыяў, тады, калі гэта абсалютна не мае ніякай патрэбы, гэта мразі, блядь. І калі ты лічыш іначай, то ў нас проста з табой не супадаюць фундаментальныя маральныя каштоўнасці. Няма сэнсу мяне пераконваць у гэтым. Ты просто будзеш для мяне мраззю, блядь, амаральнай. Адна справа, калі чалавек ахвяруе сваім жыццём дзеля сваіх амбіцыяў, і іншая справа, калі ён ахвяруе жыццямі чужых людзей і апраўдоўвае гэтае ахвяраванне, абсалютна бессэнсоўнае. Я лічу, што гэта мразотніцтва. Ты можаш лічыць іначай. Мне на гэта похуй, блядь. Так што не ваюйце адно за адным. Я абыдуся як-небудзь без тваіх ахуительных парадаў. Ідзі нахуй. Опустили Маргинеза. Да опустили, блядь, чарговы раз. Затроллили, блядь. І зараз яшчэ напішу, што гэта іронія была. Помолчи, мужло угнетатель. Да я і так готовы просто моўчкі глядзець. Калі ласка, глянь апошні пост на дысідэнце. А что там такое? Где гэты памблос? Дякую. Человек ни разу не позер, а ни разу не мудак, блядь. Гэта я просто нагаворваю на святога, нахуй. Нічога не разумею. А ён просто рэалістычна глядзіць на рэчы, на тое, што без ахвяраў ніякай перамогі не будзе. Гэта я просто дурачок, соя, левак. Калі ты не лічыш, што дзеля дасягнення тваіх мэтаў трэба абавязкова, каб дзяўчынку раздавіла танкам, то ты левак, соя. Вось. Такая пазіцыя правых на сённяшні дзень. Антыкамуністаў. А я напомню, что Маргинез выбрал $1, а не свободу для мамы Олега от коммунистической партии. Никто не дает теперь. Не буду пераконваць тое, што ты яму прыпісваеш, ён не казаў, калі што. Ён казаў. Ён сказаў, бабы яшчэ панараджаюць. Я яму задаў прамое пытанне, Олег. То бок ты кажаш, што бабы яшчэ панараджаюць. Ён кажа, так. Блять, пераглядзі гэты фрагмент стрыму. Блять, не бесі мяне нахуй. Як вы заебали, блять, паглядзіце стрым нахуй, блять. Пажадана увесь фрагмент з фрэнам, але можна канцоўку проста, дзе мы абмяркоўваем гэтае пытанне ахвяраў. Як ты мяне бесіш, блять? Яму дасталі мазгі і зрабілі шнар на галаве з-за гэтага. Так, яму дасталі частку мозгу, якая адказвае за элементарную эмпатыю, не ведаю. Лоботамію зрабілі. А магчыма, яму проста выразалі зону брака, каб ён перастаў пиздзець. Я тут гляджу у яго акурат левае паўшар'е, то бок маглі рэальна дастаць зону брака, каб яго нарэшце заткнуць нахуй. Ну, как бы работал на вебкам, обсудить все внутри семьи, а не выносить это в стендап и в публично от нее отрекаться. К слову... Меня бесит, что люди, блядь,
людзі, блядь, на аснове нейкага адназначнага матэрыялу, дзе было заданае прамое пытанне, атрыманы прамы адказ, пачынаюць спекуляваць, казаць мне, што я нешта неправільна зразумеў, блядь. Просто пераглядзіце гэты фрагмент стрыму. Барацьба вядзе да ахвяраў, гэта не навіна. Пайшоў нахуй, блядь. Просто долбоёб, блядь. Гэта троллінг тупасцю. Чалавек просто не разумее, пра што я кажу, якую пазіцыю я адстойваю, не глядзеў стрым, блядь, у той момант, або глядзеў спецыяльна робіць выгляд, што гэтага не было сказана. Ідзі нахуй. Я цябе не хачу бачыць больш на сваім канале. Про достоинство. Что Мы знаем о достоинстве. мы знаем о достоинстве, в принципе? Вообще, слава минус вайп. Это вообще очень странно. Small dick Ты помнишь эту историю? Да я помню, для меня просто это очень странно в принципе. Начиная от момента, когда я не знал, до момента, когда вы через 2 дня развелись. И вот это очень... Потому что люди в интернете, какие-то люди, Осудили которые тебя. тебе пишут, тебя тоже осуждают за всякую херню, осудили женщину, которую ты выбрал в Осудили партнер. твой выбор, Ужасно, ужасно. И ты ужасно. такой, Хочется блевать. не с ней, не вебкамщицу. Это Нет, вот к ужасно. части Никиты после этого кейса, по-моему, был подкаст как раз. Да, был. И то, как люди ожидали, что он что-нибудь скажет такое я глубоко осуждала, философское, типа. Ну вообще, Он и просто сидит со нормальный мной за одним чувак, столом. он просто нормальный. Вот и все. Вот и не ссыкло. Как ты пришла в OnlyFans, и нужно ли было на это как-то решиться? Изменилось ли твое восприятие себя и восприятие тебя окружающими? Есть ли среди знакомых люди, которые смущаются твоего вида деятельности? Можно, Ну, ты- чтобы вы быстро давайте по сказали, очереди что такое вопросы. OnlyFans? Смолдик Энерджи в чате произошел. Ебать ебларусню. Мяне заебали гэтыя макіявелі, блядь, недоробленыя. Просто нейкія бомжы, блядь. Якія будуць мяне пераконваць, нахуй, што я пачуў нешта неправільна. Пры тым, што мы гаворым пра мой стрым, пра дыскусію, у якой я удзельнічаў, блядь. У якой я прамыя пытанні задаваў спецыяльна, каб не дапусціць нейкіх неправільных інтэрпрэтацыяў. У прынцыпе, інтэрпрэтацыйнасці выказвання ў Алега. Калі вы лічыце, што у тэзісе бабы яшчэ панараджаюць, ёсць нейкае другое дно, то вы проста знаходзіцеся на другім інтэлектуальным дне. Прабачце, у мяне для вас іншых навін няма. Вы тупы, блядь. В очереди вопросы, потому что я не запоминаю их подряд. А что такое OnlyFans? В общем, как ты пришла в OnlyFans, и нужно было на это как-то решиться? Мгм. И что Можна зрабіць ахвяру, якая спрычыніцца да чагосьці вялікага, чагосьці вартага, а можна проста памерці, блядь, і сваіх дзяцей з сабой забраць. І гэта будзе не мець ніякага сэнсу. Разумееце падзел, блядь? Ёсць ахвяры вартыя таго, каб іх здзяйсняць. Ёсць ахвяры, якія вынікаюць з дурасці, нахуй. З дурасці, блядь. З таго, што людзі тупыя, нахуй. Тупыя, блядь, без галавы, нахуй, нарадзіліся, блядь. Галаўныя ампутанты. Ёсць такія людзі. такое И OnlyFans? что такое? Я не уверена, потому что Это все знают. площадка, которая появилась, по-моему, если я не ошибаюсь, в ковид. И изначально она себя зарекомендовала и была создана для Газлайт, суки, твари, реально заебали, блядь. Просто нахуй. На кожным стрыме абавязкова трэба мне падпаліць ачко сваёй тупой хуйнёй, блядь, у чаце. работниц, которые в ковид не могли никак зарабатывать деньги. І потым кажуць, не тильтуй, блядь, все нормально. Долбоёбы, блядь, тыпу іх меншасць. Нават сюды, блядь, дабраліся, пидорасы. Иди, блядь, сдохни, пидор. С помощью OnlyFans. Ахвяруй собой, давай, наперад, нахуй. Иди штурмуй мяжу з Беларусю. Хай тебе там так само раздавить який-нибудь кукан, блядь.
доступ к тому, чтобы продавать свой контент, не знаю, whatever. Нужно ли было мне решаться? Нет, не нужно было, потому что до этого у меня был Patreon, и я снимала снюс лет 20, что-то такое. Абсолютно нет. Изменилось ли твое восприятие себя и восприятие тебя окружающими? Восприятия себя нет, восприятие меня окружающими, да, 100%. И я думаю, что если бы я была помоложе, возможно, помладше, и начинала бы это тупо ради денег, то, наверное, это бы сильно ударило по самооценке, не знаю, самоценности, вообще, в принципе, ощущению себя, потому что, я думаю, девочки, которые приходят туда просто, чтобы заработать денег с иллюзиями красивой жизни, что это легкие деньги, у всех до сих пор есть иллюзия, что это очень легкие, быстрые деньги. Достаточно просто нажать кнопку «Зарегистрироваться», и у тебя просто все тебя захотят, все захотят купить, не знаю, жопу свою сфоткала, все, 1 000 000 евро, долларов, США. Нет, так это не работает, к сожалению. Это такая же платформа, такая же соцсеть. Принцип такой же. Тебе нужно... Я б лепей апынуўся ў адным пакоі з гэтымі жанчынамі і быў бы вымушаны з імі пиздзець наступныя некалькі гадзінаў, вось як на стрыме, чым з такімі підарасамі, як вось ты, блядь, долбаёб у чаце, і Олег Френ. Вдаваться в подробности. З вас толькі, блядь, у інтэрнэце ўгараць. У рэальнасці я б ворагу не пожадаў з вами спаткацца. Очень много выебать, чтобы хоть... Просто, блядь, ебанутые скоты. Кто-то? Вам место у дурдоме. Бля, в каком обществе росли они? Просто у нас и в школе всегда осуждали таких девочек. Как, блядь, такое может быть? Яны, хутчэй за ўсё, росли у непаўнавартасных сем'ях. І былі пакрыўджаныя на сваіх айцоў, якія іх кінулі з іхнімі мамкамі, РСПшкамі. Захотел хоть что-то купить. Это классичная ситуация. Не говоря уже там про богатую лакшери жизнь. Есть ли среди знакомых люди, которые смущаются твоего вида деятельности? Нет. Может быть, они мне об этом не говорят, я не знаю, но нет. Оправдал ли себя OnlyFans? Что тебе дала эта работа, а что забрала? Плюсы и минусы? И я даже не знаю, как отвечать. Дала деньги. Это много денег? Нормально. Ну, я не пошла в порно. Если бы пошла, то было бы еще больше. Вестимо. Мне кажется, в том жанре, в котором я... Вместимо. Лиза, привітання. Ось як ти думаєш? Вместимо? Осталось, давайте так, будет без цифр, но я просто задам какую-то рамку. В том жанре, в котором я осталась, ню и эротическая фотография, это достаточно. И выше среднего, я бы сказала. Что дала и что забрала? Работа, да? Дала деньги, ответила, забрала. У меня началось выгорание в августе 25-го года, очень сильное. Но слава богу, что я поймала бедненькая, себя. Бедненькая, ты вытащила оттуда, как Мюнхгаузен, за волосы себя. Пришла к своему мужу и сказала, что я... Яе ўзнікла выгаранне праз тое, што яна не могла прыняць сваё цело. Вы павінны зразумець гэтую праблему белых людей. Беру бессрочный отпуск, и мне все равно, потому что, ну, мы либо окажемся в каком-то дерьме, либо нам нужно спасаться бегством. Извини, пожалуйста, но я задам этот вопрос, потому что его зададут все равно в комментариях. Что такое выгорание в работе нью-модель? Что такое выгорание? Так, что такое выгорание? Что такое выгорание, мы как знаем, но, знаешь, это звучит из серии, да, вот я могу рассказать, что как это? я это почувствовала, не знаю, как это. Ты ездишь в Португалию, фотографируешься на море, типа, в чем твоя проблема, Женя? Поясни этим тупым мужикам, что ты устала фоткаться в Португалии. Ха-ха-ха. Фоткаешься голенько, без трусов. Наверное, в том, что фотография для меня была и остается чем-то легким. Ты сам попробуй зарабатывать грудьми, а потом говори. Я готова зараблять грудьми Лизы Прокопчик. Чем-то
каким-то пространством для творчества все равно должен оставаться воздух для меня. Так, а когда это становится конвейером, и ты должен сниматься, когда тебе плохо, ты болеешь, ты не работаешь на агентстве, я работала сама. Не знаю, у тебя месячные, ты вся в прыщах, ты не хочешь вообще ничего, а тебе нужно ебашить контент, потому что, ну, твоя работа, у тебя не Пиздец. будет оплачиваемого Блин. отпуска или выходных. Реально трудная ситуация. Всегда, и какой айтишник, извините, простите, ты отвечаешь за все сама, и за свои страховки, за свой доход, и за свои минусы на счету. Поэтому вот в этом заключается выгорание, что ты должен ебашить вне зависимости от того, в каком ты находишься состоянии, какой у тебя день цикл. Блін. Як шкода. Яка сумна новина. Ну, значит, это про восприятие работы. То есть это работа, это не... Унікальная ситуація, вядома. Іншым жанчынам не прыходзіцца працаваць і ебошыць у незалежнасці ад канкрэтнай фазы цыклу. Это просто фотографирование в одежде в какой-нибудь, Да, где да, угодно. да. Для меня То сделать... бок замест таго, каб прызнаць, ну так, блядь, мне пашанцавала, што я магу свае ціскі фоткаць і выкладаць у інтэрнэт, іншым прыходзіцца таксама, улічваючы свае фізіялагічныя асаблівасці, займацца яшчэ больш жмуднай цяжкай працай. Две фотографии в Мне выгорание, блядь, у меня дупа с прыщами, нахуй, блядь. Уа! студии, я помирать начинаю, Да. потому что Я это... делаю Мне потребная психотерапия. рилсы иногда Это сутки, рилс, который невыносимо. идет 40 секунд. Давайте дальше, там такое ассорти. Много не заработаешь, сори, Лиза. Что ты узнала о себе? Ой, стоп, я перемотал зараз. Мне подалося, что я натиснул кнопку. Тени. Делаю рилсы иногда сутки, рилс, который идет Просто фотографирование в одежде в какой-нибудь... Бля. Свои минусы на счету, поэтому... Не, Да, все нормально. да. Давайте дальше, там такое ассорти. Что ты узнала о себе? Окей. Секунду, я телефон на зарядку поставлю. Ну вот, наверное, с выгора... Можно честно? Да, пожалуйста. Я узнала не о себе я все знала. На тот момент. Я узнала про мужчин, мне кажется. Это очень токсичная среда. Очень, безумно просто. Мне кажется, нужно приходить туда, если ты готов к тому, что ты все равно будешь объектом, про какое бы искусство, про какое бы творчество, про какую бы эстетику ты ни был, ты все равно будешь объектом и куском мяса. Сори, но как есть. И среда, правда, очень токсичная. Нужно быть взрослым, без иллюзий, зрелым, обязательно в терапии, обязательно просто база. И хорошо, что она у меня была и до, и во время, и после. То есть ты сразу пришла взросленькая в это дело? Да. Ну, у меня есть вопрос про Блін, які яны ўсе вось у чацвярох взросленькія. Ажно вока выпадае нахуй з арбіты. публичный образ, насколько он совпадает с твоей... І сосуды лопаюцца.
с твоим настоящим я. Кстати, это хороший, потому что я до знакомства с тобой личного, я была уверена, что ты как вот в описании, когда ты, Никита, писал, ну вот как бы, ну вот кошка, он когда описывал Кошка-картошка? Не, кошка такая, типа пантера. Ну вот что... Кошка-картошка. Бля, они же больные на голову. Не, это просто низкий інтэлект. Я нагадваю, гэта дзяўчына Мелказёрова, а я цнатлівец, мне пашчасціла. Что, блядь? Чтобы вот, я помню, что он типа... СРН, калі ты подрачыў, ты ўжо не цнатлівец. Я вось расчарую тебя. Фотографию Николь Шельзингер, и я потом, когда тебя увидела первый раз в жизни, думаю, Господь, это же она. То есть ощущение, что ты просто заходишь в помещение... И давайте не будем ствараць уражанне, что калі ты замест твайго кулака трахаеш жаночую пизду, то ты ад гэтага нейкі унікальны досвед атрымліваеш. Як бы працэс адзін і той же. Подрачыў один раз, можна лічыць цябе в принципе сексуально досведченным человеком. Должна просто излучать сексуальность в каждый угол. А на самом деле это такая глубокая, такая осознанная, то есть осознание многих в этом помещении, вот, меня, например. То есть есть ли вот это ожидание людей от того, что они заходят в Инстаграм, они видят эти фотосессии, у тебя там в аккаунте Инстаграма тоже ню фотографии, да. И ожидают от тебя какой-то повышенной сексуальной активности. Наверное, да, но это проблема их ожиданий, мне кажется. База. Ну, правда, я не знаю, что еще тут добавить, что убрать, правда. Ну, я думаю, что мужчины в большинстве своем, когда заходят в Инстаграм, либо порноактрис, либо просто не моделей, либо даже обычных моделей, думают, что они так выглядят всегда. Это проблема соцсетей, это проблема Ютуба, Инстаграма, не знаю, времени, в котором мы живем, наверное, что всем кажется, ты 24/7 ходишь в секс-трусиках, я. Нет. Съедобных. Да, желательно. Я всегда хорни. Можете там... Всегда в хорошем легком настроении. Руку выпадкова лакатушкай не пізданеш, і пасля гэтага працэс не скончыцца. А гэта нейкае прынцыповае фундаментальнае адрозненне таго, што падчас сексу можна выпадкова... Калі ты асабліва яры дрочар, то ты можаш і ў працэсе дрожкі, блядь, кудысьці свой локаць не туды засунуць. Тэарэтычна гэта магчыма. Я всегда игривая, я не плачу, я не знаю, у меня нет прыщей, я не хочу умереть и так далее. Но это не так. К сожалению, Инстаграм — это очень вкусненький процент от всего того, что происходит с нами в жизни, с любой женщиной, поэтому. Да, и мамочка 2 ангелочков не обязательно. Да. Может быть, дьявол. Просто условно. Маргинез всегда в сексе, трусиках и хорне, я так представляю. Менавіта. Там в моем опыте... Ну, калі трусы дастаткова просядзець, то яны рано ці позна ператворацца ў сексе. Те, как ведущие... Там будет специальная дырка, как писюн можно было высунуть, особенная под анус, все ў парадку. І яшчэ будуць дзіркі на іншых месцах, каб можна было... Ладно, неважно. Ты особо не будешь рассказывать про свои личные драмы, плакать. У тебя задача веселить людей, ты веселишь людей. Следовательно, все фотографии ты всегда немножечко... Кружевные, ну так. Веселее. Да. Вот. В твоем случае тоже. То есть... Жиза. Горе или грусть, или плохое состояние, оно не очень сочетается с сексуальностью. Сексуальность — это что-то такое здоровое, что-то желание. И то есть получается, что мы все зависим от вида нашей деятельности. То есть если мы хотим, чтобы нам не говорили, что мы в депрессии, грустные, не хотят с нами работать, то как бы будь добра показывать. То есть приходится соответствовать этому в публичных социальных сетях, чтобы мужчины, переходящие по ссылкам, видели, что у тебя все в порядке. Мне кажется, что как раз-таки это хороший тейк. Мне кажется, что это как раз-таки и была прямая дорога в выгорание, что я в период, когда оно началось, я даже не могу сказать, в какой момент, я не отстреливаю до сих пор,
какой-то был месяц, какой-то был период моей работы. Что тогда происходило, я правда не помню. Я просто в какой-то момент обнаружила себя в выгорании. Но что могу сказать совершенно точно, это то, что я не писала на тот момент о своих каких-то ментальных, не знаю, вопросах, проблемах, о каких-то вещах, которые я обсуждала с психологом как раз-таки. Для меня тоже было странно узнать, что... Ну, понимаешь, вот я, опять же, я тебя не знала, мы с тобой не знакомы, ни разу не разговаривали, и потом я думаю, ну вот она, пантера, и потом узнаю, что у тебя там ментальные, депрессии, просто потому что обращались по поводу врача. Да. Ну, это, к слову... как это может быть? Посмотрите, она же вся пылает, извините. Ну, нет. Бля, мы на разных планетах, будто пиздец, ягой и лох. Терпи. Да, это довольно... Это вообще про женщин любой профессии, Да? я думаю, особенно Я публичной. хотела добавить про неочевидные плюсы быть откровенной в соцсетях. Не только потому, что любые там мужчины, которые с тобой коммуницируют, сразу, ну, как бы это калька, да, вот отношение к тебе, коммуникация с тобой, отношение к твоей работе, но и сразу калька для того, чтобы проверять возможных кавалеров твоих подруг. Просто у нас была с Линой прекрасная ситуация про то, как мужчина, который мне в целом как бы нравился, с которым я сходила даже на свидание, в какой-то момент просто после нашей совместной фотографии перешел к Лине, несмотря на то, Перешел что... в атаку. Несмотря на то, что он увидел, ну, как бы знал Линину историю, очевидно, пошел лайкать, насколько я помню, старые фотографии, нюд, причем выбирая, очевидно, как бы самые глубокие, самые откровенные, ну, то есть там не намеки, не, ну, очевидно, как бы открыто. Тильт, теперь у меня, спасибо за стрим, пойду застрелюсь. Возьми с собой гэтага долбоёба, якога я забанил. Тильт, так, Маргинез будет открыт с нами. Ты бреешь жопу или нет? Ответь честно, пожалуйста. Не, я занадто лянотный человек, каб таким займаться. Сексуальность. И я просто я понимаю, в принципе не галюся, ты можешь по мне побачить. Я не галюся, не стрыгуся, потому что я лянотная скотина. То мне кажется, из неочевидных плюсов, что я, например, сейчас в новой стадии дейтинга, и очень сложно сразу понять, на каком вопросе человек посыпется или не посыпется. И хочется сразу как-то себе соломки подстелить и понять, на какой теме, вот как мне тебя спросить, чтобы, ну, и свою... До речі, яна таксама РСПшка. времени Бок яна самотная маці. тратить и твои... Фотки твоих подруг. Я реально понимаю, что, ну, как бы вот, помните, как история с поляком? Усе беды ад мужикоў, то бок, калі б яе ейны мужик не акінуў, магчыма, яна не была б такая пакрыўджаная на ўвесь свет. Сломался на фото моей жопы в купальнике. З іншага боку, чым бы яна тады зарабляла сабе на жыццё? Вось і думаеце. Вот эта откровенность, это сразу такой тест на адекватность. У меня был термин, который подарил мне мой муж. Фильтр на долб. Великолепно. Великолепно. Забираем. Да. О, блядь! Великолепно! Блин, гэта трэба голосом Каркарыча. Великолепно! Я ёбнуся зараз, блядь. Как полюбить себя со всеми недостатками и перестать сравнивать себя с другими? Я хочу добавить, особенно в эпоху Инстаграм, когда все алгоритмы буквально заставляют тебя сравнивать себя с другими людьми. Это к тебе был вопрос. Ко мне, да. А что мы сравниваем? Тут же про внешность, да, скорее всего? Ну, то есть ты видишь этих идеальных, отфотошопленных людей в Инстаграм, отфильтрованных, и смотришь на себя, понимаешь, ага, у меня тут прыщ, у меня тут, как это, брылечко. Добавлю, я животик. читала твое интервью на нашей Ниве, когда ты только появилась в нашей медийной жизни, и ты там говорила о том, какие процедуры нужно делать для тела, чтобы тело выглядело... Свое тело, да, не нужно, в принципе, твое тело моё. для твоей работы, скажем так. И я сделала скрин, думаю, я это прогуглю. Я потом поняла, что там было PL, по-моему, для фототерапии. Но я до сих пор его делаю. Да, я делала для лица просто. Но потому что, ну, то есть те места, куда туда и никуда, в общем. Я тоже лицо.
только. Я это связала, я думаю, такая красивая Упражнение девушка. Кегеля. Вот, пожалуйста, вот тебе пример. Я посмотрела на что? красивую, гладкую со всех сторон девушку. Думаю, апель на все тело. Я думаю, я столько не зарабатываю. Ты что? Не-не-не. Вот вам Если пример. лицо стоит столько, я представляю, сколько на все это. Кожа самый Я большой все еще не орган. понимаю, я не понимаю, про что вы говорите. Что за Фотолечение. Так это говорите о фотолечении. Спасибо, угри на моем лице. Постакне, там вот это все, да. Это все появилось благодаря У Насти была фотолечению. история, что она, наоборот, она сделала фотолечение, у нее все пришло. Куда ты пошла? А ты какой-то дуре. Ладно, Посмотрите да, это в нашей серии про красоту. В общем, Давайте. да, как итого, как полюбить себя со всеми недостатками, которые ты, очевидно, видишь. Выйти. Закрыть свой телефон, не знаю, если... Но мы там все сидим. И что? Мы Я там тоже друг сижу. другу шлем рилсики, Да. мы публикуем фотографии, мы добавляем фильтр на сторис и так далее. Не добавлять фильтр на сторис, не знаю, смыть косметику, посмотреть на себя в зеркало, сходить реально, еще раз вернусь к этому, сходить в сауну, где все голые, не чтобы посмотреть на других, а чтобы понять, что с тобой все ок, и с людьми вокруг все ок, что они разные. Перестать идеализировать женщин, перестать смотреть на маркетинг неполноценности, на котором мы все едем уже много-много лет. Не знаю, насколько правда, но вроде как можно делать маски из камовика на лицо. Гэта звычайна скончваецца сур'ёзнай алергічнай рэакцыяй. Не раю такія маски. Камовікі лепей сабе адразу ў рот сцэжваць і піць іхні сок. Не знаю, избавиться от иллюзий, наверное, только вот таким способом. Закрывать Инстаграм и выходить в реальный мир, смотреть на людей в метро, ездить не в такси, а в трамвай, сесть и посмотреть, как выглядят женщины без косметики. А потом заходишь в Мужчины. трамвай и видишь рекламу косметологических каких-то компаний, вот, которые каждый раз... Я даже не знала, что у меня такой недостаток есть, пока они не сказали, что это недостаток. Теперь, мне кажется, у компаний каких-то, косметологических, которые вот крема продают, всякие уходовые средства, а ты их, кажется, удовлетворяешь только в 12 лет теперь. И то. После этого у тебя начинается там подростковые угри, потом нужно преждевременно предотвратить развитие первичных морщин, потом у тебя мимические морщины, а теперь у тебя морщины из-за того, что кожа недостаточно увлажнена и так далее. И все, я понимаю, что вся эта маркетинговая риторика говорит тебе о том, что подсказывает тебе... Стыдно и больно. Стыдно. Так, это был алерт. А то неяк скончыўся хутка. Напишите, калі не было алерту, потому что такая проблема уже была. А гук я пачуў. Так, что там у нас? Ако вы готовы? $1. Піша, вітаю, паглядзеў канцоўку папярэдняга стрыму. Адразу скажу, што я праглядзеў толькі самы-самы канец ад таго моманту, як Фрэнк казаў пра тое, як загінула дзяўчына на Літуве ў 90-е. Таму я магу прапусціць, што ён казаў раней, працяг у наступным данаце. Ну давай. Дзякуй за $1. Ты неверагодны. Я не хочу выходить на улицы, там можно встретить Олега. Было. Что было? Ну, было и было. В чем тебе еще надо сомневаться? И это все перекочевало еще и в Инстаграм. Ну, столько денег у нас нет. И времени, Да. и нервов. Невозможно. Ладно. Бог им судья. Алерт был. Добро, дякую за зворотную сувязь. Хотелось ли Лине что-то в себе исправить в плане внешности? Хотелось, вот я исправляю. Я в лайнерах сейчас. Зубы. Ну, я думаю, что вопрос скорее, знаешь, про косметологию. Сколько у тебя стоит задержка стрима?
Па-мойму, яна ў прынцыпе не стаіць, але аўтаматычна ўсё роўна YouTube ён некаторую затрымку робіць. Не ведаю, некалькі секунд, мабыць. Ну, было і было. Хирургические, Стыдно и пластика. больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Аковы гатова $1. Але калі мы бярэм толькі гэты кавалак, то я не да канца разумею, з чаго ў цябе аж так згарэла дупа, каб выпіздзіць фрэна з саннымі анучамі ды разарваць усе стасункі. А я нікога не выпёздваў і не разрываў ніякіх стасункаў. Я проста сказаў, што Олег мудак. З таго, што пачуў я, па-першае, ён не казаў пра тое, што дзяўчыну ўзялі з сабой бацькі, ёй было... Так, чакаем. Я так разумею тэйку тым, што дзяўчына была старэйшая, то бок гэта быў падлетак нейкі, а не дзіцяці, і таму не лічыцца як бы. Таму справа не ў бацьках, ну окей, але прынцып застаецца той жа. Дзяўчыну раздавіла танкам, і мы гэта выстаўляем як штосьці неабходнае для дасягнення незалежнасці. У той перыяд, калі савок сам па сабе развальваўся па ўнутраных эканамічных, у першую чаргу, прычынах. Ну, прям чувствую задержку развития иногда. Разумею. Всех на пулеметы за свободу, Олег. Понимаю. Я раю паглядзець усё ж такі папярэднія выказванні Олега. На гэтай трансляцыі. Ён там, па-першае, бамбіў з таго, што ёсць людзі, якія баяцца ваяваць, не хочуць паміраць. Называў іх там рабамі ў чарговы раз, пры тым, што ён сам раб паводле сваёй жа тэрміналогіі, таму што ён з мужикамі не хоча ебацца. І не хоча, каб мужыкі ебалі яго. І не хоча ебаць мужика, калі ён лічыць сябе жанчынай. То бок Олег таксама раб, але гэта яму не перашкаджае называць рабамі іншых. Вось. Але гэта-то ладно, гэта-то похуй. А вось асабліва пра бабу яшчэ панараджаюць, мне спадабалася, і пра дзяўчынку, якую танкам раздавіла. Дзяўчыну. Ён, па-мойму, сказаў дзяўчынку. Я не памятаю ўжо. Дзякуй Богу за тое, што зарадзілася такая дзяўчына, якую потым раздавіла танкам у Літве, у Вільні. Гэта словы Олега. Если бы Миленкевич стал президентом, пошел бы к нему спичрайтером. С чего ты взял, что я, в принципе, хочу заниматься такой деятельностью? Что в моем контенте выдало, блядь? Что выдало мою прагу до того, как быть спичрайтером для некого Миленкевича? Я не претендую, шановные. Трансгендеры — наше будущее, забудь, кто рожать будет, бля.
Ну, вось Олег, ён не хоча нараджаць дзяцей ад трансгендераў, такім чынам раб. Здаровыя экстрэмісты, прывітанне. Я чакаю наступнага донату, але... Ладно, давайте видос глядеть. Надуть губы. Мы не взяли вопрос про то, как некогда Ентусова, я не знаю, про кого вы писали, спрашивали, сделали ли себе увеличение. Да мне было увеличение груди, что это было? Сделала себе грудь. Сделала А чё себе мы не грудь. взяли? Сделала? Отвечай, Ентусова. Сколько детей нужно убить, чтобы Олег переодел свою майку вонючую? Ой, я думаю, ты будешь ураженный отказом. Не знаю, кого вы имели в виду, но ни денег нет, ни груди. О чем вопрос, да? Я забыла, что надо разговаривать в микрофон. Я люблю посмотреть все паблики, кто тебе чего сделал, куда уколол. Я Энн Хэтэуэй после выпуска вот этого нового Прады отсмотрела со всех сторон и вторую прекрасную... Нет, третью. Блядь, сука, не проходзіць донаты, якого хуя? Не ведаю. Паспрабуй Donation Alerts, калі ёсць магчымасць. Эмили Блант я отсмотрела, но мне очень интересно. Я очень увлекаюсь новинками косметологии. А вот ребьют. А что мужик этот сделал? Он выглядит лучше всех. У него просто нет гормональных женских изменений. Вот и все. Слабак. Да. В этом разница. Вот поэтому я люблю, но я в этом не вижу ничего... Ну, это, возможно, предосудительно, но я в этом ничего не вижу плохого. Я прекрасно могу считать, у кого чего куда уколото, где кого стоит ботокс, и я восхищаюсь тем, что классно. Вот человек сделал и расслабился. Человек отрезал себе грыжи из-под глаз, расслабился, что-то отсосал. То есть если это облегчает... Охуенный бады-позитив, нахуй, просто во все пали. Моргенест топ-3 порно-актрыс. А я асабліва не прывязваюся да нейкіх канкрэтных порно-актрысаў. Мне всякие больше эмачер падабаюцца. Нават не актрысы, а не ведаю, як нават гэта назваць. А імёнаў я іх не ведаю. Жизнь? Вот вопрос, облегчает ли у меня... То есть я абсолютно 0% осуждения к тем, кто что-то делает и меняет своей внешности, но у меня огромный страх внутри себя, то есть я понимаю, что я... Я бы тоже отсосал трансу, и мне бы стало легче. Я думаю, тебе треба записаться у наступ Френа. Для себя закрыла пока вопрос. Я не знаю, о чем я буду говорить с вами 40 лет. Для чего ты делаешь фототерапию? Подожди. Вось глядзіце, гэтыя уколы, блядь, пластыліну пад ебальнік пад скуру, гэта нармальна лічыцца ў грамадстве. А стэроіды не, стэроіды гэта нейкая хуйня. Коляцца, блядь, гэтыя качкі наркаманы ебаныя, яны залежныя ад спорту. Ну, вось лепей бы сабе синтолу напампавалі ў мускулы і заебумбы. Уколы, хирургические вмешательства, потому что я боюсь, что это необратимый процесс с точки зрения того, что я потом всегда буду сравнивать себя с этой 25-летней, которой я больше никогда не буду и буду... А мне 40! Бесконечно пытаться предотвратить как бы смерть, которая неизбежна. Насрите мне в рот. Да, в принципе, мы гэтым и занимаемся зараз. Неизбежно. А в пенис тоже можно гиалуронку закачивать у виджейлинка, вот хуй чуть не отвалился. Гений. Ну ты же для чего-то ходишь к косметологу, делаешь фототерапию. Вось калі б Джастас Волкер сабе ў хуй запампаваў синтолу ў знак пратэсту за тое, што яго сям'ю хацелі дэпартаваць, вось гэта была б падзея. А так, кому не похуй. Что-то там какие-то пилинги. Для чего-то ты же это делаешь? Для того, чтобы сейчас помогать своей коже справляться с ежедневным макияжем, да. Но я не пытаюсь себя сделать 20-летней давности. То есть я хочу помогать своей коже сейчас, потому что я вот, не знаю, косметикой в эфире пользуюсь каждый день, жесткой прям, с пудрой, вот этим вот всем. Еще просыпаешься рано очень, а тон лица как бы... Плюс мужчины мне портят как бы... Но вопрос же о другом, вопрос об изменениях. И вопрос, я как раз сказала, есть женщины, которые делают ринопластику, которые
делают больше губы, которые делают операцию, убирают грыжи. Я в этом ничего плохого, честно, не вижу, потому что это для людей решает вопросы. Ну, я очень люблю оптимизировать деятельность, поэтому я знаю, что если люди отрезают грыжи для того, чтобы работать в эфире, это прям помогает им не тратить 2 часа утром на сборы. Или Хтось собі одрізає грижу, хтось хуй. Ну, буде позитивізм. Если люди делают липосакцию всю жизнь, они мечтали, во-первых, они напахали на это, во-вторых, или там губы, как меня... Абсолютно нормально ўсё жыццё рабіць сабе ліпасакцыю. Сука, якая деграданская хуйня просто, блядь. Гармония. То есть некоторые люди видят себя так и никак Короче, по-другому. girls, кайфуйте. Мой поинт был в том, что я для себя опасаюсь, потому что я боюсь, что я не смогу. Каб усё жыццё, але досыць кароткае, конечно, але ўсё жыццё ставіцца гераінам па вене, таксама трэба, блядь, ебошыць нормально, таму што гэта вялікіх грошай каштуе. Остановиться, что я каждый раз буду смотреть на себя в зеркало и выискивать, что мне сделать еще, потому что я пойму, что это способ, и я боюсь обнаружить себя. Ну, я по себе сужу, я человек азартный, как бы дочь алкоголика знает, что такое зависимость. Я боюсь, что если я ступлю... Бачыце, блядь. Я ж казаў нахуй. Абавязкова або непаўнавартасныя сем'і, або, блядь, баця алкаголік, або муж, блядь, скінуў нахуй і адпіздзіў нагамі на асфальце. Гэта заўсёды менавіта такі жыццёвы шлях. Усё, вось вам акурат і соцыябіялогія. Так. Герои OnlyFans у нас на экране. Ты сам попробуй груди фоткать 24/7. Йорл, кайфуйте. Так, паспрабуй фоткать свои груди 24/7 и не выгореть от прыщей на заднице. Сразу видно дочери алкашей. Ну, як бы одна уже призналась. Плю на эту дорожку, я не сойду с нее. То есть грудь ты не Что делала? я стану женщиной, а? Я думаю, яна яшчэ збудавала для сябе асобную нейкую спецыяльную філазофію, светапогляд, у якім гэта ахуенна, вось тое, што ў яе баця быў алкаш. Гэта дало ей нейкі унікальны досвед. І цяпер яна моцная і незалежная, без аніякіх мужикоў. Не делала. Ну, в прынцыпе, кожны коўпіць, як ён хочуць. Я не супраць абсолютно. Это материалы для работы, недостаточно. База. А я ничего не делала, потому что я идеальна. Моё Кто ты ты? Кто ты? Цветочек, Ха-ха-ха-ха! О-хо-хо-хо-хо! Ідеально, ну скажеш яшчэ. О! Я идеальна. Давай так мы признаемся, что мы ничего не делаем, потому что у нас нет денег. Да. Что тебя раздражает в современной культуре красоты больше всего? Ну вот, наверное, Отсутность красоты. Вот что раздражняет. маркетинг неполноценности, что ты всегда недостаточно, что всегда нужно к чему-то там прийти, что-то себе натянуть, что-то закрасить. Седина, носогубки, целлюлит, я не знаю, господи, что еще там, живот у тебя появляется перед месячными. Оказалось, что есть века, еще с ним Нависший что-то век. не... Блин, у меня живот нават бязмесячных з'яўляется. Что за хуйня? Я как-то видел видосы с итальянскими аристократами, и там ни одной татухи, все лица чистые, даже косметики не особо, все в меру, а эти деревухи думают, что они красиво выглядят. Ну, вось, дарэчы, гэта прям конкретно деревуха, тут бачна, что колхоз. І гэта таксама, вось гэта вось две колхозницы, гэта хутчэй за ўсё расла у заможных бацькоў дома, а тут хуй ведае. Тут таксама хутчэй за ўсё бацькі былі заможныя, але такі, ведаеш, middle class, і баця быў алкаш. А потым яна знайшла сабе заможняга мужа, у якога там адсудзіла, по-моему, грошы вялікія, і жыве карацей на гэта. А вось гэта так, две будучыя бабкі-сракі ўжо як бы видно просто по фізіягноміі. Хацеў выслаць данат, праябаў картку 10, я на працы, як жа гарыць дупа.
спачуваю. Але дзякую нават за тыя данаты, якія ўжо прайшлі. Бля, ну внешка у них норм, просто пиджак, как у Стаса Борецкого, так норм, вы чё? Ну, шкада, што не чырвоны. А вось яна так, яна апранулася, як малады Неўзораў. У кожанку. Зараз пачнецца нахуй шоу 600 секунд на OnlyFans. У меня всю жизнь она нависшая. А мне что кажется, мне это теперь красиво, сделать? ну, Мне типа, тоже кажется это красиво. 600 seconds to come. Ну рисуй все стрелки и что? Не могу накрасить все смоки айс. А ну, ещё не я дико проблема. люблю- Встретимся через 20 лет в этих же креслах. Ну, или Я может, дико тогда я люблю уже натяну грузинские что-нибудь носы, и себе. у меня травма, когда женщины с Режут. грузинскими носами себе их оперируют. Я понимаю, что некоторые, может быть, мечтают об этом, но я так люблю эти особые носы. То есть это вот это именно Характер, такой стан, либо ровный, либо с горбинкой. Мгм. Это очень красиво. Мгм. И вот это эта не вот твой концепция одинакового носа, это А мне, кстати, было так обидно, когда в моду вошли маленькие носы, потому что у меня такое всю жизнь от природы, а потом их все стали делать, и я такая, ой, что мне теперь менять? У кого из них щавель, у кого персик? Я не ведаю, про что это. А можно. что мне теперь делать? Почему все стали с маленькими носами вокруг? Ну, это было типа так... Обидно. Обидно, да. Понимаю. Читерство. Некомфортно. А красота — это сила или ловушка? Сила. Сила. Не осуждаю. Это я осудила вопрос и решила не осуждать. Мне кажется, Что, блядь, что она сказала только что? Блядь, нахуй. У некаторых людзей адсутнічае інстынктыўна закладзеная мова, ёсць адчуванне. красота — это сила, когда она Галоўнае сказаць асуджаю, гэта правильно. мечется с чем-то, что есть за ней, за этой картинкой, за внешностью. Для меня, наверное, так. Ловушка, когда за ней ничего нет. Не, в кожанке прям алкашка с района, беру свои слова обратно. Щавель это с пизденкой. А персик это коли зашито ўсё, типа без пизденки? И это просто... Блин, я спадзяюся, Лиза Прокопчык ливанула со стрыму. Яна не слухае гэтую пахабшчыну, якую вы тут у чаце развялі, каб мяне правакаваць на таксама пахабшчыну. обманка. Папье-маше. Да? Где для тебя, это, видимо, тебе лично, проходит грань между эстетикой, сексуальностью и пошлостью? Ну калі як бы хуй ужо засоўваецца ў цябе, то пэўна як бы эстэтыка... Не, ну можна, па сутнасці адно не выключае другога яшчэ, трэба адзначыць. Сейчас я подумаю. Мне кажется, можно быть пошлой. Пошлае ёсць. Я понимаю, как завернут этот вопрос. Мне кажется, что можно быть не пошлой, будучи голой, и при этом быть очень пошлой, но при этом полностью одетой. В ботфортах. Ботфорты по самые в уши, там вот это вот все, там ресницы 600D, Нам очень. нарощенные волосы, там по самое не хочу. Окей, это я вот как есть, так и есть. Соцсети и в том числе платформа, как ты думаешь, дают женщинам возможность самовыражаться, или все-таки это новые формы давления? Я так понимаю, что это про OnlyFans в том числе, про там появление рилсов. И к вам, видимо, ко всем, есть ли, девушки, ощущение, что женщины постоянно находятся в интернете под оценкой? Ну да. И без интернета они находятся под оценкой. Просто, не знаю, у меня сегодня вышло... Унікальны, зноў ж таки, досвед, толькі жанчыны знаходзяцца под ацэнкай. Постоянно. Извините, пожалуйста, такие подробности. Я живу в очень тихом районе сейчас. Я вышла во двор с собакой. Двор мой, если что. Ну вот как бы огрудок, назовем так, вокруг дома. Як цяжка жыць жанчынам. Я вось просто слухаю, і рэальна на такую журбу пробівае, ажно слёзы сцякаюць. Праўда, ну, з задніцы. Таму вы гэтага не бачыце. И между вот этой калиточкой, такой сеткой, Понос.
куст, но он прозрачный. Я выгуливаю собаку без поводка, смотрю на этот куст, а там чувак, который расстегивает ширинку. О боже. И я просто стою вот так и думаю, то есть ты не нашел никакого другого места, чтобы вот это вот сделать, просто разворачиваюсь и ухожу, могла бы начать орать там, наверное, ну не знаю, короче. Надо было в него бросить что-то. Нет. Так ён пассаць прыйшоў ці падрачыць на цябе з сабакам. Было собаку. Жалко Фуджи. Фуджи, фас. Это такой вопрос, знаешь, это уже не оценка. Ну гэта гвалт ужо, так. Это вопрос там безопасности Да, или ну, опасности. для меня, да. А первое? Мне кажется, просто публичная женщина всегда ходит с мишенью на лбу. Да. В большинстве своем А іншыя публічныя людзі не публичные комментарии, которые получают мужики женщины, публічныя. например, в политике, чаще всего касаются внешности, сексуальности. Есть такой термин fuckable. Да. В нашем русском варианте он ужасно звучит ебаности. Давайте. Да, fuckable лучше звучит. Ну, то есть политическая программа Хиллари Клинтон практически не обсуждалась во время дебатов с Трампом. Обсуждалась ее внешность, ее сексуальность, что ее муж ей изменял, почему, какие дурацкие пиджаки, а что у нее за прическа. Все обсуждали, кроме ее программы. Ну, в большей степени. Про то, как обсуждали... Так і Трампа з гэтага ж пункту гледжання абмяркоўваюць, колькі разоў ён здраджваў сваёй жонцы, што ён рабіў на выспе Эйнштейна. Все тое ж самае. Пиджаки. Большасць людзей яна не можа прааналізаваць палітычную праграму, вось як ты не старайся. Ангелы Меркель, про то, какая она похожа на мужика, я молчу. То есть женщина, которая уходит в публичность не только в политике, но в целом вот к трибуне, в Инстаграм становится популярной. Огромное количество Это ж не так, что... Это не национальные люди, это агентура, это люди, которые скомпрометовали себя, это маргинез, которые зашли в тупик. Так. Ковы гатовы адправіў 1 еўра. Дзякуй табе. На мітынг здабылі незалежнасць, нягледзячы на ахвяры, якія, на жаль, заўсёды бываюць у барацьбе. І яшчэ мяне трошкі здзівіў твой тэйк наконт таго, што беларусы гэта не еўрапейская нацыя, бо ў нас... Так, бо ў нас што? Складана адказваць на... Это не национальные люди, это агентура, это люди, которые скомпрометовали себя, это маргинез, которые зашли в тупик. Дарэчы, чамусьці зараз не было алерту на экране. Хуйня нейкая сёння адбываецца. А, не, ён просто 2 разы чамусьці прагучаў адзін і той жа. Ебать, лол. Ладно. Я пакуль што не разумею, што ты намагаешься мне давесці. Не было, первый был, второго нет. А, то бок гэта я пачуў толькі. Дзіўна. Ладно. Карацей, данась свае данаты, я потым адразу прачытаю усю пасту. Потому что я нихуя покуль не разумею. Погнали. Причем, знаете, есть такой коммент очень частый. Нет, ну а что вы хотели? Вы публикуете это сами. Должны быть готовы к комментариям. И люди как будто бы нормализируют хейт очевидный. Ну, то есть ненависть. У людей всегда найдется повод оправдать хейт свой вообще. Окей, я задам вопрос, который задавали тебе под рилсом. Каким-то, наверное, итогом года где-то. Так, это ўсё яшчэ не конец, таму я не читаю. Почакаю до конца. Купальники, да. Ты выкладываешь фотографии, не по работе, скажем так, обнаженные фотографии, например, и ты ждешь, ты выкладываешь их в социальную сеть. И то есть ты хочешь сказать, что ты их выкладываешь для себя, на память? Для меня Инстаграм — это дневник. То есть если посмотреть, как я веду Инстаграм, хаотично. У меня там есть и работа, потому что я понимаю, что он как инструмент рабочий для меня работает. Но я не хочу его превращать это в бизнес-аккаунт. Мне весело иногда пустить какие-то видео с задорной... Я не ведаю, вы чулі гук сам зараз? Я толькі што чуў. То бок па нейкай прычыне алерты дублююцца.
спачатку просто картинка, а потым яшчэ раз без картинкі. Ці ў мяне гулюны пачаліся. Жопой в купальнике или песня караоке, не знаю, сейчас мне это весело. Если мне перестанет это быть весело, я перестану это делать. Но я действительно сохраняю. Для меня, я иногда пересматриваю в архиве какие-то наши моменты. Я недавно пересматривала в Новый год, который мы праздновали вместе. Это в смысле... Да, так чулі. Ну вось, хуйня, трэба будзе разабрацца. Нешта апошнім часам Donation Alerts чудзіць. В том голубом платье с пайетками сейчас было бы очень модно. Быў тады і зараз. А, без картинкі то бок было ўсё. Блядь. Не, картинка яна перыядычна ж была. Дзіўна. Ну вось зараз, напрыклад, калі я вось так зраблю, паўтару апошні донат. Картинка ёсць, то бок яна павінна была і тады быць. Але ён паўтараецца 2 разы з нейкага хуя. Вось чаго я не разумею, а гэта ўжо наступны донат. Ён зараз таксама прыйдзе другі раз. Крынж. Ну, карацей, сёння вашыя донаты з дапамогай патаемнага падваіцеля будуць памнажацца на 2, толькі грошай мне гэта дадатковых, на жаль, не дасць. Вось, чуеце гэтую хуйню? Што, блядь, адкуль? Яшчэ раз. Лоу. Не ведаю, трэба будзе сесці разабрацца. Зараз ужо не буду мусоліць. Это... Да. Проверь, может, у тебя алерты 2 раза добавлены в ОБС? Не, только 1 раз. 1 раз. Хотя чакай, магчыма, у мяне гук выводзіцца з іншых сцэнаў. Вось калі я так зраблю. Так. І ось так. МБ у гэтым была праблема. Хуй ведае, раней гэта не перашкаджала. Для меня Таком, это я так. бы даже сказала. И из-за этого же видео я тогда поругалась с поляком, с которым тогда встречалась. Он такой, типа, ну ты же буквально продаешь себя. Я говорю, это итоги моего лета. Это был ролик. Тупы поляк, зразумей. Ты павінен пацярпець С итогами лета. мою жаночую доминантность. Я отдыхала, я была на пляже в купальнике, это было, ну, как бы очень логично. Я хочу запомнить это лето и хочу запомнить эти моменты. Я не предлагаю никому, ну, как бы, это не... Для каждого человека открытые страницы, у всех у нас открытые страницы в социальных сетях, наши любые фотографии — это приглашение оставить обратную связь. Ставить обратную связь. Но это не... Почему для людей хейт-спич уравнялся с коммуникацией обратной связи? Вот что меня бесит. Что для людей как будто бы любая фотография публичная... Более того, начали детей хейтить, господи боже. Вот в Турции такого бы не сказали. Мой, за внешность. Там бы просто так, там бы просто зарезали. Совсем охерели. Ну, как будто бы это тоже приглашение. Нет. Когда люди выкладывают что-то в Инстаграм, иногда они делают это для себя, запомнить момент, поделиться с друзьями. Это не приглашение на казнь. Это не... Не, калі б гэта было выключна для сябе і для сяброў, то вы просто стваралі б закрытыя аккаунты і пускалі б туды толькі давераных, правераных людзей. Я правяраю донаты просто, ці там не скончыўся спіч. Вы просто для сваіх сяброў стваралі аккаунты, і у мяне ёсць знаёмыя, якія менавіта так свае старонкі і вядуць. Не, вам патрэбная увага масавай аўдыторыі. Вы б не сталі выкладаць свае здымкі, калі б яны не набіралі сотні падабаек і дзясяткі каментароў. Таму што у вас ёсць жаданне быць папулярнымі. Гэта нармальна, просто гэта трэба прызнаць і не выёбвацца. Приглашение к публичной порке.
но некоторые люди как будто бы реально Да приходят... баньце просто даўбаёбаў і не будзе вам публічнай поркі. Я разумею, гэта складана забаніць усіх даўбаёбаў, але ну такова плата за медыйнасць. в интернет только ради того, чтобы кого-то выпороть. Ну, сходите, блин, в терапию, на бокс сходите, траву потрогать. Я не знаю. обнаружила... Терапия дорого. Попаліце траву. Инстаграм, комментарий бесплатно. Я обнаружила недавно в Threads серийную хейтершу детей. Она заходит, значит, Что, хтосьці сказаў пра Валынь? Хтосьці абмовіўся словечкам пра валынскую разню? ко Чым такі смех быў выкліканы? всем родителям на странице, которые постят фотографии своих детей и пишет: какой? обычный ребенок, не придумывайте. Стандарт. Толстый малыш. А потом, Блін, Team 4025 гэта пра цябе. знаете, Стандарт. толстый малыш. А потом, знаете, какое было завершение ее вот этого поноса, короче, который извергался из нее? Она прокомментировала фотографию какого-то кота и написала: какой красавчик. Может, он просто детей ненавидит? В принципе. Потому что человеческий детеныш, кожаный. То есть даже дети, блин, реально Так, а коты яны не скураныя. никак не защищены Мімі, так. от этого хейта. Никто не защищен. Даже, В мы же соцсетях. помним, Эйфелева башня, Эйфелева чашечки башня, и да, все да, остальное. Нотр-Дам де Пари. Вот, собственно, 4,3 звезды. Не очень, не очень. Вот можно зафиналить, кстати, вопросом. Спасибо большое за него. Вы закончите эту программу. Верите ли вы, что можно быть счастливой вне внешнего одобрения? Счастливой. Ну, наверное, можно, если удалить все соцсети. Да не, можно. Я буду, наверное, оптимистом, а не реалистом в этой ситуации. Я отвечу, что можно, если ты шлешь всех на. Ваши ожидания, ваши проблемы. Все. И ваше мнение в соцсетях тоже. Ой, я мечтаю однажды прийти к этому. Я понимаю, что у меня все-таки, видимо, меня хорошенько взрастили в связке внешность и ценность. Потому что когда тебе в детстве все единственные комплименты, которые тебе говорят, это только комплименты внешности. То есть какие-то... Цікава, з чым гэта магло б быць звязана? Блять. Вось некаторыя людзі, яны просто пра сваю закамплексаванасць нахуй, яны вывальваюць тыя ж самыя комплексы ў адкрытай размове. І ты просто за 1 гадзіну, ладно там за 1 гадзіну, за 15 хвілінаў размовы з чалавекам ужо разумееш, хто яго па жыцці пакрыўдзіў і на чым будуецца ўся ягоная гэтая пакрыўджанская ідэнтычнасць. До сих пор помню... То просто у жанчыны комплекс, што яе ніхто ніколі не называў разумнай, таму што яна, ну, аб'ектыўна тупая, і як бы гэта зрабілася траўмай, на аснове якой яна пабудавала ўсю сваю асобу. Плюс яшчэ баця алкаш, плюс муж яе кінуў. Як бы вось гэта 3 сталпы яе асабовасці. Ідэальна, ідэальна. Дословно цитат. Ідэальны вядучы для гэтага падкасту. Некоторых учительниц моих в школе, которые говорят: у тебя не надо, ты с такими ресницами замуж выйдешь. То есть так, что вы тут писали? Уберите от экрана беременных детей. Я сейчас зайду и наведу порчу на их детей. Бля, наверное, можно. Так по факту они же только про внешку и говорят. И потом им плохо, что только внешность хвалят. Это что за хуйня? Як старейший брат Майкла Корлеоне зайздросціў свайму малодшаму брату, таму што насамрэч старэйшы брат, ён разумны, ён в прынцыпе геній, просто яго ніхто не зразумеў,
і ён заўсёды знаходзіўся ў цені свайго малодшага брата, які зрабіўся босам мафіі. Вось. І потым яго развялі як бы на хуйню, каб ён спрычыніўся да пакушэння на ягонага ўласнага брата, і пры гэтым ён усё яшчэ лічыў сябе разумным чалавекам, якога проста недаацанілі. Плюс еще филлеры в губах. Ох уж эти женщины. Так, а тебе клипы можно заказывать? Музыкальные не. Музыкальные мы только коли на Кику калісьці паглядзім, ці на Твичы, на Ютубе нельга. Вопросы по теме игнорировались, потому что да, но статистика мне пригодилась, надо было все-таки бы ответить на вопрос. И у меня до сих пор происходит связка, я понимаю, что меня, скорее всего... Господи, как уже синоним не матерно придумать слово «пере***». То есть ты все еще в этом выпуске пытаешься подбирать Я думаю, что меня пере***т в момент, когда будет очевидное органичное старение кожи, особенно после 45. Я думаю, что вот это в книжке Наоми Вульф «Миф о красоте» есть этот термин, что женщина умирает дважды в нашей культуре, как человек, но до этого как женщина и с ее молодостью, что она для общества все, она мертва. И я думаю, что я здорово буду работать с психологом. Психологи заработают много денег в этот момент, просто потому что я уверена, что когда моя там какая-то внешность... Бля, то бок яны стрыгуць гояў на грошы, а потым яны пераключаюцца, як бы пачынаюць выконваць ролю гоя ўжо для псіхолягаў. Гэта літаральна стрімерская рэспубліка па Мэдысону. То бок усе адзін аднаму данацяць і так і жывуць. Толькі на пачатку гэтага ланцужку павінен быць мужик гой, які першапачатковы данат укідвае, а далей ужо ўсё працуе само па сабе натуральным чынам. Так, там нешта прыйшло, нібыта. Во, нібыта скончыўся спіч, таму давайте прачытаем яго цалкам. Аковы гатовы, піша. Даслаў ён колькі агулам? 1, 2, 3, 4, 5, 6 еўра-даляраў. Дзякуй табе вялікі, ты неверагодны. Трымай сэрцайка. Гэта, я так разумею, гук. Просто донат, блядь, паўтараецца. Значыць, ён піша. Вітаю, паглядзеў канцоўку папярэдняга стрыму. Адразу скажу, што я праглядзеў толькі самы канец ад таго моманту, як Фрэн казаў пра тое, як загінула дзяўчына на Літуве ў 90-е. Таму я магу прапусціць, што ён казаў раней. Працяг у наступным данаце. Але калі мы бярэм толькі гэты кавалак, то я не да канца разумею, з чаго ў цябе аж так згарэла дупа, каб выпіздзіць Фрэна з санамі анучамі ды разарваць усе стасункі. З таго, што пачуў я, па-першае, ён не казаў пра тое, што дзяўчыну ўзялі з сабой бацькі, ёй было... А тут нібыта прамога працягу не атрымліваецца. На мітынгах і здабылі незалежнасць, нягледзячы на ахвяры, якія, на жаль, заўсёды бываюць у барацьбе. Ці недзе згубіўся данат? Прабачце. Не згубіўся, я не ведаю, ты нешта сам праёб. На мітынгах здабылі незалежнасць, нягледзячы на ахвяры, якія, на жаль, заўсёды бываюць у барацьбе. І яшчэ мяне трошкі здзівіў твой тэйк наконт таго, што беларусы гэта не еўрапейская нацыя, бо ў нас культ ахвяры. Што ты ў такім выпадку думаеш пра варшаўскае паўстанне, якім так ганарацца палякі? Гэта ж ахвяра ў чыстым выглядзе, не? У беларусаў гэта хутчэй хрысціянская дрысня, чымся азіяцкая. Ва ўсіх еўрапейскіх народаў гэта прысутнічае. І тут справа не ў нізкім кошце чалавечага жыцця, а ў хрысціянстве менавіта што. А так, што датычыцца ўсяго твайго спічу перад дропам стрыму, амаль зусім згодныя. А што наконт добраахвотнікаў, яны, атрымліваецца, даўбаёба ўсё. А як жа Гена? Глядзі, яшчэ пабрэюць па-шляхецку на камеру.
Так, ну давай по чарзе адказваць на тое, што ты напісаў. Наконт стрыму я табе раю паглядзець усё ж такі ў кантэксце. Вось знайдзі потым час, каб пабачыць фрагмент, дзе Олег кажа, што бабы яшчэ панараджаюць. То бок трэба разумець кантэкст, у якім мы спрачаліся. Гэта кантэкст менавіта што пра ахвярніцкую ідэалогію, якая дзяўчыны, якую раздавіла танкам, скончылася проста. Гэта была такая вішенка на торце, калі я сказаў, што я больш не магу гэтую хуйню слухаць. Але там была свая перадгісторыя. Раю паглядзець стрым, вось як бы ягоную частку, калі мы скончылі будаваць, ствараць для Олега жанчыну ягонай мары ў Sims 4 і да канца. Наконт таго, што я выпіздзіў Фрэна, я нікога не выпіздзіў, я просто выйшаў з канфы сам. Ну і скончыў яе, то бок я з усімі развітаўся, усім сказаў дзякуй і мы разышліся. Так, наконт дзяўчыны, я так разумею, у цябе згубіўся нейкі кавалак. Я праебаў кавалак, там я казаў, што ёй было 16-18 гадоў, таму яна магла сама пайсці на мітынг. Ну окей, але гэта таксама у значнай ступені бессэнсоўная ахвяра. То бок я-то супраць, у прынцыпе, мітынгаў, на якіх спрабуюць з рукамі лезці на танкі. То бок выстаўляць проста жывы шчыт супраць вайсковай тэхнікі. Гэта безадказна як з боку арганізатараў, як і з боку людзей, якія ў такіх мерапрыемствах удзельнічаюць. Так, на мітынг здабылі незалежнасць, нягледзячы на ахвяры, якія, на жаль, заўсёды бываюць у барацьбе. У Олега гэта не на жаль, яны заўсёды бываюць пры барацьбе. Олег, ён насалоджваецца гэтымі ахвярамі. Для яго гэтыя ахвяры каштоўнасць, прычым для яго вось чым жарсцейшая гэтая ахвяра, чым большы нейкі маральны боль яна выклікае, тым лепей. То бок тым больш вось можна смакаваць гэтую ахвяру, распавядаць пра дзяўчыну, пра тое, як ёй косці, блядь, раздавілі, як чарапушка ў яе лопнула. Вось гэта можна далей раскручваць. Чым Олег і займаўся, дзякуючы Богу, за тое, што вось такая канкрэтная дзяўчына нарадзілася, якую раздавіла танкам. Зноў ж такі гаворка ішла не пра агульнае змаганне за незалежнасць, а менавіта пра тое, каб паміраць за нейкія свае ідэалы, так, назовем гэта так, мякка. Наконт ахвярнасці яшчэ. Ахвярнасць гэта сапраўды частка еўрапейскай культуры, якую прынесла ў яе хрысціянства. Але той выпадак ахвярнасці, які мы бачылі ў выпадку Олега Фрэна, гэта ўжо ўзровень не хрысціянскі, гэта ўзровень менавіта што савецкі. Калі чалавечае жыццё не ставіцца ў хуй, асабліва чужое жыццё, таму што я нагадваю, Олег Фрэн, ён жыве ў Польшчы, тут карыстаецца благамі мірнага жыцця, і пры гэтым распавядае пра тое, як ахуенна ваяваць, як ахуенна аддаваць сваё жыццё, як ахуенна, што дзяўчынку раздавіла танкам. Гэта было неабходна для перамогі. Хрысціянства, яно больш ведаеш пра ўсё ж такі пра самаахвяраванне, а тут проста людажэрства. То бок мы проста абіраем сабе нейкі іншы варыянт камунізму, як у выпадку Олега, і ў гэты камунізм мы кідаем целы, на якіх будзе збудаванае нашае грамадства. Неважна ў які момант, неважна наколькі ён адпаведны, галоўнае проста накідаць трупаў, каб потым сказаць, што вось у нас гара трупаў, гэта было абавязкова, каб пабудаваць незалежную краіну. Вельмі добра, што ты ўзгадаў пра варшаўскае паўстанне, таму што насамрэч у Польшчы не існуе кансэнсусу наконт гэтых падзеяў. Калі што, у варшаўскім паўстанні
ёсць цэлая тэорыя, якая датычыць таго, што адзін з кіраўнікоў гэтага паўстання, які спрычыніўся да прыняцця рашэнняў, а менавіта Акуліцкі, што ён быў агентам Савецкага Саюза і што ідэя пра варшаўскае паўстанне, менавіта каб яно выбухла у той момант гістарычны, было прынятае з падашкі саветаў. Таму што я нагадаю, што гэтае паўстанне яно скончылася абсалютным разгромам. Не было дасягнута нічога абсалютна, то бок людзі просто пайшлі на смерць, Варшава была знішчаная канчаткова, людзей памерла, па-мойму, там лічбы ідуць на сотні тысяч, Варшава просто знікла з твару зямлі, а немцаў яны там пазабівалі некалькі тысяч чалавек, і то я не ўпэўнены, што гэта адэкватныя лічбы. Абсалютна бессэнсоўнае паўстанне было з пункту гледжання ягоных вынікаў, якія яно прынесла. І ў польскім грамадстве ёсць дыскусія. У прынцыпе, я б сказаў, што мейнстрым на сённяшні дзень гэта тое, што варшаўскія паўстанцы гэта героі, таму што гэта людзі, якія выканалі свой грамадзянскі абавязак. Гэта людзі, якія былі адданыя, былі лаяльныя свайму народу, паслухаліся вось гэтых самых лідараў падзем'я, падпольнай дзейнасці і зладзілі паўстанне, просто давяраючы таму, што гэтае паўстанне будзе падтрыманае там у Кракаве, яшчэ дзесьці там з дапамогай арміі краёвай атрымаецца нешта з гэтага выбіць, там дэакупаваць Варшаву, напрыклад. Праблема ў тым, што як бы гэта з самага пачатку было ясна, што ніхуя не атрымаецца. І адказнасць за варшаўскае паўстанне, за ягоную паразу ляжыць не вось на гэтых людзях, якія ахвяравалі сабой. Яны лічацца героямі ў польскай гісторыі, нявіннымі ахвярамі. Усе шышкі сыпяцца менавіта на кіраўніцтва, на людзей, якія не падумаўшы, наколькі паспяховым гэтае паўстанне можа быць, усё роўна яго распачалі, тым самым знішчыўшы проста велізарную колькасць уласнага народа, сваю сталіцу і не дамагчыся пры гэтым нічога палітычна і вайскова. І вось кіраўнікі варшаўскага паўстання лічацца ў Польшчы підарасамі, як бы. Гэта фактычна, мабыць, не мейнстрым, але адзін з мейнстрымных падыходаў да гэтых падзеяў. То бок такія, напрыклад, выказванні ты можаш пачуць на канале Zero ад самога Кшыштафа Станоўскага. У прынцыпе, ад шматлікіх папулярных кансерватыўных і цэнтровых якіх-небудзь дзеячоў. Адзіны чалавек, які рэальна дрочыць на варшаўскае паўстанне і кажа, што ўсё правільна было зроблена, гэта Яраслаў Качынскі. Усё. Усе астатнія яны асуджаюць кіраўніцтва паўстання, кажуць, што яны адказныя за гэтыя смерці, але людзі пры гэтым героі. Вось я як бы прапаную также ставіцца да ўсіх гэтых ахвяраў, якіх можна было пазбегнуць пры таленавітым кіраўніцтве, праз эканамічнае стаўленне да чалавечых жыццяў, да чалавечых ахвяраў, да ахвяраў інфраструктуры у тым ліку. Вось. А Олег, ён тут акурат займае пазіцыю чалавека, які б хацеў быць у кіраўніцтве і прымаць падобныя рашэнні па тым, каму жыць, каму не жыць. І ў якой сітуацыі каму, калі трэба ахвяраваць сваімі жыццямі, таму што ён сядзеў зноў ж такі на стрыме і заклікаў усіх ісці ваяваць. І піздзеў яшчэ пра тое, што калі яго возьмуць у палон, ён сабе жывот успорыць. То чалавек піздло, блядь. Яшчэ і хам ебаны. І позер. І людажэр. І такіх людзей трэба баяцца, таму што яны не бачаць каштоўнасці ў чалавечым жыцці. Яны лічаць, што ўсё правільна. Што варшаўскае паўстанне, яно патрэбнае было. Без сотняў тысяч палякаў, палеглых у гэтым паўстанні, польская незалежная дзяржава, яна б не адбылася. А ці сапраўды? А мабыць, усё ж такі ніхуя гэта ні на што не паўплывала, просто памёрла, блядь, дохуя людзей, і яшчэ гайкі пазакручвалі, і яшчэ менш было баяздольнага насельніцтва потым, і таму не ўдалося даць адпор ані саветам, ані немцам.
і Саветы ў выніку стварылі гэтую польскую марыянетачную дзяржаву. Магчыма, калі б у палякаў было гэтыя 400 000 плюс насельніцтва, магчыма, нешта атрымалася больш, магчыма, выбіць нават пад савецкім кіраўніцтвам, выбіць нейкія дадатковыя свабоды, нейкую дадатковую самастойнасць, ўсё ж такі кажам пра сталіцу. А ніхуя, людзі проста здохлі, і ўсё. І гэта трагедыя, але людзі па тыпу Олега Фрэна, яны бачаць у гэтым перавагу з нейкага хуя. І гэта не проста хрысціянскае самаахвяраванне. Гэта савок. Гэта тое, як, груба кажучы, сучасныя мадэрнісцкія праекты, у тым ліку камуністычныя, нацысцкі, фашысцкі, ліберальныя, ну, у меншай ступені, але таксама, ставяцца да чалавечага жыцця. Таму што яны ўсе ебаныя, слов забыў. Утилітаристи. Вибачаюся, я падстаміўся трохі. Што наконт добраахвотнікаў, яны, атрымліваецца, даўбаёбы ўсе. Не, яны не даўбаёбы ўсе, асабліва тыя людзі, якія жылі ва ўкраіне і бароняць літаральна свой дом. Я проста лічу, што заклікаць людзей, якія жывуць у Польшчы, да вайны ва ўкраіне, як быццам бы гэта іхняя вайна, і ў іх ёсць нейкі абавязак перад украінцамі, гэта амаральна. Я гэта казаў даўно, і зараз я гэта кажу яшчэ з большым напорам. Улічваючы апошнія падзеі, там, канфлікты паміж палякамі і украінцамі. Таму што відавочна, што украінцы, яны ніхуя неўдзячныя за ўсю дапамогу, якая ім аказваецца, і беларусы апыняцца ў такой жа сітуацыі, як і палякі. Хутчэй за ўсё яшчэ горшай сітуацыі, таму што беларусаў ніхто не абароніць, акрамя іх саміх. А ў палякаў, прынамсі, ёсць дзяржава незалежная. Вось таму Гена, ён жыў у ўкраіне, Ваўкалак, па-мойму, жыў у ўкраіне. У прынцыпе, усе людзі, якія пайшлі бараніць Украіну, жывучы пры гэтым ва ўкраіне, мяне выклікаюць велізарнае захапленне. Я проста лічу, што калі ты жывеш у Польшчы, калі цябе Польшча прыюціла, калі Польшча дала табе магчымасць не сядзець у турме, а жыць на волі, зарабляць грошы, і неблагія грошы для беларуса, і пры гэтым яшчэ карыстацца свабодамі Польскай Рэспублікі, то ў цябе ёсць, калі ёсць, у прынцыпе, то бок калі вы лічыце, што ў вас павінны быць нейкія абавязкі ў бок дзяржавы ці якога-небудзь іншага народу, акрамя вашага, то гэтыя абавязкі ў вас у першую чаргу павінны кіравацца ў бок Польшчы і польскага народу. Так. Пачытай чат, калі ласка, каб не ў халастую грошы аддаць, ды каб астудзіць тваю палаючую дупу. Так у мяне дупа не палае, то я наадварот максимально спокойно спрабую тлумачыць. На табе свежы шляпер Віхаркова па трэці кранальны трек. Окей, зараз занясу. Я без бомбёжкі абсалютна. Я, мабыць, просто захапіўся аповедам, і табе падалося, што мяне срака палае. Гэта не так. Так, што ў нас тут? Дарэчы, калі гэта музыкальная кампазіцыя, мы гэта не зможам паслухаць. $1 гэта, ну, там 3.20. А не, па трэцій $1, колькі гэта? А, ну так, па трэцій на 3 дзяліць трэба. 3, блядь, пиши. 3.20. Дзякуй за донат, ты неверагодны. Так, ну я, ў прынцыпе, на тыя донаты адказаў, таму давай сапраўды цябе пачытаю ў чаце. Дзякуй за донаты. Мне здаецца, ён меў на ўвазе нешта кшталту «Дзякуй Богу, што ён нарадзіў дзяўчыну, якая пайшла змагацца з саўкамі,
а не дзякуй Богу за тое, што ён нарадзіў дзяўчынку, каб яна здохла пад танкам. У кантэксце гэта гучала па-іншаму. Я разумею, што ты паглядзеў апошні фрагмент стрыму, і ў цябе магло скласціся ўражанне, што ў мяне на пустым месцы згарэла срака. Раю паглядзець трошкі з кантэкстам ранейшыя фрагменты. Соры за хуёвую артаграфію, я бегаю тут на працы паралельна. Да, нормально. Пра паўстанне, мне здаецца, кансэнсус якраз ёсць у польскім грамадстве, то бок большасць, у тым ліку дзяржава, іх гларыфікуе. Зноў ж такі, ёсць розніца паміж кіраўнікамі паўстання, якія прымалі рашэнне па гэтым паўстанні, і людзьмі на нізавым узроўні, якія гэты загад паслухалі і выканалі. Гэта розныя рэчы. І гэта якраз хрысціянская тэма. Ведаеш, складана намаляваць канкрэтную мяжу паміж хрысціянскім ахвярніцтвам і чыста саўковай грэблівасцю ў бок чалавечага жыцця. Я умоўна праводжу гэтую лінію паміж ахвяраваннем сваімі жыццямі і ахвяраваннем жыццямі чужымі. І паўтаруся, польскі дыскурс ён выглядае складаней, чым ты яго апісваеш. Пачакай, дык простыя людзі, удзельнікі паўстання ўсё ж героі ці ахвяры, бо ты так сказаў, нібыта гэта адно і тое ж, і для вялікай часткі палякаў гэтыя тэрміны раўназначны. Ну так, ну у гэтым можна пабачыць хрысціянства. Такое. Праблема пачынаецца для мяне тады, калі мы пачынаем казаць пра тое, што гэтыя ахвяры былі справядлівымі, а менавіта гэты тэйк намагаўся мне давесці Олег Фрэн. Мой тэйк у тым, што гэта не беларусы даўбаёбы, а даволі распаўсюджанае мысленне на еўрапейскім кантыненце. Я ўжо пракаментаваў наконт хрысціянства, наконт саўка. Гэта трошкі, гэта вось як былі рэпрэсіі ў расійскай імперыі супраць беларусаў, і былі рэпрэсіі у Савецкім Саюзе супраць беларусаў. Нібыта і тое рэпрэсіі, але маштаб трошкі іншы, і ў гэтым сэнсе маштаб ён мае значэнне, вялікае значэнне. Пра палаючую дупу гэта я да таго відоса, што ты глядзеў на стрыме сёння. Дзякуй. Давайте паглядзім гэты відос, раз ужо яго замовілі. Калі гэта не музыка. Калі гэта музыка, то ідзіце нахуй. Так. Каб было ясна, я і хрысціянскі ахвярызм не ўспрымаю. Просто, у выпадку з саўком мы маем дачыненне не проста з ахвярызмам. Мы маем дачыненне з саўкавізмам. Маштабна розныя рэчы. Просто маштабна розныя рэчы. Хаця культ ахвяры там сапраўды прысутнічае ў адным і другім месцы. То бок Лукашенко, ён садзіць людзей па турмах і не клапоціцца пра іхнае жыццё не таму, што ён хрысціянін дахуя. Ён проста савок, бальшавік. Таму што ў савку да людзей ставіліся як да гаўна. Не, Олег Фрэн, ён дакладна такі ж. Такое бывае, калі ты фармуеш свае погляды ўсе літаральна на гульні Hearts of Iron 4. І я перакананы ў тым, што Олег менавіта так да сваіх поглядаў і дайшоў. Так, добра, давайте відос глядзець. Відос каналу Игорь Вихарьков. Называется Игорь Вихарьков «Я не хочу битмейкер Call Slow». Я спадзяюся, тут няма... Ой, блядь, что это такое? Что это такое?
Музыка ёсць. Не, я не магу гэта паставіць. Прабач. Прабач. Не, нахуй. Дзякуй за грошы, але мы гэта паставім, закінем на кік. Калісьці мы зладзім стрым на кіку, і там гэта паглядзім па трэцяй. Вось, таму што там капірайт. Так, што вы тут яшчэ пісалі? Как же она боится стареть, круговорот гояў. Маргинес, когда там удар по лукашизму, ты единственный, кто может. Ну, коли мне задонатить 200 тысяч евро, то обовязково. Так, а как же Ляхвич, он же герой. Так, ну выпал с траку, сапраўды. А доброохотники все, что полк Калиновского, что БДК, хуяка, они против нашей Новой Беларуси. Безумовно, сапраўдны шляч, тич. Короче, я так подумал, нужно быть за Русова, он нас приведет к краю, а все эти змагары одни леволиберальные ЛГБТшники. Я не ведаю, кто такие русы. Так, жалко, что девочке было 16 лет, потому что если бы кинули под танк младенца, то и эффект был бы мощнее. Ну, типу, менавіта. Го в Роблокс. Не, завтра пойдем у Ваху. Так. Гривна пошла вверх, так. Кстати, а вы знали, что кенгуру бывает ростом до 2 метров? Это же пиздец, какая огромная машина. Ну, не ведаю, Team 4025 так само может быть ростом до 2 метров, але при гэтым у шырыню. так само неблага. Дык Олег бы просто прыняў. Что прыняў? Go Free Fire. Я не ведаю, про что ты. Если Олега возьмут на войну, и он пройдет все тесты, это пиздец. Так. Где наша возьме? Як же вы мяне заебали? Ну, проверь сметницу каля свайго пад'езду. Я думаю, можно там побачыць таких, як наша возьме. І якраз Фрэн казаў, што дзякуй, што нарадзілі, каб дзяўчына памерла самаахвярай. Так. Friendly Fire. Эх, светлоликага не паслухаем. Ну так. YouTube. Что вы хочете? Таму нам прыйдзецца упітваць базу далей. Я спадзяюся, я ясна патлумачыў сваю пазіцыю. Не засталося нейкіх нявысветленасцяў. Хрысціянскі ахвярызм я таксама асуджаю. Вось. Наконт цывілізацыйнай праблемы я меў на ўвазе менавіта, што у сучаснай Беларусі, што пазіцыя, што Лукашенко ставіцца да беларускага насельніцтва як да ската. У Еўропе гэта не так. Ну, прынамсі, у той Еўропе, у якой жыву я, то бок ва ўсходняй Еўропе. Таму, ну, таксама гэта як цывілізацыйная розніца паміж палякамі і украінцамі. Яна відавочная. То бок палякі ўзгадваюць пра Валынь, пра ахвяраў, пра тое, што гэта былі нявінна забітыя людзі, прычым масава на ўзроўні ўсёй арганізацыі УПА, што гэта былі жанчыны і дзеці, з якімі проста жарсцейшым чынам абышліся.
Але пры гэтым гэта ўсё гісторыя. Давайте мы зладзім эксгумацыю, пачцім памяць і будзем будаваць супольную будучыню з украінцамі. Тым часам украінцы блядь. Па-першае, нахуй, валынскай разні не было. Па-другое, не, давайте, па-першае, мы не бандераўцы. Па-другое, палякі прыгняталі нас некалькімі стагоддзямі. Яны ёбаныя паны, нахуй, арыстакраты, а мы бомжи, слэйвы. Па-трэцяе, блядь, валынскай разні не было. Па-чацвёртае, так вам і трэба. Па-пятае, дай нам зброю, іначай, блядь, Рашка нас захопіць, і мы будзем разам з Рашкай ваяваць супраць Польшчы. То бок гэта проста гэта цывілізацыйная розніца. Ёсць розніца паміж тым, як да чалавечага жыцця ставяцца ў Еўропе, нават у Польшчы. І ёсць вось гэтая праваслаўная багна ебаная, якая пачынаецца вось з Беларусі і Украіны і ідзе далей на ўсход, дзе чалавечае жыццё гэта проста нейкая залупа, блядь, перхаць падзалупная, якую можна страхнуць са сваёй піські і жыць далей без перашкодаў. Немаўлят на вілы за нацыю. У тым ліку. Вот бы снова послушать, почему Фрэн пидорасы. Заўсёды на здароўе. Вось бы зноў стрым по Майнкрафту. Магчыма, калісьці будзе. Гэта, дарэчы, пытанне ўсе даражкова, таму што я арганізоўваць гульнявыя не хачу, пакуль што тэхнічныя магчымасці не дазваляюць. А ў яго такая функцыя маецца, таму напісвайце яму наконт вашых прапановаў гульняў. А зачем детей кидать под танки? Детей давайте стариков, они уже прожили свое, может их не так жалко, но все же мы же не лабудоеды. Па-першае, гэтага не было, па-другое, яны гэтае заслужили. Так, менавіта. И по-третье, мы не бандеровцы. Потеряет молодость. Я думаю, что это будет катастрофа для вот той части, если не успею с этим поработать. Да, потому что если растить тебя долгое время в уязвимом таком ментальном возрасте, как узбекскую жену, которая должна быть очень красивой, и это ее единственная ценность, то однажды девочка вырастет в ощущении, что если она некрасивая, то за что ее вообще любить? Но мы же сейчас не отказываемся использовать эту, как вы сказали, отвечая на вопрос, красота – это сила или там что-то. От этой силы мы же используем возможность накрасить ресницы, надеть туфли и так далее. Нет. Миром правит Бог. Нет, миром правит сатана. Это тоже привилегия. Я понимаю, да, что... я имею в виду, что сейчас можно... Красота – это проклятие. Внешность, молодость, здоровье – это привилегия. А в какой-то момент она была и проклятием. Да, я тоже помню, что... Ну, то есть, очевидно, в каком-то возрасте неуместно было говорить мне все то, что говорили некоторые взрослые мужчины. Но, да, сейчас это ресурс. Конечно, внешность, здоровье, молодость, конвенциональная красота – это, конечно же, ресурс. Просто за него однажды придется заплатить. Это кредит сейчас. Но одобрение – это же не только про красоту. Чужое. Тут про одобрение и про счастье. Что, счастье? Что? Да, можно ли быть счастливой одобрения. вне внешнего одобрения? Счастье – это же не только про то, насколько симпо. Ну вот когда, наверное, фокус сместится с внешнего на внутреннее, тогда и можно. Мое мнение такое. True. Дай бог нам всем однажды ощутить это действительно искренне. Ну, слушайте, с другой стороны, мы социальные все существа. Мы выжили как вид благодаря коллаборациям, благодаря взаимодействию, благодаря тому, что нам как обществу было важно как-то договариваться о чем-то. Поэтому нам, конечно, важно мнение других людей. Просто вот, я, наверное... Дарэчы, вось наконт гэтых усіх справаў з ахвярніцтвам і наколькі тыя ці іншыя ахвяры спрычыніліся
спрычыніліся да незалежнасці, да свабоды. Гэта працуе ў значнай ступені, як і адаптацыянізм, пра які мы сёння ўзгадвалі. То бок, што б не адбывалася ў гісторыі, будь то вялікія ахвяры, будь то праёбаныя войны ці выйграныя войны, удалыя паўстанні, неудалыя паўстанні, яны ўсе у любым выпадку будуць упісаныя ў гістарычны наратыў гэтай краіны як нешта, што спрычынілася да паўстання незалежнасці. У незалежнасці да таго, сапраўды быў нейкі эфект ад гэтых падзеяў ці не. То бок, у незалежнасці ад таго, ці мела гэта нейкае адаптацыйнае значэнне, гэта будзе прыпісана як падзея, якая не магла не адбыцца і эвалюцыйна паўстала проста сама сабой. І мела сваё месца ў станаўленні незалежнай рэспублікі, будь то польская рэспубліка, беларуская ці украінская. Калі так падумаць, я машына, але хуёвая, гаўнавоз тэж 2 метра. Слухай. Кожны павінен набраць сабе нейкую мадэль паводзінаў, на якой ён заснуе сваю асобу. Красота спасет мир, лепей не думать. Одни бузюки в чате. Сформулирую сейчас так. Я бы пожелала себе, чтобы меня волновало только мнение близких мне людей и моего круга. Вот. Людей, которые желают мне добра. Вот. Блин, я ведал, что Ментусова сустракается с Михаилом Кругом. И любит тебя. Было бы здорово. Поддерживаю. Катя недовольна моим ответом. Я довольна, Но я переживаю из-за этого, потому что это мой близкий круг, и теперь меня будет завела. Я довольна. Я просто размышляла как раз на тему, что у меня прям многое изменилось. Кстати говоря, депрессия, если есть хоть какой-то плюс у этого, что мне стало все равно. То есть я могу собрать, если мне надо на продукт, на дело, на что-то, но по факту я все равно буду делать так, как нравится мне. Кстати, то есть, чтобы не навредить, понятно, людям, чтобы выполнить какой-нибудь KPI, но по факту я все равно, чтобы не написали, чтобы не сказали, чтобы мне не запретили. А мне запрети, я еще буду больше упираться рогами. Поэтому в моем случае... Слушайте, мы все, мне кажется, идеальны в этой студии пример того, как можно делать вопреки, несмотря на тот хейт, который нам пишут, про поводу внешности, личной жизни, карьеры, ума, еще что-то, принципов, моральности. То есть продолжать делать... Хейт будет в любом случае. Еще раз. Пересмотрите комментарии Эйфелевой башни, Нотр-Дам-де-Пари, Капелли какой-нибудь. У всего есть хейтеры. Если вы сможете действовать и жить свою лучшую жизнь, выбирать себя, что вам интересно, вопреки тому, что вам напишут в интернете, вы победили, мне кажется, в этой гонке. Я, например, не считаю даже грехом то, что люди вот хотят написать, напишут. Я сама люблю другой раз. Я писать не очень люблю, потому что это буквы тяжело, но обсудить языком, потрепать с кем-нибудь, пройтись по кому-нибудь. Супер. Я такая, все. Мы обсудили, прокоммуницировали, какие-то пару советов дали, никто их не послушал. Ну и все, ну и ладно. Настеша заканчивает эту программу. Я бы, наверное, хотела продолжить вот про депрессию немножко. Я в ахуе, мы амаль что это доглядели. Пиздец. Сказать, и то, как меня как-то спросили, какие есть плюсы у депрессии. Я подумала, 10 из 10. Какие к черту вообще могут быть плюсы у депрессии? Ну вот, принятие себя, вот то, что тебе стало вот наплевать, да, на всех, я могу сказать то же самое о себе. То есть депрессия действительно помогла мне принять себя, потому что в каком виде я выходила вообще в город во время депрессии, я в таком, я даже в магазин возле дома я не выходила в Минске в таком виде. Ну да, тебе настолько все равно уже на себя, что на остальных тебе еще все равнее, поэтому... И вот это сохранилось, ощущение, что я могу вообще выглядеть как хочу. Я принимаю себя любой. Можно я ставлю 5 копеек? Да, мы тебя позвали для копеек. Меня после смерти мужа, потому что... в отношении как раз-таки себя, не знаю, того, как я могу выглядеть, того, как выглядит тело. Чуть-чуть я говорила вначале, что действительно, что ты уже был на таком дне. Ты, что бы ты ни делал, условно, как бы ты ни выглядел, сколько бы денег у тебя ни было, сколько бы ты ни переживал,
завтра вообще может не быть. И каким бы, сука, идеальным ты ни был, каким бы классным, как бы ты ни старался удовлетворить всех в комментариях, на Ютубе, в Инстаграме, в ТикТоках, где угодно, завтра тебя может не быть, каким бы ты ни был. Поэтому, ребят, давайте, пожалуйста, соберитесь уже как-то и, не знаю, живите свою жизнь сейчас и без вот этой вот Да завтра может не случиться. Даже не знаю, как после этого попросить писать нам комментарии. Потому что Но завтра пишите сегодня, завтра может не случиться. Это были «Женщины тяжелого поведения». Спасибо, что посмотрели. Пожалуйста, пишите нам свои вопросы. И комментарии пишите, это поддерживает И лайк нас. И ставьте. лайкайте. И Но вообще хейт не пишите. Ну, можете писать, нам пофиг. Проработали, браво. Спасибо. Шоу для тех, кто устали, но не сдались. Это литерально про нас. Ой, ну это, конечно, так, это круто. Я не буду падабайку ставіць, таму што я ведаю, мне гэта прыйдзе потым, блядь, у рэкамендацыі, таму ну ў пізду. Было цікава, сапраўды, сапраўды. Гэта так крута выдаваць сказы і словы, але каб у гэтым не было аніякага сэнсу, што нават вушы ані за што не чапляюцца. Блин, ну гэта занадта жорсткая крытыка маіх спічоў пра Олега Фрэна і ахвярнасць. Капец, яны разумныя, ніхто як яны не можа, толькі яны так маглі сказаць. Сапраўды. Толькі яны і Олег Фрэн. Факабл шоу. Ну так сабе факабл насамрэч. Пёрнуць вуснамі напрыканцы гэта кароткі пераказ выпуску. А чаму вуснамі? Стаў антыпадабайку. Антыпадабайку, то бок дызлайк. Патрык гэтую хуйню хамовму, каб ты потым у рэках толькі такое і бачыў. Я ведаю, я ведаю. Вы разумееце, я ваш тролінг не прасякаю, вы думаеце, я зусім нулёвы, але не такія ўжо і нулёвыя. Я бачу, што вы хочаце мяне троліць, хочаце сцібацца надо мной, хочаце замаўляць мне ўсялякую хуйню. Я не супраць, гэта ж вашыя грошы. Галоўнае, каб мы не спускаліся з вами ў нулявую чаргу. Вось гэта сапраўды страшна. Так, ну што ж, даглядзелі мы до конца. Наш хлопчык стаў наша возьме. Гэта заразная хвароба. Фух. Так. Працягваем глядзець першую чаргу. І у нас з вами наступнае відэа з каналу Смоуж. Называецца «Праваслаўе і відэагульні ад Бога натхнённай практыкі, правильно, да сатана дзіцячых забавак, тэалогіі гульняў». По-моему, правильно пісаць «ад Бога натхнённай практыкі». Але хуй ведае, мабыць, я памыляюся. Глядзім, вы гэтага чакалі і дачакаліся. Відос, дарэчы, стары, ён 2 месяцы таму выйшаў. Ён нармальна так набраў, насамрэч, праглядаў. Ой, выбачаюся, картинки не было.
Просили меня, в конце концов, они убили собственную мать. Пришел отец с работы, они убили отца. И закопали его в гараже. Нашли деньги, купили себе игру и играют. Такой замерный происходит. Я не знаю, я того примера положительного влияния, которое Питер дал создание ребенка. Бля, гэта літаральна топ-10 відэа з 10-х год, дзе проста нейкая неверагодная зацягнуты ўступ. 2 хвіліны. Блядь. Гэта было важна, я лічу. Пакуты, ну, тыпу. 2 хвілінкі пакутаў. Так бы мовіць, норма па пакутах была сёння выкананая. Я б нават сказаў, перавыкананая. Дароў! Калі вы, шаноўны інтэрнэт-прыгоднікі, натрапілі на гэтае відэа, вы мусіце ведаць некаторую колькасць відасянаў, дзе прадстаўнікі рускай праваслаўнай цэрквы адгукаюцца аб відэагульнях не самым пазітыўным чынам. Ці нават бачылі спецыфічныя агіткі, якія заклікаюць людзей берагчы сваіх дзяцей ад негатыўнага ўплыву відэагульняў. Але калі вы больш паглыбляліся ў пытанні, напэўна, знаходзілі і відэа, дзе маладыя бацюшкі адгукаюцца аб відэагульнях адносна нейтральна. Ці нават відэа... Зліта катка. Блять, чаму гэта так смешна, ёпт. Відэагульнях адносна нейтральна. Ці нават відэа і стрымы, дзе... Просто ўзяць, выражыце вось гэтую фотку і залейце, не ведаю, куды хочаце залейце. Аб відэагульнях адносна нейтральна. Ці нават відэа і стрымы, дзе святары непасрэдна гуляюць у відэагульні, размаўляючы са сваёй аўдыторыяй. Ну, гэта заходнія каналы, трошкі іншая атмасфера там вітае. Больш, некаторыя з вас маглі сутыкацца і з асаблівымі кавалкамі кода, што пазіцыянаваліся як праваслаўныя відэагульні. Ці, прынамсі, з заявамі аб жаданні нешта стварыць у галіне так званага праваслаўнага геймдэва, якія, праўда, далёка не заходзілі. Таму заканамерным пытаннем з'яўляецца наступнае. А чаму ўсё так кепска? Бо вядома ж і пратэстанцкія відэагульні, якія акупавалі цалкам рэлігійны рынак мабілак, ці нават каталіцкія серверы Майнкрафта і Роблокса, або дыдактычныя праекты іншых праваслаўных памесных цэркваў. Каб адказаць на гэтае пытанне, мы паспрабуем прааналізаваць больш глыбока, чым з'яўляюцца гульні і тэхналогіі цалкам для праваслаўя, а таксама як змянялася стаўленне. Олег, калі здох на вайне ў першым баі на першай хвіліне, зліта катка. Так, як перазагрузіцца? Дайце мне яшчэ раз паспрабаваць. Блин, у Хойца заўсёды можна было проста загрузіцца ў момант перад паразай, што за хуйня? Гульня з цягам гісторыі ў царкоўным дыскурсе.
Ну і паспрабуем патлумачыць, чаму адні праекты з рэлігійным кантэнтам, нават калі яны цалкам праваслаўныя ў сваім дусе, выклікаюць гнеў у Не, ну, блин, по-моему, там были прыклады не православных гульнявых порталаў і ініцыятываў такого гульнявога формату. іерархаў. А Бок, іншыя можа быць так, што каталіцкая, там, пратэстанцкая царква, яны добра кладуцца на відэагульні, а праваслаўная акурат не. афіляваны і Праваслаўныя зліваюць каткі. з'яўляецца амаль нікому не патрэбным. Таму бярыце прысмакі і напоі, а з вамі я. Блин, у мяне прысмакаў ніхуя не засталося, таму што я з дому амаль не выходжу. Ёсць толькі вадзічка побач. Сашка Смоуш, і мы пачынаем. А не, у мяне засталіся яшчэ кабаносы. О, круто. Можна пахаваць. Для разумення таго, чым з'яўляюцца відэагульні для праваслаўя, трэба спачатку адказаць на пытанне таго, чым з'яўляюцца гульні і ігры ў сваім аналагавым вымярэнні для А чым гульні адрозніваюцца ад ігр? гэтай рэлігійнай сістэмы. І тут, на здзіўленне шматлікіх, можна знайсці даволі пазітыўнае бачанне гэтага феномена чалавечага жыцця. Чаму так? Справа ў тым, што як для старазапаветных юдэяў, так і для элінаў антычнасці ігры і гульні былі чымсьці большым, чым проста формамі баўлення часу. Існавала як мінімум дзве метафоры: гульня як працэс стварэння сусвету і ігра як ідэальны стан яго існавання. Калі браць грэкаў, Яшчэ раз. як мінімум дзве метафоры: гульня як працэс стварэння сусвету і ігра як ідэальны стан яго існавання. Окей. Калі браць грэкаў, то першую метафору мы можам знайсці ва ўрыўках Геракліта, які апісваў працэс паўстання сусвету як гульню прадвечнага Аёну. Другую у платонаўскіх законах, дзе богі праз залатыя ніткі гуляюцца з людзьмі як лялькамі у самыя лепшыя ігры, падчас якіх самі людзі натуральным чынам апынаюцца нагаднейшымі прадстаўнікамі свайго роду. Юдэйскі стары запавет ідзе прыкладна той жа логікай. Стварэнне сусвету можа апісвацца як гульня-танец пра мудрасці Божай, ці як гульня з хаатычным першасубстратам у выглядзе левіяфана. Дык, мабыць, мы, гуляючы ў гульні, будуем нейкі няправільны сусвет. Ігры жа і танцы, як натуральны стан паводзінаў чалавека ў згодзе з запаветам, апісваюць Неправільную ягоную версію, магчыма. у Захарыі і ў другой кнізе царства. Таму не павінна дзівіць і тое, што новы запавет, ідучы гэтай жа логікай, літаральна заклікаў людзей быць як дзеці, бо інакш ва ўладарства нябёснае яны не войдуць. І айцы старажытныя Но ёсць сумневы наконт таго, наколькі гэта датычыць гуллівасці дзяцей. Мабыць, хутчэй нявіннасці. царквы вельмі працяглы тэрмін часу Шчырасці. прытрымліваюся той самай логікі. Напрыклад, размаўляючы о першай метафоры, Арыген называў гульнямі шлях, які абіраюць філосафы не на карысць бацькоў, але на карысць богапазнання шляхам упадабнення Богу. Іпаліт Рымскі называў богапазнанне праз богаўпадабнення гульнёй і вечным святам Логаса. Рэгор Багаслоў называў сам сябе музычным інструментам Святага Духа, а само багаслоўстваванне ігрой, да якой ён заклікаў людзей, каб тыя упадабляліся і цару Давіду. Фіон Александрійскі пісаў аб тым, што пазнаўшы стварэнне, трэба ставіцца да яго як да цацак, бо яно Ну, гэта больш ужо чыста праваслаўныя, блядь, фішкі. Чакайце. пазнаўшы стварэнне і цару Давіду. Фіон Александрійскі пісаў аб тым, што пазнаўшы стварэнне, трэба ставіцца да яго як да цацак, бо яно ў сваёй сутнасці з'яўляецца таксама гульнёй. Што тычыцца другой метафоры, Карацей, я хацеў сказаць, што гэта чыста праваслаўныя
спасылкі на выказванне нейкіх асобаў, якія не маюць прамога дачынення да святога пісання. То прыгадаю, што падобнай логікай кіраваўся і Максім Спаведнік, кажучы аб тым, што хрысціянскі рытуал – ігра, натхнённая гульнёй боскага стварэння, у межах якой Бог і чалавек камунікуюць. Яўсеві Кісарыйскі таксама апісваў працэс існавання сусвету як гульню пра вобраз будучага ўладарства Не толькі праваслаўная, каталіцкая таксама. нябёснага. Амвросій Медыяланскі сам бачыў у гульнях і танцах праявы Святага Духа. Такія развагі аб гульне можна ўпісаць і ў больш познюю праваслаўную багаслоўскую рамку. Багаслоўе Рыгора Паламы, што было скіравана супраць людзей, якія лічылі, што з Богам можна злучыцца па сутнасці ці па постасе, растварыўшы сваю індывідуальнасць у Бозе. Калі вельмі коротка, гэты багаслоў сцвярджаў, што сутнасць Бога, як і чаго заўгодна ў сусвеце, з'яўляецца непазнавальнай сама па сабе. Таму сутнасць Бога і іншых суб'ектаў пазнаецца толькі праз энергіі, што літаральна з грэцкага перакладаецца як дзеянне. Аднак трэба памятаць, што сума ўсіх энергіяў дзеяў не апісвае сутнасць суб'екта іх ажыццяўляючых. То бок тое, што я гуляюся у Майнкрафт, не апісвае мяне вычарпальна, а толькі падкрэслівае тое, як я сам сабе перад вамі праяўляю. Але менавіта на падставе крытэрыя маёй гульні ў Майнкрафт я магу злучыцца з Богам у сінергіі і садзеянні, сінхранізацыі дзеяў, скіраваных на дыялог з Богам. То бок, у межах паламізма, ігр і гульні могуць быць месцамі, дзе можна быць здабыта сінхранізацыя ў дзеях з Богам, а значыць сінергія, дзе мы пазнаем Бог. А ці ёсць якія-небудзь практыкі, у якіх немагчыма дасягнуць сінергіі з Богам? Таму што, з'явіцца які-небудзь новы багаслоў, які скажа, што, ў прынцыпе, такіх межаў няма. Мне вось акурат не хапіла спасылак напрамую на святое пісанне, на Біблію. Тое, што там святыя айцы нейкія багасловы пісалі, гэта, канешне, ахуенна, але з іншага боку, гэта праваслаўе, тут так прынята. Праз дзеянні. Гэта з майго боку ўжо хутчэй крытыка праваслаўя, чым стаўленне праваслаўя да відэагульняў, наколькі яно добра абгрунтаванае тут. Памятаць, гулец у такіх гульнях мусіць ачысціць свой розум ад залішніх ведаў і быць наладаваным на пазнанне адзінаверных ведаў. Ужо нашмат пазней да падобных высноваў, але без флёру паламізму, прыйшоў і нямецкі каталіцкі багаслоў Хуга Ранер. Мне так акурат падабаецца гэтае стаўленне да гульняў, і ў тым ліку кампуктарных. Просто, па-мойму, гэта не зусім абапіраецца на Біблію, хутчэй на стаўленне асобных людзей да гэтага працэсу, якія займалі важныя пасады ў рамках праваслаўнай ці каталіцкай царквы, ці лішыліся нейкімі вялікімі акадэміцкімі шышкамі. Што вядома як аўтар багаслоўя гуляючай царквы. Сутнасць простая. Чалавек і Бог павінны суіснаваць. Сутнасць проста, блядь, сука, як я люблю гэтыя схемы ебаныя. Ёб вашу мать, блядь. Вельмі проста так, ахуець. Эўтрапілей. Эўтрапілей, як вы не разумееце-то, блядь. Эктропілей. Яе дасягнуць чалавек павінен упадобіцца к Богу гуляючаму. Бо менавіта праз ігры і гульні праяўляецца ахвярная любоў Бога да стварэння і стварэння да Бога. Невялічка ўдакладней. Вельмі гэтая схема нам зараз праясніла думку аўтара. Трэба адзначыць, што разуменне эўтрапілеі Ранер засновы на інтэрпрэтацыі Фамы Аквінскага Нікамахавай этыцы Арыстотеля. Апошні ў сваім творы пазіцыянаваў эўтрапілею як сярэдзінную дабрадзейнасць, што То бок, зноў ж такі інтэрпрэтацыі Арыстотеля. Якім чынам гэта тычыцца Бібліі, не ясна. Злом татальнай нуды і злом пустога блазанства.
То бок добры той, хто можа жартаваць для сур'ёзнага, жартаваць педагагічна. Але з-за таго, што ў эпоху святых айцоў слова эўтрапілея пачала ўжывацца як сінонім слова бамалог, блазан пуста... Мне здаецца, Смоуш уключыў багаслоўскую педаль і забыў выключыць. Слоў. Апостол Павел у пасланні да эфесінаў называў людзей у эўтрапілеі маралогамі, марнаслоўцамі. Гэта паўплывала на ўзнікненне партыі негатывістаў да феномену гумару і гульні ў іх свецкім разуменні, у якую ўваходзілі. Дык гэта так ці інакш кранае Біблію, бо ўсялякія меркаванні айцоў гэта інтэрпрэтацыі пісання, не абавязкова браць канкрэтныя вершы, калі яны і так ёсць асновай любога тэйка айцоў царквы. Я-то разумею, я і прызнаўся ў тым, што мая крытыка, яна хутчэй зараз датычыць у прынцыпе праваслаўя як рэлігіі, якая ў большай ступені абапіраецца на меркаванні нейкіх багасловаў, святых айцоў і іншых інтэрпрэтатараў, чым на самое святое пісанне. Эўтрапілей гэта задніца рака. Так, як і айцец Пегідый. Блаженны Еранім, Ян Златавусны, часткова Амвросій Медыян... Блин, мне заўсёды падаецца, што на фоне грае гэта арганная версія Лямор, вось гэта гімну нацыяналістаў Еўропы, карацей. Пад якую пінгвін ішоў у снежную пустэльню. Ну і, конечно же, блаженны Аўгусцін. Нешта так атрымліваецца, што партыя сур'ёзнічаў складалася з блажэнных асобаў. То бок, вось калі б я быў пратэстантам і я глядзеў гэты відос, то я б прычапіўся да таго, што праваслаўныя яны не спасылаюцца на святое пісанне, а выключна на інтэрпрэтатараў іх і інтэрпрэтатараў багасловаў усялякіх філязофскіх тэкстаў яшчэ антычнага часу. Бо калі будзем ісці прама ў Біблію і ісці такім жа чынам, як тыя айцы, па іх кроках думкі, то відэа Сашы будзе X10. Да не, просто бярэш, прыводзіш канкрэтную цытату з Бібліі. Тут былі такія цытаты, толькі яны не шматлікія былі. Пра дзяцей там спорная цытата была. Наколькі тая цытата пра тое, што мы павінны быць як дзеці, датычыць у прынцыпе феномену гульні. Мне вось невідавочна, напрыклад. Магчыма, я кантэкст не ўлавіў, хуй ведае. А так гэта акумуляцыя думкі, скарачэння тэйкаў. Ну, я разумею, што вы праваслаўныя так гэта бачыце, але пратэстанты з вамі б не пагадзіліся. Людзі, якія аддаюць перавагу сола-скрыптуры. Забаўна. Сапраўды так, забаўна. Ігры і гульні маюць нейкія правілы, таму яны патрабуюць паслухмянства, каб дасягнуць смеха ці шчасця. Каталік Рэнэ Дэшэн гэта апісваў праз містычны саюз у Хрысце чалавека. А будзе пра французскага мысліцеля Артура Фембо, гуляючага і чалавека працуючага. Тут трэба дадаць, што дапаможнікам у пратэстантам на твар ссуць рэсентымент праваслаўных. Гульнях з Богам ці у эўтрапілеі могуць быць і тэхналогіі. Павел Флорен... Пратэстанты вучацца чытаць раней за праваслаўных, таму што ім прыходзіцца чытаць Біблію, а праваслаўным як бы не абавязкова. Лічыў, што паколькі... Навошта чытаць Біблію, калі ўжо ёсць скарачэнне думкі якім-небудзь святым айцом, якім-небудзь саветам сыёнскіх праваслаўных мудрацоў, якія ўжо падрыхтавалі для цябе скарошаны змест, як у школе. Калі рыхтаваўся да урокаў па літаратуры, лепей было прачытаць кароткі змест як бы ад святых айцоў, якія ўжо падрыхтавалі для цябе вытрымку, і не марнаваць час на гэтыя, творы літаратуры, у рот іх ябаць, як бы, каму яно цікава. Сусвет рухаемы боскімі энергіямі, то ва ўсім можна пазнаць яго гульні.
Але каб гэта рабіць паспяхова, чалавек можа займацца так званай праекцыяй сваіх органаў ці арганапраекцыяй у сусвет, тым самым ствараючы тэхналогіі як працяг свайго цела для пазнання яшчэ непазнавальных рэгіёнаў рэчаіснасці. Гэты акт з'яўляецца да таго ж і творчым, а значыць, у ім чалавек упадабняецца Богу. І нават больш пераадольвае наступствы грэхападзення, аднаўляючы дом айкумену. Але пры выкананні умовы толькі ў межах так званага культа, бо па-за ім тэхналогіі шкодныя. У гэтым сэнсе камп'ютары, кансолі, тэлефоны апынаюцца тэхналогіямі, праз якія чалавек можа уступаць з боскімі энергіямі ва ўзаемадзеянне ў лічбавай прасторы. Я пачакаю, калі святыя айцы напішуць маё меркаванне на гэты конт. Ну і скажы мне, што гэта літаральна так не працуе ў праваслаўнай царкве ці каталіцкай. Аднолькава ў прынцыпе. І адной з формаў такога ўзаемадзеяння апынаецца геймплей. Кульмінацыйнай кропкай у гэтых развагах з'яўляюцца ідэі каталіка Франка Босмана, які разглядае відэагульні з аднаго боку як логітэалогікі, культурныя тэксты, у якіх так ці інакш могуць змяшчацца боскія сэнсы, сяменні логаса, што падрыхтоўваюць чалавека да логоі сперматикои. Камавікоі. Прыняцця Євангелія. З іншага боку, ён разглядае відэагульні як асобныя духоўныя прасторы, дзе чалавек можа ўзаемадзейнічаць з кінетычна абмежаванай боскасцю і самарэалізоўвацца духоўна, прыдбаючы духоўны капітал. На падставе гэтых дзвюх трэкаў Босман сцвярджае, што відэагульні могуць быць хрыстафорнымі, то бок тэкстамі-прасторамі, дзе чалавек можа упадабляцца самому Хрысту і пазнаваць самога Хрыста праз геймплей. Гэта пераўтварае гульнявы працэс у сакраменталію, што не з'яўляецца таенствам, але духоўным дзеяннем, падобным на акт малітвы. З такім бачаннем згодны і іншыя сучасныя аўтары, але пратэстанты. Джошуа Уайс напрамкі называе відэагульні Я цяпер пратэстант. Я пачакаю, калі мой пастар абшчыны праспявае мае меркаванне на гэты конт. Ну, пратэстантызме як бы шмат розных абшчынаў, можаш абраць сабе па гусце. Патэнцыйнай прасторы для эпіктасіса, бясконцага ўзыходжання да Бога, у межах якога адбываюцца прыгоды да упадабнення Хрысту. Бенджамін Чыка апісваў відэагульні як сродак тэаноміі, інструмент ідэнтыфікацыі Бога ва ўсіх культурных формах, што пры правільным выкарыстанні дазволіць пазнаёміцца ў дыялозе з боскай ісцінай як іншым і аб'яднацца ў гэтым дыялозе з гэтай ісцінай. Таму па Уільяму Оліверу для іх, то бок гульняў, тэалагічнай рэалізацыі не хапае толькі кампетэнцыяў у саміх катэхізатараў. Як мы бачым, сучасныя трэндавыя багасловы і багасловы старажытнай царквы бачылі гульню выключна пазітыўна, але гэты аптымізм сутыкаецца з жорсткай рэчаіснасцю, якую абмаляваў румынскі багаслоў Анойру Каласел. І ён паказвае відэагульні як асаблівую Ананій Каласей, так. Каталіцка-уніяцкая царква імя Фрэна Блажэннага. Тэхналогію, праз якую геймеры ствараюць сваю уласную Не ведаю, вось гэтыя ўсе багаслоўскія вытрымкі, яны выглядаюць як спробы святых айцоў паказаць, што мы моладзевыя, класныя, круто, мы прызналі эвалюцыйную тэорыю, мы прызналі тэхналогіі, мы крутыя, мы нават не супраць таго, каб вы гуляліся ў сваю гэташку і забівалі там шлюх. Типу, давайте до нас, ура, блин, моладзь, круто, клас. То бок гэта хутчэй мае прапагандысцкі сэнс у маёй інтэрпрэтацыі. Я, канешне, не святы айцец, але мабыць, мне трэба сваю рэлігію стварыць і быць святым айцом, каб на мяне спасылаліся.
І паколькі відэагульні з'яўляюцца публічнай прасторай, яны выступоўваюць у якасці пляцоўкі тэалагічных баталіяў, якія архітэктурна спрыяюць рэлятывізму і поп-культурнаму скажэнню тэалагічнага дыскурса на карысць масавай аўдыторыі. Але гэты скепсіс прарастае стану сучаснай практыкі, аб якім мы паразмаўляем трошачкі пазней. Чаму? Бо відавочна, што сучасныя больш кансерватыўныя багасловы і святары не абапіраюцца на труды малавядомага румына. Іх погляды грунтуюцца на існуючым несвядома ў галавах страха, які быў сфармаваны яшчэ ў сярэднія вякі, але быў пераадолены толькі часткова. Так у адных іхнія погляды фармуюцца на адчуванні страха, а іншыя на адчуванні, наадварот, задаволенасці ад гульняў. Так ці іначай іхнія погляды прадыктаваныя эмоцыямі. Гэта слабы аргумент. Інфанталізацыю гульні, аб якой мы зараз і паразмаўляем. Для таго, каб зразумець прычыны фармавання кансерватыўнага скепсіса святарства... Для так сказаць, яны не хочуць легалізаваць траву, гэта таму, што яны баяцца прагрэсіўных зменаў у грамадстве. Гульняў. Ну, як бы... Мабыць, яны і баяцца, проста гэта не аргумент. Баяцца можна чаго заўгодна, гэта нармальна. Трэба звярнуцца да Аўгусціна Гіпанійскага. Ён, абапіраючыся на кнігу У прынцыпе, нармальна баяцца усялякай новай дрысні. Таму што раней было нармальна, а тут нейкая новая дрысня прыйшла, і яна пачала мяняць свет. Ебаць. Выкарыстоўваў дачыненне да гульні слова «ванітас», якое літаральна азначае «мітусня». Для яго мітусня – гэта штучна надбудова над боскім прамысленнем, які... Мітусня, мітусень, всё мітусня. ...і адцягваюць увагу ад самого Бога і богапазнання. Звычайна такой мітуснёй ён называў гумарлівыя праявы культуры, якія з'яўляюцца надлішнімі для збаўлення, калі на іх глядзець... Вось мне гэта больш нагадвае хрысціянства зараз. ...з аскетычных пазіцыяў, бо яны літаральна сцябуцца над сусветам, прыводзячы яго ў смерць, а не да жыцця вечнага. І гэтая метафора мітусні стала вельмі прыдатным інструментам у палеміцы з паганцамі, а таксама ў крытыцы малапажаданых форм народнай рэлігійнасці. Так, ну вось гэта ўжо нармальная хрысціянская пазіцыя. У позняантычных і сярэднявечных трактатах дастаткова часта рэлігійныя практыкі паганцаў апісвалі як ігрышча, што непрыемны Богу. То бок я акурат таксама хутчэй быў бы схільны феномен гульні звязваць з паганскімі вераваннямі, якія ўсе абапіраюцца на практыкі і на перадачу гэтых практыкаў, і на тое, каб проста весяліцца, як бы, каб ахуенна жылося. Так, гедоністычна. А хрысціянства, яно хутчэй пра тое, каб адрубіць усё лішняе і займацца набліжэннем да Бога. А Бог гэта нейкая эфемерная хуйня ў чалавека ў галаве. Абстрактная, якая не выражаецца ў нейкай канкрэтнай практыкі. Ну, то бок не абавязкова выражаецца. Галоўнае твоё ўнутранае стаўленне да Бога, вера ў Бога. А вера ў Бога гэта такая рэч, якая можа праяўляцца на знешнім узроўні, але яна павінна ўзнікнуць спачатку недзе ўнутры. І калі ты звонку нават паводзіш сябе так, як нібыта ты верыш у Бога, але пры гэтым ты ў яго не верыш на нейкім глыбінным узроўні, то гэта ўжо праблема. Гульні успрымаліся як тыя ж самыя паганскія ігрышчы. Прытым гэта тычылася як і Англіі з Францыі, так і ўмоўнай Польшчы. То бок я вось разглядаю прыхільнае стаўленне айцоў царквы ці багасловаў да феномену гульня ў тым, што гэта быў проста такі паганскі ўплыў, якія-небудзь інтэрпрэтацыі Арыстотеля пра гэта акурат і сведчаць. Але вы можаце запытацца, няўжо ўсё было настолькі банальна, што ў сярэднявечы людзі проста рэзка забыліся пра натхнённае апісанне ігр і гульняў і пачалі іх крытыкаваць як здзекі над прамысленнем.
Шчыра кажучы, не зусім так. Хаця большасць царкоўных дакументаў, як паказаў польскі даследчык Бубчык, сапраўды адмаўляюць гульням у праве быць духоўнымі з-за таго, што яны захопліваюць розум. Але гэта ж большасць і паказвае, што гульні адцягваюць увагу менавіта ад хрысціянскіх рытуалаў, ад служэння Богу. То бок гульні асуджаліся літаральна як альтэрнатыўная крыніца духоўнага досведа і як альтэрнатыўная форма часабаўлення. Пра гэта сведчыць і тое, што аб'ем крытыкі ў бок гульняў з боку святарства павялічваўся адпаведна з павелічэннем аб'ема капіталізацыі і інстытуалізацыі азартных гульняў ад 12 стагоддзя, што пазбаўляла літаральна цэркву прыбыткаў, ды і яшчэ маральны стан насельніцтва пагаршала. Роўшталь літаральна паказвала тое... Ну, прабачце, у вас такая рэлігія. Я разумею, што хочацца яе змяняць так, каб усім было файна, але, бля... Ну, па-мойму, як бы святое пісанне, яно ўсё ж такі абавязвае. Супрацьстаўленне вобразаў карчмы... Не інтэрпрэтацыя філязофскіх антычных тэкстаў, а святое пісанне, якое у вас, тыпу, у аснове рэлігіі ляжыць. Квы ў мастацкай літаратуры таго часу. Але ладно, калі бы карцянкі проста рабілі насельніцтва жабрацкім. Яны ж яшчэ... Дык а калі Богу падабаецца, як я танчу? А адкуль ты ведаеш, што Богу гэта падабаецца? Дзе ў Бібліі пра гэта напісана? Маглі быць і крыніцы рэлігійнага кароткатэрміновага досведу, што бачна ідэальна на прыкладзе эвалюцыі картаў тарокі ад 14 стагоддзя, якія ўжо ў новы час эвалюцыянавалі ва ўсім нам вядомыя карты таро. Ну і давайте не забываць пра дэфолтныя для таго часу феномены карнавала і блазану. Карнавал і асобныя святарскія гульні былі спробы часова інверсаваць актуальны парадак дня, перараўнуць яго нагамі да гары. А значыць, валодалі адносна рэвалюцыйным патэнцыялам, што магло бачыцца элітамі таксама не як самая бяспечная штука, калі такая гульня зацягнецца. Таму не павінна быць дзіўным, што ў сярэднявеччы пэўны час выкарыстоўвання гульняў нават у педагогіцы бачылася даволі скептычным. Варфаламей Англійскі літаральна называў гульні свалалюбствам. У Бібліі не паказана ні абе што сказана. Ну, літаральна так. А біскупы Зноў ж такі, я паўтаруся, калі ваша рэлігія пачынае абапірацца на аўтарытэт асобы, а не аўтарытэт святога пісання, то гэта ўжо не хрысціянства, ўсё. З майго пункту гледжання. Вы займаецеся нейкім паганізмам дзікім. Вось як у Бібліі напісана, так і павінна быць. Гэта значыць, што вы хрысціяне. Калі вы пачынаеце прыдумляць там нейкую хуйню, таму што вам не падабаецца, неяк сумна вам стала без гульні, захацелася гульні, і таму вы напісалі тэкст, які спецыфічным чынам праінтэрпрэтаваў ці то святое пісанне, ці то блядь, Арыстоцеля ебанага, які да Хрыстоса яшчэ жыў, то вы займаецеся не хрысціянствам, вы прапаведуеце не хрысціянства і вызнаеце вы не хрысціянства. Вы вызнаеце просто нейкую сваю новую хуйню, спасылаючыся на паганскія практыкі. У паганцаў весела было, танчылі, спявалі, а ў нас неяк сумнавата. Мы жывем у кале, нельга і пагуляцца і пабудаваць нешта цікавае, таму што ўсё, блядь, ідол. Ну ўсё, як бы. Давайте придумаем лазейку спецыяльную, інтэрпрэтацыйную тэкстаў, якія нам найбольш спадабаліся. Просто давайте зоймемся чэры-пікінгам у дачыненні да Бібліі, каб просто, ну, можна было не здохнуць ад скукі, ад самоты. Дык Біблію не Бог пісаў як Коран. І што? Гэта, пачакай, ты зараз будзеш мне даводзіць, што Біблія не з'яўляецца асновай хрысціянства, таму што яе Бог не напісаў. Но яна Бога натхнёная, так ці іначай. Ну, ты зараз пра іслам трошка. Да не. Іх прыдатнымі толькі для прывучэння дзяцей да працы. Я просто лічу, што пратэстанты як бы маюць рацыю ў тым, што у іх сапраўднае хрысціянства, а ў праваслаўных і каталікоў нейкая мумба-юмба мясцовая.
абмяжоўваць гульні як рэкрэацыйную неабходнасць тых жа дзяцей. То бок ёсць хрысціянства, гэта пратэстантызм, і ёсць усялякія віды паганізму, гэта вось юдаізм, гэта каталіцызм і праваслаўе. Яны аднолькава ўсе у траіх далёкія ад хрысціянства. Паноўвалі Томас Бекетон і Хью Оўтхэм. Інакш гэта шкода, фу-фу-фу. Сітуацыя змянілася толькі за кошт Фамы Аквінскага. Гэты багаслоў давёў, што гульні самі па сабе ніякі не здзек над прамысленнем. Яны нейтральны да стварэння. Болей гэтага, ён апісваў... Біблія чалавекам напісана, чалавек можа памыліцца. І што? А багаслоў не можа памыліцца. Гульні як вельмі моцны сродак уплыву на ідэнтычнасць людзей, таму іх трэба выкарыстоўваць дастаткова мудра, тады і сама гульня будзе формай мудрасці. То бок мы будзем спасылацца на інтэрпрэтатара, таму што арыгінальны тэкст можа быць памылковым. Па-мойму, гэта проста наслайванне чалавечага фактару. Небага фіча. Не, для мяне так гэта фіча. Я разумею, хочацца танчыць, хочацца спяваць, хочацца гуляцца. Але гэта ўсё паганізм. Якім чынам-то гэта да хрысціянства адносіцца? І, як ён сам лічыў, часцей за ўсё гульні і былі мудрамі. Бо ён... Зноў ж такі пытанне не пра тое, што ў Бібліі было напісана пра гульні, што яны тыпу норм, але не ва ўсіх сітуацыях. Не, просто там, блядь, не сказано нічога пра гульні. Гэта мы ўспрымаем як памылку. Гэта, па-мойму, не памылка. Гэта, па-мойму, просто... Трэба разумець дух святога пісання ў тым ліку. І дух святога пісання, ён менавіты, што аскетычны. Ну, калі мы кажам пра новы запавет. Феномен задавальнення, якое прыносіць гумар і гульні, лічу карысным, скіроўваючым да богапазнання пры падтрымцы Дык танчыць і спяваць можна, Езус не забараняў. Гэта цябе адштурхоўвае ад таго, каб служыць Богу. Гэта літаральна не хрысціянскія рытуалы, якія цябе адштурхоўваюць ад служэння Богу. Трапелеі, якую мы, дарэчы, сёння ўжо прыгадвалі. Я разумею, што ёсць вялікая спакуса сказаць, у нас вось такое спецыфічнае служэнне Богу. Але ў такім выпадку ўсё, што заўгодна можна назваць спецыфічным служэннем Богу пры дастатковым аўтарытэце в царкве і ўсё. І потым на гэта спасылацца. Віцебскі паганец не хоча прызнацца, што ён хрысціянін. Так. More like you, вы не хочаце прызнацца ў тым, што вы паганісты, блядь, ебаны. Насамрэч, калі ў праваслаўя або каталіцызму існуе інстытут думкі па тлумачэнні Бібліі, у пратэстантаў няма ніякай адзінай схемы і Біблію пераварояваюць як хочацца, і меркаванняў па інтэрпрэтацыі яшчэ больш. Ну так, і што? Тым не менш, яны чытаюць Біблію. Вы не чытаеце Біблію, вы чытаеце нейкіх святых айцоў. У пратэстантаў проста менш вось гэтага буфару ебанага паміж імі і Бібліяй. Яны проста чытаюць тэкст і яго інтэрпрэтуюць самі гэта робяць. А не слухаюць нейкіх ебанатаў, блядь, у сукенках. Ну, бля, мы самі будзем прыдумываць, што можна, што нет, вот і все. Ну так, вельмі па-хрысціянску. Дзе гэта напісана, што гэта адштурхоўвае, гэта твоя інтэрпрэтацыя. Ну, ты вось праваслаўны, я спасылаюся на таго айца, які напісаў, што гэта адштурхоўвае ад святога пісання, ўсё, шах і мат.
Ужо пасля Фамы творы багасловаў ставіліся больш То бок зноў ж такі у нас узнікае яшчэ супярэчнасць. А калі ў нас узнікае дзве супярэчлівыя інтэрпрэтацыі святымі айцамі, на якую нам трэба спасылацца? Проста на тую, якая нам больш падабаецца, вось з пункту гледжання практыкі, з якой нам весялей, ці ёсць нейкі прынцып, якім мы кіруемся. Оттар кажа, што тады пратэстантызм гэта як нармальныя канфесіі, але 10К ў сэнсе інтэрпрэтацыі. Праблема-то не проста ў самім факце інтэрпрэтацыі, таму што так ці іначай ты калі чытаеш тэкст рэлігійны, ты по-любому яго інтэрпрэтуеш. Праблема ў тым, што пратэстанты і каталікі яны не чытаюць Біблію, яны спасылаюцца на меркаванне багасловаў, якія чыталі Біблію. Такім чынам усталёўваецца нейкі буфер паміж хрысціянінам і святым пісаннем. А на мой погляд, такога буферу быць не павінна, калі ты хрысціянін. Гэта не пра закрыццё вачэй на Біблію, гэта разуменне таго, што можна або не пра тыя тэйкі Бібліі, якія прынамсі існуюць, пра вольнасці ўзаемаадносіны з Богам і гэтак далей. Я трохі не зразумеў. Дзіўна напісана. А схуялі я праваслаўны. Ну а хто ты? Каталік, пратэстант. Ну, калі ты пратэстант, то гэта пад пытаннем. Ну, зноў ж такі, мне проста не хапіла спасылак на Біблію. Калі ў Бібліі не напісана нічога пра гульню, то гэта пытанне інтэрпрэтацыі, то бок таго, наколькі мы можам тую ці іншую гульню ўспрыняць як паганскі абрад. Як будаванне нейкага ідола. Наадварот, паказвае, якое пісанне глыбокае. Что показывает? Если бы Бог существовал, то GTA 6 не стоило бы $100. Згодны. Але зараз не про гэта. Так, пратэстанты і каталікі не чытаюць Біблію, праўда. Як воліш. Калі я прачытаю і Біблію, і святых айцоў, то што гэта будзе? Не праваслаўе і не каталіцызм, можа гэта старакатолікі. Калі ты прачытаў і Біблію, і святых айцоў, то покажи мне свае мазалі на далоне. Вот што я хочу сказаць. Коўна да гульняў, калі ты на той далоне, якой ты рукі якой ты пішаш, не з'яўляюцца нагоды да дармаедства ці не падмяняюць сабой літургію. Томас Хоукліў, Якуб де Сасоліс описывали гульни уже как позитивный сродок духовно оттуда. Мне нрав автор как личность, но вот видосы его не очень понятный, тип нахуя. Может, я тупой. И структурации мышления. А Вейбаль Камбры увогуле распрацаваў свае кости для вывучэння дабрадзейнасцяў, а паралельна з ім святары пачалі ствараць гульнявыя пропавесці для нелінейнага чытання сярод арыстакратыі. І іронія ў тым, што ва ўсходняй праваслаўнай рэгіёне сітуацыя была амаль такая самая, але за аднім выключэннем. Ніхто гульні не абмяркоўваў. Та і нават грэкі з цягам часу. А можа гэта не авуніяты, ну тады я пайшоў паліць цэрквы ў Польшчы азаза. На гэта падзабілі, пачаўшы таксама выкарыстоўваць гульні як зняважлівы цэтлік у дачыненні да паганскіх рытуалаў. Таму ну, дарэчы, можна па-іншаму яшчэ адказаць на пытанне, якое ты задаў, то бо калі ты прачытаў Біблію і святых айцоў, то ты хутчэй за ўсё паганец. Таму што нахуя. Уплыва заходніх тэкстаў. Калі ты хрысціянін, ты чытаеш проста Біблію. Калі ты праваслаўны каталік, ты чытаеш святых айцоў.
А калі ты і тое прачытаў, то хутчэй за ўсё ты вельмі збоку, так бы мовіць, падышоў да сваёй рэлігіі. А таксама жорсткай неабходнасці нешта рабіць з праявамі паганства сярод вяскоўцаў гульні даволі часта крытыкаваліся без права на апеляцыю. Тым не менш, інтэлектуальныя тренды ўсё ж такі даходзілі і сюды, таму і пачалі прыходзіць рэнесансныя творы на ўсход, што працягвалі лінію Фамы Аквінскага. І, здаецца, ён ж, як бачым, рэабілітаваў гульні, але коштам інфантылізацыі. Ён літаральна звёў сферу гульняў да сферы дзіцячай актыўнасці. Гэта дзецям карысна, а дарослыя могуць рэдка пасмяяцца, а так няхай ходзяць і моляцца. Ці ходзяць на працу. Па-мойму, аўтар трошкі заангажаваны, вам так не падаецца? Што стала даволі жорстка праяўляцца ў логіцы кальвінізма, якая вымушала людзей больш займацца... Я смотрел аніме «Евангелион», я хто? Ты педарок. Прадуктыўнай працай, як паказчыкам збаўлення, чым марнаваннем часу. Блин, мне яшчэ вось чыста з афармлення не падабаецца, што карцінкі на экране тусклыя. Вось тэкст менавіта. У гультайскіх забаўках. Пры гэтым усім айцец рэфармацыі Мартин Лютер То бок вось гэтая ідэя з касцёлам вельмі хрысціянскім, ні разу не пастаўленым у гонар лаўкрафтаўскіх багоў. Ідэя з такой тыпу, з такім брейнротам мне акурат падабаецца, таму што я сяджу і заліпаю. Да феномена гульні. Ён, з аднаго боку, спрабуючы чэрпаць веды толькі з пісання, а з другога боку, знаходзячыся пад уплывам нямецкага містыка Йохана Таулера, не проста прыйшоў да класічных інтэрпрэтацый прытчаў Саламона і псалтыра, але і пачаў даводзіць, што Бог гуляецца з людзьмі заўсёды, праяўляючы сваю гулівасць у гісторыі, кінетычна увасабляючыся, падпарадкоўваючыся правілам гульні. Толькі гуляецца Бог у Лютера хутчэй як баця-троль, бо ён літаральна сцябецца праз гісторыю над людзьмі, але не для таго, каб паздзеквацца над німі, а каб выпрабаваць іх веру, заклікаючы іх да кааперацыі з сабой і іншымі людзьмі. Так автор знал, что никто это читать не будет, мог вообще писать там все что угодно, никто все равно на паузу не поставит. У межах царквы. Бо толькі ў межах не кажы так. Такіх гульняў чалавек разумее тое, што ён слабы нават перад такой мітуснёй, як смерць і рэпрэсіі. Ну вось Смоуш, ён занадта стараецца для свайго контенту, менавіта таму ён і пайшоў на спад па праглядах, таму што людзі яны не заслугоўваюць такой актыўнасці, то бок такой ваўлечанасці ў свой контент, асабліва беларусы. Таму трэба стрыміць. Што вы мусіце яго да шчырага... Таму што ён вось стараецца, абразае, шукае тэксты, а па выніку вось які-небудзь мой сярэдні стрым можа паглядзець больш чалавек, чым ягоны падрыхтаваны відос са сцэнаром, з монтажом. І вось гэта крыўна сапраўды. Я когда с писюном играю, Бог тоже рядышком стоит и смотрит на мой грех. Я грешник уже давно, мне пох. Ну, слухай, я упэўнены, што можна знайсці меркаванне якога-небудзь святога айца сучаснага, які менавіта так і глядзіць на пытанне ананізму. Вось, то бок стварэнне новых сусветаў, чаму б і не. Сядзіць такія неагуніят у міжваеннай РП і такія. Няма чаго рабіць, пайду зруйную некалькі цэркваў грэка-каталікоў на ўсходзе краіны прост па рофлу, а што вы мне зробіце? Я даўно здох. Жиза, бывае такое, нават у сучаснай Польшчы проста рэгулярна. Вароту да Бога. Таму для Лютера Бог, што не гуляе, веры не патрабуе. Для іншых пратэстантаў, але Цвінглі такая канцэпцыя Бога... Але Цвінглі! Воля была чужыннай. Таму яны называлі... Яны праваслаўныя руйнавалі збольшага. Ну так. У дусе блажэннага Аўгусціна... Ну то бок грэка-каталіцкія. Ну то бок, блядь, ну то бок праваслаўныя. Ну то бок грэка-каталіцкія. Ну то бок праваслаўныя. Ну то бок грэка-каталіцкія.
Ну то бок вы зразумелі. Метушнёй. А уплыў нямецкіх пратэстантаў-рацыяналістаў на РПЦ, асабля пасля рэформы Пятра I, якія пераўтварылі яе літаральна ў ведомства. Ну грэка-каталікоў уже не было фактычна ўжо на той момант. З аднаго боку, а з іншага толькі яны і былі. Зрабіў шмат да рацыяналізацыі духоўнага жыцця ў расійскай імперыі. І займацца містычным багаслоўем было не ў пашане. Таму і пра асаблівую містыку гульняў ніхто не прыгадываў. А педагагічна-псіхалагічная думка расійскай імперыі разглядала гульні амаль выключна як дзіцячую актыўнасць. Выключэннем з'яўляўся, напэўна, самы першы буйны педагог Канстанцін Ушынскі, які апісваў патрэбу ў гульнях як духоўную і характэрную для ўсіх людзей. Што пасля ў творах Леванеўскага, Сакалова, Лазурскага, Нячаева, Пакроўскага, Капцерага і Краеўскага было рэдукавана да звышмоцы дзіцячай фантазіі. А Юркевіч дык увогуле прапаноўваў падыход англійскіх сярэднявечных біскупаў. Тренд на такой А што там такое? прапаноўваў Мы переживаем период педагогики, которая пытается воспитывать детей единственно посредством возбуждения в них приятных ощущений, а пытается заменить добросовестный труд игрою и высшие принципы непосредственными естественными влечениями. Другие педагогические теории умеют примирять поклонение истинному Богу с поклонением какому-нибудь идолу толпы или эпохи. Все эти явления происходят нередко из чистого благожелания, но не управляемого мудростью, которая откровенно разделяет то, что не должно быть соединяемо, и которая определяет цену вещам по их действительной сущности, а не потому, как падыход англійскіх сярэднявечных біскупаў. Тренд на такую інфанталізацыю гульні працягнуўся і ў Саўке. Прытым, калі даследчыкі расійскай імперыі дапускалі магчымасць экстрапаляцыі сваіх развагаў на сусвет дарослых, то... Блін, у мяне вельмі падобная мышка, як у яго. Блядь, гляньце. О. Ну, не тое, каб зусім такая, але падобная нават па форме. Па хворме. Па кшталце. У Саўку гульні яшчэ больш інфанталізаваліся. Усё з-за ідэалагічнага фрэйма таварыша Пляханова, Ідэалагічнага фрэна, што разглядаў працу як айца ўсіх культурных формаў, а значыць і гульню як культурную надбудоўку, што павінна рыхтаваць маладзёнаў да працы, сімулюючы апошнюю. То бок вось гэта той самы сімулякар. Нейкі камбэк у заходняе сярэднявечча. Толькі гульня цяпер не мітусня над задумай боскай, а над працоўнымі адносінамі. Не ўпісваўся ў гэтую рамку толькі Інакенці Жукаў, айцец-піянеры, што бачыў у гульнях прастору альтэрнатыўнага жыцця. Усе тыя, хто былі пасля яго, Макаренка, Выгодскі і Эльконін, яны былі верныя рамцы Пляханова. Прабілі яе толькі бліжэй да канца Савецкага Саюза, так званыя метадолагі Шадравіцкага, да які тычыцца і наш Владзімір Мацкевіч, якія разглядалі гульні як спосаб рашэння асаблівых задачаў. Але метадалогія стала настолькі душнай, што яе нават сёння складана зразумець. Вось, па-мойму, гэтыя схемы яны нічым не адрозніваюцца ад той, што была ў самым пачатку відэа. Мець і падрыхтаванаму чалавеку. Чаго там уже казаць пра дэфолтных смяротных. Але ладно, я паспрабую патлумачыць, у чым сэнс. Калі вельмі коротка, метадолагі працавалі перадусім з мысленнем чалавека, і іх задача палягала на тым, каб змяніць чалавечую думкадзейнасць, што праяўляецца ў стаўленні да праблемаў і спосабаў іх вырашэння. Інакш кажучы, скіраваць чалавека да самавызначэння, змены сваёй ідэалогіі. У вас таксама стрым Бог валіць. Так, ОБС показывая обнижение сувязі. Давайте почакаем.
У мяне 1488 кбпс. Гэта пиздец. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Ай, блядь. Давай хутчэй, ёб твою мать. Усё яшчэ лагаем? Паганцы драпаць на дзікі ўсход. Што? Смактаць мы перамаглі. Хто вы, праваслаўныя? Мне праваслаўныя зададосілі стрым? Пиздец. Бог вырашаў, так, вось вам і цуд. Я вырашаю, як казаў Олег Френ. Боженька, прости нас за наши злые языки. Верни интернет в эту квартиру, плиз. Давайте все помолимся. Помолимся. Езу Христе. Еже дресни на небеси, коли ласка. Дай интернет. Нам ён нужен. Ён нам нужен интернет. Интернет гэтая сеціва злачынная. Калі ласка. Мы хочам зайграць у гульню і славіць цябе, Боженька. Во имя Отца и Сына и несуть. Аминь. Просто. Коли ласка. Зараз Маланка приляціць у хату Мазыча. Я готова. Только дайте интернет. Блять, ну вы меня чуете нормально, ці у вас лагае таксама, як і лагала? Мне показывае чырвонае. І показывае дохуя згубленых кадраў. Мабыць, тады на сёння скончым ужо. Калі гульня наша паганская скончылася так, гульня ў стрым. Мы бы тады ўжо і скончым. Даглядзім у наступны раз. Что думаете? Хочаш раптам зрабіцца папулярным? Не. Дык што, глядзім ці не глядзім, алё? Все мы знаем, что YouTube от сатаны.
Амен. Что тут яшчэ сказать? Охуенные картинки у чате базар. Вось такие люди мне у админку и трэба. Вроде все твои грехи слышны и видны четко. Бог пердун дась маланке. Не, у меня показывает, что чырвонае ўсё. Але, ну окей, давайте паспрабуем. Калі будзе лагаць, пішыце. Ідэнтычнасці да канкрэтнай сітуацыі. Гульні ў іх сістэме гэта спосаб замацавання новага стаўлення да рэчаў метадам яе рэалізацыі ў сімуляцыйнай сітуацыі. Часам, каб эфект быў Адлагала і вшо, окей. мацнейшы, гэтаму ўсяму надаецца асаблівы пафас, што робіць досвед удзелу ў такіх гульнях блізкім да досведу удзелу ў рэлігійных рытуалах. Таму мы бачым сітуацыю наступную. Ва ўсходнеславянскім рэгіёне так сталося, што за аб'ектыўнай патрэбе ў барацьбе з дэвіяцыямі веравызнаўства і іншымі духоўнымі інверсіямі гульні трапілі пад удар. Але з-за таго, што стыль багаслоўствавання ў рэгіёне быў пераважна практычны, а грэкам ужо было далёка не да гэтага, пераасэнсоўваць гульню ў адпаведнасці з усходняй традыцыяй неяк не атрымоўвалася. Таму пачалі браць заходнія тэксты, што звялі гульню да дзіцячых забавак, і на хайпе рацыяналізма раскруцілі гэта да такой ступені, што па-іншаму асэнсаваць ігры і гульні асабліва ніхто і не спрабаваў. І такое стаўленне перакінулася і на відэагульні. Каб трохі зразумець сітуацыю з так званым праваслаўным геймдэвам, трэба разумець агулам спецыфіку ўзаемадзеяння відэагульняў з традыцыйнымі рэлігіямі. Гэтай тэме па-добраму трэба прысвяціць асобны вялікі відасян, але тут я абмяжуюся некалькімі ўводнымі, якія трэба трымаць у галаве. Відэагульні гэта новыя медыа, асноўнымі спажыўцамі якіх з'яўляюцца людзі, датычныя да так званага кіберграмадства, што складаецца за прадстаўнікоў сярэдняга еўрапеізаванага класа. І гэтыя людзі, калі спажываюць кантэнт у лічбавых прасторах, пакідаюць... Яны набліжаюцца да кібер-езуса. Там свой след, так званыя бочныя сацыяльныя дадзеныя. Працэс пакідання такіх дадзеных падчас спажывання кантэнту называецца празумцыяй. Для нас нюанса празумцыі з'яўляецца вельмі важным, так як архітэктура новых медыа спрыяе сама па сабе гэтай празумцыі, бо па яе выніках фармуюцца устойлівыя культуры лічбавых медыа са сваёй неаміфалогіяй і кам'юніці, што абмяркоўваюць свой досвед спажывання, спрачаюцца, у каго гэты досвед лепшы і унікальнейшы. І гэта Может, только у меня снова лагает ЕХЗ. Напишите іншае таксама. Абмеркаванні апынаюцца своеасаблівымі. Калі будзе жорстка лагаць, то МБ хопіць на сёння. І так ужо праз паўгадзіны прыйшлося разыходзіцца. Сацыяльным клеем, што фармуе новую ідэнтычнасць, якая завязваецца на спажыванні кантэнта з аднаго медыа, а значыць прывязваюць людзей да гэтых медыа, каб яны далей празумкавалі новыя бочныя дадзеныя і як следства аддавалі ім больш увагі ці нават грошаў. Але што спрыяе такой камунікатыўнай варонцы? Падтрымка высокай дынаміцы рэфлексіі, публічнасць спажывання, механізмы рынкавай канкурэнцыі, а таксама зусім іншае разуменне этыкі камунікацыі, што змяняе ўяўленне аб аўтарытэтнасці, агентнасці і аўтэнтычнасці дзейнасці. І гэта на практыцы вядзе да таго, што ў відэагульні, як новыя медыа, самі па сабе апынаюцца больш эфектыўнымі для распаўсюду, захопліваючых увагу, эстэтычна прыемных і забаўляючых рэлігійных брыкаладжаў,
то бок рандомных новоробных міксоў, знакаў і ідэяў, што тычыцца рэлігійнай сферы. А значыць, відэагульні самі па сабе больш эфектыўны ў стварэнні пазнавальна-забаўляльных прастораў са спецыфічным... Вось глядзіце, а калі гульня будзе датычная ісламу і будзе прапагандаваць іслам, ці гэта будзе успрымацца як якая добрая з'ява ў рамках ісляму? рэлігійным контентам. Бо ці сам факт прапаганды сведчыць аб тым, што гэтая з'ява добрая. Чым як сродак стварання збаві... То бок часткай гэтай з'явы з'яўляецца прапаганда хрысціянства, ці гэта азначае, што уся з'ява з'яўляецца не тое, што апраўданай, а прымальнай ў рамках той ці іншай рэлігіі. Віцельных прастораў у класічным сэнсе. Таму той жа Бейнбридж называў відэагульні сродкам секулярызацыі, але ў сэнсе не знішчэння рэлігіі, але яе змянення. Так яна спрыяе фалькларызацыі рэлігійных элементаў, то бок пераводу іх у сферу некантралюемых інстытутамі народных тэкстаў, і эстэтызацыі, пераўтварэнню іх у прыемныя візуальныя прышпілы і, як следства, рэпаганізацыі. То бок моя крытыка, яна фактычна не крытыка, яна следуе па кроках думкі аўтара гэтага відэа. Найбольш падрабязна гэта ўсё апісваў Ларс. То бок відэагульні яны вядуць да паганізацыі хрысціянства. Де Вільд пры апісанні канцэпцыі так званай Мабыць, гэта таму, што гульні самі ў сабе гэта паганская з'ява. Тэалогіі, змест якой зводзіцца да ідэі таго, што відэагульні прапануюць камерцыйна пераасэнсаваны і адрэфлексаваныя канцэпцыі рэлігійнай, якія мусяць падыходзіць для ўсіх і нікога не крыўдзіць, каб мага большая колькасць людзей магла азнаёміцца з іх кантэнтам, пачаць яго абмяркоўваць і фармаваць поп-тэалогіі як бочныя дадзеныя, што будуць укараняць людзей у пайгрульках шляхам іх рэлігійнага яднання. То бок у гульні можна запіхваць што заўгодна, квазінавуку, Поп-тэалогія гэта цікавы музыкальны жанр, неяк ён мяне абмінуў зусім. Тэрыку. Ніколі не адчуў. Знаёмыя рэлігійныя сімвалы, каб пасля геймеры гэта спажывалі і стваралі свае тэалогіі і ці рабілі выдуманы лор. І для гэтых задачаў традыцыйныя рэлігійныя наратывы не падыходзяць ад слова зусім. А каб падыходзілі, іх трэба падаць так, каб усе тое прынялі, каб тое было цікава. Але гэта можа прывесці да падгарання пуканоў, бо гульня павінна даваць магчымасць гуліва адрэфлексаваць, часам нават падкрытыкаваць, што вельмі кепска стакаецца за жорсткім дагматызмам таго ж хрысціянства. Канфлікт утвараецца. Як можна абгуляць нязменныя дагматы як прадмет веры так, каб і ісціну адлюстраваць і каб цікава было? Звычайна тое вельмі цяжка. Мой адказ ніяк. Іначай трэба прыдумляць своеасаблівую ментальную гімнастыку, каб упісаць феномен гульняў. Короче, у меня лагает, поэтому я тебе говорю, другие не пишут ничего. Но со своего досвіду могу сказать, что... лагадром пачаўся. Лагадром пачаўся. Блять. Нет, давайте у пизду, давайте наступным разом доглядим, усе пишут, что лагае. Я заебаўся. Я не могу з гэтым нічога зрабіць. Гэта просто справа таго, што ў мяне, блядь, у гэтым гістарычным моманце вось толькі што яшчэ і ОБС ад'ебнуў. Справа ў тым, што у гэтым гістарычным моманце у мяне інет пайшоў пиздой, і я пакуль што гэта не магу вырашыць, гэта залежыць не ад мяне, паходу, ніхуя.
Давайте тады усім дзякуй за тое, што былі на стрыме. Дзякуй усім, хто данаціў, вы неверагодныя. Дзякуй маім патронам. Дзякуй усім, хто проста глядзеў, хто будзе глядзець у запісе. Не забывайце ставіць падабайкі і дзяліцца гэтай трансляцыяй са сваімі сябрамі, са сваімі сваякамі, калі гэта для вас бяспечна. Подписывайтеся на канал на Ютубе, на Твичы, на Кіку. Звука нет, ёсць звук, иди нахуй. Подписывайтесь на YouTube, на Кик, на Twitch, на Telegram-канал, есть приватный чат у Телеграме. За подписку на Patreon